Тым часам мы ведаем, што людзі перамогі, людзі збіраюцца і рухаюцца ў цэнтр гораду таксама. Таксама гаспадарства далучаюцца да пратэстоўцаў студэнты розных навучальных установаў сталіцы. Студэнты апошнімі днямі, гэта студэнты БДУ, таксама медуніверсітэта БДУ, БНТУ, далучаюцца сёння да маршу. Яны паказалі сябе досыць годна і праявілі сваю салідарнасць. Вось кіраўніцтва гэтых навучальных установаў з ім было горш. Дарэчы, пасля 1 верасня гэта такая новая з'ява з'явіла у нас у грамадстве. Студэнты далучыліся да пратэснага руху. Меўся распачацца навучальны год у навучальных установах, але мы з вами ўжо ведаем, як ён распачаўся. Студэнты вельмі рашуча сказалі, што яны думаюць пра сітуацыю ў нашай краіне і не перастаюць выказваць сваё меркаванне. Зрэшты, гаспадарства, каб не адкладваць, давайце паглядзім на цвет беларускай нацыі, паглядзім на моладзь, на студэнтаў, якія сказалі сваё слова ўжо цяпер. Почему вообще ОМОН может просто врываться в университет, и администрация, в принципе, никаких попыток предотвратить это не делает? В отставку по медицинским показаниям. Я врач, я не могу диагноз говорить, но вы все понимаете, о чем я говорю. Мы все это один народ. Мы уже не разделяемся как студенты, рабочие, никто. Мы уже просто народ белорусский, которые завсёды будут поддерживать друг друга до конца. Люди хотят свободы, люди хотят своих прав. Но здесь нет никакой проблемы. Проблема не в личном методе. Мы падтрымліваем сваіх студэнтаў у тым, што мы супраць гвалту у любой форме. Это абсолютно недопустимо. То есть то зверство, с каким совершается задержание, это приводит ужас. Но это уже никому не секрет. И скорее, когда мы выходим на такие акции, мы просто, наверное, где-то молимся, чтобы жертв было меньше. Мы самым настоятельным образом осуждаем любое насилие, которое будет применяться в адрес наших студентов, которые мирно высказывают свою позицию. И преподаватели, и студенты будут все вместе и солидарны друг с другом. И силой нас не запугать. Мы осуждаем действия насильственные ОМОНа, полиции, которые не представились, которые не сделали ничего, которые просто брутально избивая, заталкивали в бусы без номеров наших молодых людей. Просто таких же мальчиков и девочек. Я сама была на Окрестина, и я тоже студентка филфака, и я просто прошу вас высказать нам максимальную поддержку и солидарность. Мы гордимся вами, вы будущее наше. Ура! Ну, ось ми бачимо, як студенти пляскаюць у далоні, выказваюць сваё незадаволенне, пішуць плакаты і пратэстуюць каля сваіх навучальных установаў, каля сваіх альма-матэраў.
Таксама даходзіць спадарства інфармацыя з іншых гарадоў, дзе таксама людзі выходзяць у цэнтры сваіх мясцовасцяў. Рэчыца, горадня, Віцебск. Вядома пра затрыманне ў Віцебску і жорсткія затрыманні ў горадні каля старога мосту. І таксама так званыя праваахоўнікі ўжываюць газ супраць мірных дэманстрантаў. Таксама Міністэрства ўнутраных справаў заявіла, што перакрые праспекты ў Менску падчас дэманстрацыі пратэсту. Папярэдзіла пра захады дзеля недапушчэння ў сталіцы супрацьпраўных дзеянняў з боку пратэстоўцаў. Супрацоўнікі міліцыі несуць службу ва ўзмоцненым рэжыме, так піша Міністэрства ўнутраных справаў. Для бяспекі грамадзянаў павялічаная колькасць нарадаў і вайскоўцаў. Дадаткова задзейнічаная спецтэхніка міліцыі, якую мы вам, дарэчы, ўжо і паказвалі, і ўнутраных войскаў. Міністэрства ўнутраных справаў. На працягу дня будуць перакрытыя праспекты горада, так заявілі ў ведамстве. Ужо вядома, што каля Палацу Незалежнасці прынамсі 10 БТРаў змаглі налічыць журналісты. І ахоўваюць Палац Незалежнасці, дарэчы, людзі ў вайсковай форме. У вайсковай форме невядома ад каго, што праўда, бо ўсе акцыі, падкрэсліваем, адбываюцца абсалютна мірна, але гэта не прамаўляе, відавочна, да тых, хто стаіць па іншым баку. Штонядзелю гаспадарства адбываюцца гэтыя акцыі, ўжо 29-й дзень пратэстаў. Падавалася, ўсё гэта толькі-толькі пачыналася. Але мы сочым за гэтым ад першага, гэта, здаецца, было 9-го былі выбары, а мы пачыналі працаваць яшчэ раней. Мы пачыналі працаваць раней, але першы марш, першы нядзельны марш адбыўся нядзелю пасля выбараў, то бок 16-го, дакладна 16 жніўня. І ад гэтага моманту беларусу штонядзелю выходзяць на вуліцу сваіх гарадоў, каб паказаць сваё незадаволенне і нязгоду на тое, што робяць улады, як сябе паводзяць так званыя праваахоўныя органы. Сёння чарговы марш адзінства, а мы прапануем вам зараз прыгадаць усе гэтыя моманты нядзельных маршаў, якія ўжо былі ў нашай з вамі гісторыі. Безумно сильно полюбила свой народ, хотя до этого почему-то относилась к нему нейтрально. Просто хотела куда-то уехать, но я понимаю, уехать хотела не из-за народа, а из-за власти, которая просто делает нашу страну лучше, губит ее как-то. Хотел выразить поддержку Александру Лукашенко в этот тяжелый час. Все говорят, что он проиграл. Я считаю, что проигрывать это нормально, потому что история видела много таких примеров. Не забудьте на плакате. Мы сильные, умные, и не то, что про нас говорит Александр Григорьевич. Мы не можем жить спокойно, когда такое происходит. Насилие над самыми лучшими мужчинами, которые вышли первые. Я за честные выборы, за отсутствие насилия. В первую очередь отсутствие насилия к инакомыслящим. Мы считаем, что нас очень обманули при выборах. Мы не хотим, чтобы этот президент был у власти. Пока, может быть, остаются еще те люди, которые до конца, наверное, не осознают, что все-таки это конец этой власти. Сколько бы еще это ни длилось, это уже конец. Лет. Мы ждали этих перемен, и мы идем ради наших детей, ради нового будущего. Готовы стоять до последнего ради наших детей, ради светлого и настоящего будущего наших детей. Цель только одна, чтобы ушел один человек. Пока этого достаточно, а все остальное уже по ходу. Я была
здесь 10 числа, поэтому я уже не боюсь. Не после выборов. У нас глаза открылись уже давно. Хотим правды, банально перемен хотим. Хотим правды, хотим, чтобы людей услышали и поняли. Хотела поздравить нашего государя с днем рождения. Сказать ему, чтобы он уходил. Не может быть счастливая страна, где человек не может высказать свое мнение. Возмущена выборами, потому что не были прозрачные выборы. Свободных наблюдателей выгоняли, преследовали. Вось такая атмасфера была на нядзельных маршах пратэстаў, якія праходзілі тыднямі раней у нашай краіне. Чакаем, што і падобнае нешта будзе адбывацца сёння. Нагадаем, што сёння ў Менску і іншых гарадах нашай радзімы праходзіць марш адзінства. І мы ведаем, што людзі ўжо выходзяць, збіраюцца, ўжо тысячы, дзесяткі тысяч людзей выйшлі. Я хочу только зачитать один плакат, які мне асабліва спадабаўся. «Глаза боятся, а ноги идут. Воскресенье на проспект». Это аккурат у тэму да нядзельных маршаў. І таксама спадарства ваши смс-паведамленні, вайбер-паведамленні, якія вы дасылаеце. Трэба, каб Лукашэнку не дазволілі правесці чэмпіянат свету па хакеі ў 21 годзе. Хіба з таго, што ведаем, ужо не будзе такога дазволу. Гэты чэмпіянат, хутчэй за ўсё, не адбудзецца ў Беларусі. Не надта добра гэта для нашай краіны. Александр Лукашенко, безумоўна, гэта удар таксама і па яму, і па ягонаму іміджы, але гэты імідж так страчаны. Я думаю, што зараз акурат наша краіна і наш народ набірае такі неверагодны імідж у вачах нашых суседзяў, у вачах усёй міжнароднай супольнасці, бо мы ведаем, што ўвесь свет сочыць за тым, што адбываецца ў гарадах. Можа, мы не маем так шмат дапамогі, як бы хацелася звонку, але самыя беларусы робяць проста неверагодныя рэчы і намі захапляюцца реально весь свет. Тым часам судовы канвеер не спыняе сваю працу, і наш глядач, спадар Геннадзь, піша: усе суддзі павінны ведаць, пасля змены ўлады ім прыйдзецца выплочваць са сваіх заробкаў пенсій грошы, якія прысудзілі людзям. Мне павінны вярнуць 22 базавыя. Прозвішча аршанскай суддзі ёсць. Наколькі разумею, што гэта глядач з Оршы. Ну, напэўна, трэба збіраць усе доказы злачынстваў гэтай сістэмы, злачынстваў дыктатуры, якія прыдадуцца, каб потым сапраўды людзі, якія нясуць за гэта адказнасць, панеслі пакаранне. А тым часам нашыя заходнія суседзі, вось, напрыклад, палякі ў 80-е гады перажывалі вельмі падобныя падзеі з тым, з чым мы сутыкаемся сёння ў Беларусі. І тады яшчэ частка польскіх міліцыянтаў адмовілася ўжываць сілу і гвалт супраць мірных дэманстрантаў. Сёння лідар незалежнага прафсаюзу самакіравання польскіх праваахоўнікаў Рафал Янкоўскі звярнуўся да сваіх беларускіх калегаў. Drogie kolegi milicjaniery, jestem funkcjonariuszem polskiej policji, przewodniczącym Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów. Я працаўнік польскай паліцыі, старшыня незалежнага прафзвязу самакіравання паліцыянтаў, арганізацыі, што ўжо цягам 30 гадоў рэпрэзентуе інтарэсы працаўнікоў польскай паліцыі. Таму я звяртаюся да вас, да маіх калегаў па цэху, з гарачай дозвай глыбока задумацца на сітуацыю, у якой сёння перабываюць беларускае грамадства і радзіма, якой вы служыце. Dziś białoruskie społeczeństwo i ojczyzna, której służycie. Znajdujecie się dzisiaj dokładnie w tym samym miejscu. Сёння вы ў тым самым месцы, дзе і мы, польскія паліцыянты, тады і міліцыянты, былі гадоў 40-30 таму, калі палякі заявілі пра непадпарадкаванне тагачасным уладам. І гэтаксама, як і вы сёння, нашыя калегі стаялі насупраць людзей, якія змагаліся за сапраўдную свабоду ды дэмакратыю. Так цяпер у Беларусі насупраць вас стаяць вашыя сёстры, браты і знаёмыя. Stoją wasze siostry, bracia, znajomi. Takie wydarzenia zawsze są trudne dla funkcjonariuszy. Такія падзеі заўсёды цяжкія для працаўнікаў паліцыі, якія выконваюць загады сваіх камандзіраў ды начальнікаў. Такая дылема была і ў польскіх міліцыянтаў, але ў адпаведны час яны сталі на належным баку. Po właściwej stronie. Polska jest dziś krajem wolnym i niezależnym. Польшча сёння свабодная незалежная краіна. Польская паліцыя ўзначальвае інстытуты, што карыстаюцца грамадскім даверам, а паліцэйскія маюць прафзвяз незалежна ад палітычнага ўплыву і ўладаў. Mają związek zawodowy niezależny od wpływów politycznych i od władzy. To wszystko
Między innymi dzięki temu, że wtedy Усё гэта у тым ліку дзякуючы таму, што тады частка польскіх міліцыянтаў зразумела сэнс сваёй ахвярнай службы. Яны зразумелі, што павінны служыць грамадству, не звяртаючы ўвагу на рэпрэсіі, з якімі маглі сутыкнуцца. nie bacząc na represje, jakie mogły ich spotkać. Ruch obywatelski zapoczątkowany przez waszych rodaków Грамадзянскі рух, распачаты вашымі суайчыннікамі, людзьмі, якія любяць сваю радзіму, таксама можа вянчацца поспехам без лішняга праліцця крыві і шкоды тысячам людзей. Шмат што залежыць ад вас. wiele zależy od was. Policjanci, milicjanci to ludzie służący społeczeństwu. Паліцыянты, міліцыянты гэта людзі, якія служаць грамадству, а не партыі, палітычным правадырам ці сакратарам. Лідары сыходзяць. Ці варта рызыкаваць жыццём невінных людзей, самі адкажыце сабе на гэта пытанне. Гэтыя людзі не маюць зброі, ды не хочуць нікому нашкодзіць, мірна выказваюць сваё незадаволенне. Pokojowo manifestują swoje niezadowolenie. Dlatego proszę was, ale też i ostrzegam. Таму я прашу вас і папярэджваю. Не ўжывайце гвалту, не давайце лжывых паказанняў, не сведчыце няпраўду ў судах, не рабіце шкоды ўласнаму народу. Такія дзеянні ніколі не застаюцца беспакаранымі. Takie działania nigdy nie pozostaną bezkarne. Kiedyś i tak osądzi was historia, Некалі так вас асудзіць гісторыя, але раней гэта зробяць вашыя блізкія, сям'я, сябры, суседзі, ды, вядома, незалежныя суды, калі тыя, хто цяпер пасылае вас на вуліцы супраць суайчыннікаў, сыдуць ды трапяць на сметнік гісторыі. i znajdą się na śmietniku historii. Pamiętając walkę, jaką stoczyło polskie społeczeństwo, Памятаючы барацьбу, якую вело польскае грамадства, якую вялі мае старэйшыя калегі-міліцыянты, якія разам са сваімі сем'ямі былі таксама рэпрэсаваны як шальцы і дзеячы салідарнасці, я разумею, што, застаючыся ў сістэме прымусу, нелёгка быць адважным ды паводзіць сябе прыстойна. Калі на гэты гераічны жэст наважыцца не шмат хто, вы прайграеце. jeśli na ten heroiczny gest zdecyduje się niewielu, przegracie. Jeżeli zrobi to większość, Калі гэта зробіць большасць, беларуская міліцыя і беларускія міліцыянты ўвойдуць у гісторыю як тыя, хто даў грамадству свабоду, то бок магчымасць вызначаць лёс сваёй краіны. wolność. Wolność, czyli możliwość decydowania o losach waszego kraju. Jako przewodniczący Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów, Як старшыня незалежнага прафзвязу самакіравання паліцыянтаў, я заявляю пра гатовасць падтрымаць вас, вашыя сем'і, вашых калегаў са службы, калі вас пасцігнуць рэпрэсіі з боку кіраўнікоў. Напрыклад, за адмову ўжываць гвалт у дачыненні безабаронных людзей. Я таксама буду размаўляць пра гэта з польскім міністрам унутраных спраў і адміністрацыі. będę też o tym rozmawiał z polskim ministrem spraw wewnętrznych i administracji. Udaci. Вось такія словы, спадзяюся, іх пачуюць беларускія сілавікі. Тым часам да той жа самай групы звярнуўся і сябра каардынацыйнай рады Павел Латушка, які запісаў адмысловы відэазварот да тых, хто разганяе мірныя акцыі, затрымлівае людзей, якія пратэстуюць супраць фальсіфікацыі выбараў. Ён сказаў, што мы жывем у розных гарадах адной краіны, на суседніх вуліцах, у адных дамах. Мы ходзім у тыя ж крамы, нашыя дзеці бавяць час на адных і тых жа дзіцячых пляцоўках. Нашыя бацькі працуюць разам, сябруюць, радуюцца нашым поспехам. Чаму вы нас цяпер збіваеце? І дадае, што перамога ў любым выпадку будзе з народам, вы гэта добра разумееце. Падумайце пра будучыню. Многія вашы камандзіры, генералы атрымаюць тэрміны, а вы, у вас яшчэ ёсць шанец стаць на бок дабра. У хуткім часам разам адсвяткаваць перамогу. Але як пакуль гаспадарства вядома пра затрыманні ў горадні і Віцебску і Менску, праваабарончы цэнтр «Вясна» гаворыць прынамсі пра 26 прозвішчаў, якія вядомыя праваабаронцам. У Берасці калона больш за 1000 чалавек таксама ідзе вуліцамі гэтага абласнога цэнтру, а ўжо цяпер перанясемся ў сталіцу. На месцы працуе наша калега Галіна Бакунчык. Галя, наколькі вядома, ты паблізу стэлы Менск, горад-герой, што цяпер там адбываецца, ці збіраюцца людзі, ці ёсць таксама сілавікі, як выглядае сітуацыя? Дзень добры, я знаходжуся так, сапраўды ў бок стэлы, куды ў гэты час рушыць вялікая колона людзей. Горад сёння ранку, прынамсі цэнтральная частка, дзе плошча Незалежнасці, дзе быў абвешчаны планаваны збор, она была цалкам блакаваная і паралізаваная проста сілавікамі. Там выглядала вельмі пустынна і безжыццёва. Все пераходы, выхады былі блакаваны турнікетамі, міліцыянтамі у спецформе. І таксама шмат спецтэхнікі ў раёне плошчы Незалежнасці, па праспекту Незалежнасці. Але людзі пачалі збірацца
на Немізе, пачалі збірацца на вуліцы Леніна каля катэдральнага касцёла, і неўзабаве гэта десяткі, сотні людзей ператварыліся ў тысячы. Спачатку калона ішла з вуліцы Неміга ў бок праспекта Незалежнасці, дарогу перакрылі чалавекі з шчытамі, капіроўцы сваёй звыклай, але калі да іх дайшла калона з вуліцы Леніна, адтуль з боку Стэллы, то яны саступілі, бо са спіны к ім з праспекту Незалежнасці, з боку Якуба Коласа, адтуль ішла вялікая калона, яны проста сышлі. І вось гэтыя две калоны зліліся, і яны рушылі зноў у бок Стэллы. Гэта просто бескон 40 людей. Я стою уже тягом 20 хвилин. Колонна просто идет бесперапынна. Это тысячи людей. Можно сказать, что уже казать, что эта акция сегодня она ніяк не меньше за те, что отбывались у папярэднія разы. Поток людей просто бесконцы, нескончаемый, где люди скандуют. Верники, які тут стоять на приступах катедрального костела, разом с святерами молятся, вітають людей, які проходять. Ну, это бесконечно скандують. Спілкування з нашою кореспонденткою Галиною Бакушевою будемо далі спробувати зв'язуватися. Дивитися, що зараз відбувається у Мінську. Резиденцию Александра Лукашенко оточили просто десятки БТРов и так само колючий дрот. И до Стелла зараз збираются, как бы зливаются все БТР. Из того, что поспели мы доведаться от нашей журналистки Галины Бакунчик, якая находится теперь каля Стеллы Менск, город-герой, тысячи людей, як яна кажа, колонны, якія як рэкі сапраўды ідуць у цэнтр беларускай сталіцы. Нішто не можа перашкодзіць людзям рухацца ў гэтым кірунку. Гэта азначае, што не затрыманне, не застрашванне. І па гэтаму гаспадарства мы, безумоўна, будзем спрабаваць звязвацца яшчэ і сачыць за падзеямі. Але мы ведаем, што заўсёды ў такіх сітуацыях, калі збіраецца шмат людзей, сувязь, на жаль, гэта вельмі слабы момант, але тым не менш мы не паддаемся, будзем спрабаваць. А сябру прэзідыуму каардынацыйнай рады, адну з кіраўніцаў штабу Святланы Ціханаўскай, Вольгу Кавалькову, вывезлі з Беларусі. Пра гэта мы даведаліся учора. Па яе словах, ёй пагражалі доўгім турэмным тэрмінам, калі яна не пагодзіцца на выезд. Такім чынам, з 7 сябраў прэзідыуме на свабодзе ў Беларусі засталіся 3 асобы. І таксама гаворка ішла пра тое, што яе кінулі на задняе сядзенне, проста апранулі нешта на нейкі мех на галаву і вывезлі на мяжу і выкінулі фактычна з краіны. Такім чынам зрабілі са Святланай Ціханаўскай. І давайце ўжо цяпер паслухаем, што распавяла сама спадарыня Вольга Кавалькова. Калі я знаходзілася за кратамі, да мне прыйшлі супрацоўнікі ўладаў і сказалі, што калі я не пагаджуся з'ехаць з імі, калі мяне не вывезуць з краіны, то я буду знаходзіцца ў турме доўга. Яны прыехалі да мяне у изолятор, посадили в свою машину, опранули капюшон, опранули маску, поклали на заднее сиденье и вывезли меня из изолятора. Яны довезли, я не ведала, на які пропускний пункт, у які бок мы едем. Мы приехали на пункт пропуску Брузгі. Але гэты дзень не спыняць мяне, я не збіралася і ніколі не планавала з'язджаць з Беларусі, і хутка я туды вярнуся. Гэта была Вольга Кавалькова, якая цяпер знаходзіцца ў Варшаве. Многія эксперты заўважаюць, што ўлады прынялі зараз такую тактыку, каб выштурхоўваць з краіны найбольш небяспечных для рэжыму людзей і менавіта за мяжу. Так піша Валер Карбалевіч для Радыё Свабода. Тым часам наш глядач з Маладзечна дасылае нам таксама відэо. У Маладзечна таксама збіраюцца людзі, і ведаем, што ў Гомлі, другі па велічыні горад Беларусі, таксама ёсць там марш адзінства. Давайте паспрабуем туды перанесціся і паглядзець, што адбываецца.
шчасце, што у нас вось мы бачым, зараз у Гомелі збіраюцца людзі з плакатамі, але, на жаль, праз тэхнічныя праблемы мы не можам пачуць, што яны кажуць нашымі тэлеканалаў, але будзем спрабаваць іх пабароць. Тым часам я хацела бы вярнуцца вось яшчэ да таго, што напісаў Валер Карбалевіч для радыё Свабоды. Дазволю вам зачытаць гэтай невялікую экспертызу. Сябра прэзідыума каардынацыйнай рады Вольга Кавалькова пакінула Беларусь не па сваёй волі. Яе вывезлі з турмы на Крэсціна ў Польшчу. Рэжым выкарыстоўвае такую тактыку не ўпершыню. Часам садзіць сваіх апанентаў за краты, лепш выціснуць за мяжу. Тым не менш, яны небяспечныя. Да таго заўсёды можна сказаць, што яны агенты захаду. Віктор Бабарыка перад сваёй пасадкай апавядаў, што яму настойліва рэкамендавалі з'ехаць за мяжу, злівалі інфармацыю, што рыхтуецца арышт, і ён не паслухаўся. А Валер Цэпкала пад пагрозай крымінальнай справы з'ехаў услед за ім ягоная жонка Вераніка. Спадарства, таксама даходзіць інфармацыя пра тое, што ёсць праблемы з інтэрнэтам па ўсёй краіне. Прынамсі, гаворка ідзе ўжо не толькі пра мабільны, але хатні інтэрнэт. Калі вы маеце таксама такія складанасці, пішыце нам на наш кантакт. Мы будзем таксама пра гэта паведамляць. Нам падказваюць, што ёсць злучэнне з Ларысай Шчыраковай з Гомля, якая і спадзяёмся, таксама будзе гук. Будзе гук, і Ларыса Шчыракова, якая, на шчасце, выйшла з-за кратаў, бо яе таксама трымалі пару дзён, і ніхто не ведаў, дзе яна знаходзіцца. Колона пачынае рухацца. Мы зараз вам з прыступак пакажам, колькі людзей. Зараз мы... Нехта туды пайшоў. Давайте поглядим, колькі людей, вот так будет. Я нагадаю, что это одна колонна, а яшчэ з привокзальной площади повинна была маршем отправиться таксама о другой гадзіне другая колонна. Я не ведаю нічога пакуль што з той колоннаю, але пока мы глядзім тое, што адбываецца на плошчы Леніна. Нагадаю, гэта Гомель, гэта марш свабоды, уже чацвёрты. З аднаго боку ідуць пратэстоўцы з бэчабасцягамі, а з другого боку вот кірмаш сельскохозяйственный. Ну, ви бачите, вже... Шановне гаспадарства, мы страцілі спалучэнне з Гомлем, але ведаем, што там зараз збіраюцца людзі, ідзе даволі вялікая калонна, і ведаем, што ў Наваполацку пачалося шэсце. Там людзі заклікаюць іншых тых, хто не выйшлі, таксама далучацца і скандуюць «Наваполацак, выходзь». У Баранавічах, піша наш глядач-спадар Алексей, міліцыя без пагонаў, без значкоў і без предоставлення хацелі разагнаць людзей, пішыце вы. Гэта тое, што адбываецца апошнім часам па ўсёй краіне. Калі без усякіх апазнавальных знакаў адбываюцца затрыманні, па сутнасці выкраданні людзей у розных гарадах, без усялякай віны, просто таму што. Просто таму, што, ведаеш, гэта мне нагадвае такія абсолютна бандыцкія разборкі, такі рэкет сярэдзіны 90-мі, якімі так Александр Лукашенко страшыў беларусаў перад выбарамі. Ён абяцаў 90 маем, але маем акурат з боку уладаў яшчэ пакуль уладаў, хаця нагадаем, што Захад не прызнаў выбары, не прызнаў вынікі выбараў, а таму праз месяц пасля выбараў, гэта ўжо літаральна 9 верасня, Александр Лукашенко страціць свой мандат на кіраванне краіну.
Гэта безумоўна так, але з іншага боку таксама не ўведзеныя санкцыі з боку захаду супраць самога Александру Лукашэнкі. Еўразвяз гэтага не зрабіў, прынамсі, як было патлумачана, дзеля таго, каб мець з кім размаўляць, я так разумею, пра перадачу ўлады. Я так разумею, што все ж таки зараз ідуць такія перамовы, пра які яшчэ не кажацца публічна, і ўсё ж таки нават міністр замежных справаў Літвы Лінас Лінкявічус вельмі моцна крытыкаваў Еўразвяз за тое, што яны не ўводзяць гэтыя санкцыі. Нагадаю, што Літва, Латвія, Эстонія былі першымі краінамі, якія ўвялі санкцыі супраць 29 беларускіх чыноўнікаў і Александра Лукашэнкі. Патрабавала гэтага кроку таксама Польша, але іншыя краіны не прыслухаліся да гэтага. У Менску цяпер на праспекце пераможцаў абавязкова, напэўна, яшчэ пакажам, калі з'явіцца карцінка. Ёсць тысячы людзей, якія скандуюць розныя лозунгі. Таксама будзе, напэўна, крэатыў з плакатамі. А ўжо цяпер спадарства, хіба ёсць у нас усё ж такі сігнал. Зміцер Міцкевіч з намі, і паспрабуем з вышыні птушынага палёту паназіраць, як выглядае марш адзінства ў сталіцы. Начуваць все. Скажаш, калі я буду ў эфіры. Паважанае спадарства, добрый дзень. З вами Зміцер Міцкевіч. Вы глядзіце стрым Белсату. І зараз мы вам паказваем то, што адбываецца на стэле. Вы мяне не бачыце, бачыце цудоўных людзей, якія сёння сабраліся дзеля таго, каб прайсці маршам міра. Вось ужо стаўшае традыцыйным нядзельнае мерапрыемства, я б сказаў, для нашай краіны. І пакуль мы бачым, што ўжо сабралася даволі шмат людзей, то бок пакуль все, вось людзі толькі-толькі дайшлі да стэлы, якую, як вы таксама можаце ўбачыць на нашых кадрах, ачапілі калючым дротам. І тут стаяць таксама вайскоўцы тэрміновай службы, але цікава то, што іх не настолькі шмат, як было ў папярэднія дні, то бок фактычна вы бачыце, што яны не стаяць. Карцінка з'явілася на момант з праспекту пераможцаў, і спадарства, безумоўна, пры першай магчымасці туды будзем вяртацца. Але мы бачым, што людзей шмат, мы бачым нацыянальную сімволіку, бел-чырвона-белыя сцягі, і мы ведаем, што з усіх куткаў Менску гэтыя невялікія крынічкі сцікаюцца адной рукой, спадзяемся, што нават у мора. Прынамсі 90 тысячаў было зарэгістравана на платформе «Голас». Пабачым, колькі людзей у выніку збярэцца, але таксама ёсць паведамленне пра праблемы з інтэрнэтам па ўсёй краіне. Магчыма, па гэтаму і ў нас тыя праблемы. Так, а таму я прапаную цяпер паспрабуем вярнуцца да Змітра Міцкевіча, які ўсё ж такі злавіў сувязь, якая сёння вельмі слабая, таму паспрабуем даць яму слова. Можа быць, гэта з інтэрнэтам. Можам. Мне стартаваць адразу ж пасля старта, ці там ёсць нейкая затрымка? Окей, добра. Як в мінулы раз было нормально? Окей. І зноў добрый дзень. Все так же Зміцер Міцкевіч на проводзе. І мы з вами все так же працягваем назіраць за тым, што адбываецца сёння ў Менску і ў прыватнасці, што адбываецца
Так што мы бачым, што людзі ідуць, гэтая калона проста не спыняецца, а з горадні маем паведамленне такое, што АМАП сышоў з галоўнай плошчы. У небе лётае бел-чырвона-белы сцяг, а людзі крычаць «Жыві Беларусь!». Так, але менш аптымістычныя навіны са сталіцы. На Чабатарова працягваюць пад'язджаць хуткія дапамогі, таму што з-за сутычак з АМАПам ёсць шмат пацярпелых. Такое паведамленне са сталіцы. У іншых абласных гарадах таксама распачаўся марш адзінства. У горадні і Віцебску таксама вядома пра затрыманне. Тым часам мы вам ужо паведамлялі пра тое, што вельмі кепска працуе інтэрнэт, як хатні, так і мабільны. Але кажуць пра тое, што сувязь праз 2G працуе нармальна. Таму, калі вы бачыце гэтае паведамленне, маеце праблему з доступам у інтэрнэт, паспрабуйце зайсці ў тэлефоне ў налады, мабільнай сеткі, мабільная перадача даных, пераважны рэжым сеткі і выбраць 2G, і таму вы зможаце, магчыма, карыстацца інтэрнэтам. Праверце, калі ласка, ці гэта працуе, можаце нам, дарэчы, напісаць у смс-паведамленнях. Альбо Viber, калі гэта будзе магчыма, але смс-паведамленне, напэўна, дойдзе, бо яны павінны працаваць. А таксама спадарства вельмі часта апошнімі днямі можна пачуць, што пратэст ужо 29-й дзень, што ён слабне, што ён скончыўся і гэтак далей. Тут таксама не абыходзіцца без рукі спецслужбаў, і мы пытаемся пра пратэст і шанец на перамены жыхароў Віцебску. Ну, добро побеждает зло, поэтому народ победит. Я думаю, что переможе, конечно, Лукашенко. А что? Ну, потому что у него сила. Я вообще надеюсь на Тихановскую, но я не знаю, как что будет. Тихановская по-любому все пойдет. А что? Потому что все голоса за нее. Фальсификация, потому что. Я понимаю, однако народ все-таки за то, чтобы власть изменилась. Я думаю, народ переможет. А что? Ну, потому что мы вместе, нас много, а их поменьше, и он один. Я хочу, чтобы побыстрее все закончилось, чтобы мы все опомнились, одумались и стали жить как прежде. Я лічу, что перемены будут. Добрые, ці плохие, не могу сказать, але я думаю, все ж таки гэты режим яшчэ будет дзейнічаць. Очень зависит от России. Если Россия вступится, то тут, конечно, начнется. Украины не будет, но что-то такое грядет. Большие перемены. Надеюсь на то, что Лукашенко услышит народ, что услышит протестующих, услышит Координационный совет и требования, которые выдвигают, и пойдет хотя бы на какие-то уступки в ближайшее будущее. Победит дисциплина, порядок, потому что для того, чтобы было хорошо все, экономика была, нужно работать. А ходить, извините, не на митингах все решается. Тым часам у Гомлі калона пратэстоўцаў дайшла да плошчы Леніна, дзе ўлады разгарнулі кірмаш, каб перашкодзіць масаваму збору людзей. І з супрацьлеглага боку некалькі чалавек узялі чырвона-зялёнай сцягі і заспявалі дзяржаўны гімн. Але іх было значна менш, чым пратэстоўцаў. Так падае тэлеграм-канал Радыё Свабода. Аднак будынкі УУС і аблвыканкаму ахоўваюць унутраныя войскі, ад каго ахоўваць хіба што ад саміх сябе, бо пратэстоўцы сябе паводзяць мірна і не робяць ніякіх правакацый. Вядома, што маршы адзінства адбываюцца ў Салігорску, Маладзечне, Мазырынава, Полацку, Бабруйску, Лідзе і іншых гарадах. Калі спадарства вы ведаеце і маеце інфармацыю, што ў вашай мясцовасці таксама адбываецца марш адзінства, калі ласка, пішыце на наш кантакт, які перыядычна з'яўляецца. Мы будзем таксама пра гэта паведамляць, каб пра сітуацыю, пра падзею даведалася як мага больш беларусаў. А ўжо цяпер давайце паглядзім, як людзі збіраюцца на марш у Берасці. Як праходзіць марш адзінства, у якой атмасферы. Зараз маем магчымасць паказаць вам такі відэаматэрыял.
Як бачым і чуем, Берасці чакае пераменаў, людзі сабраліся з бел-чырвона-белымі сцягамі, атмасфера, ну, можна нават сказаць, святочная, людзі робяць здымкі, прыйшлі з дзецьмі, што вельмі радуе. Оператор А1 официально признал, что по загадзе ўлады ў Менску знижена пропускная здольнасць мобильного интернету, не только мобильного и не только у столицы. Поведомление от нашего глядача, спадар Сергей, пишет, что подкажите на наступный матч, каб перекрывать, покреативить и сделать из бумаги автоматы с веревкой через шею. И второе, купить в строительном магазине перчатки и покрасить пальцы синим цветом. А пишут Алена, причем коушек, вы як заўсёды красуня. Алина, не Алена, что не Алена, что не заменяя факту про Дякую вялікі за прыемныя словы, а мы переключаемся на Менск і бачым картинку наўпроставы эфир з Менску, як людзі калонны ідуць па цэнтральным праспекце, трымаюць сцягі, гэта праспект пераможцаў. Вось мы бачым, што так як мы прыкладна хвілінаў 10 злучаліся са Змітром Міцкевічам і бачылі гэтую карцінку, ну так вось гэты натоўп людзей, поток не спыняецца. Тым часам у Мазыры пратэстоўцы акружылі міліцыянтаў і спрабуюць з імі весці дыялог. І аднаму з іх сарвалі нават маску. Вось, дарэчы, да падобных дзеянняў і заклікалі тэлеграм-каналы, каб зрываць маскі з тых праваахоўнікаў так званых, якія ўвесь час хаваюць свае твары. А таксама ведаем, што і ў горадні была сітуацыя, што АМАП акружыў людзей, пратэстоўцаў, але іншыя пратэстоўцы ўзялі ў кола АМАП, і такім чынам удалося ім як бы выціснуць АМАП з галоўнай плошчы горада. Спадарства, безумоўна, вось карцінка ёсць з праспекту пераможцаў. Калоны рухаюцца ў кірунку Палацу Незалежнасці, рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі. Безумоўна, там выстаўлена ахова, 10 БТРаў, прынамсі, налічылі журналісты. Карцінка не надта якасная, але ўсё ж такі ёсць, бо, як прызнаў аператар А1, у сталіцы абмежаваны доступ да інтэрнэта, прапускныя здольнасці такія, якія ёсць. Мы перыядычна
Зрываецца у нас гэтая сувязь, мы перыядычна вяртаемся ўсё ж такі, каб мець хоць нейкую карцінку і каб назіраць за тым, што адбываецца. Таксама ведаем, спадарства, што пратэсты адбываюцца ў Магілёве, таксама Ворша, Кобрын. Жодзіна, Глыбокая, Маладзечна, Віцебск і Мазыр. А вось паводле апошніх дадзеных з Магілёва людзі выгналі ціхара з камерай пад воклічы ганьба ціхарам. А зараз адбываецца, літаральна зараз, адбываюцца жорсткія затрыманні ў Берасці каля Цума. Мы вось недавно былі, показалі вам, як людзі святочна выходзілі на гэтае шэсціадзінства, але бачым, што зараз сітуацыя змяняецца і людзі ў баклавах і ў чорных такіх цёмных вопратках заводзяць у аўтазакі, ідуць затрыманні ў Берасці каля Цума, так што будьце асцярожныя. З намі на сувязі ўжо цяпер Станіслаў Івашкевіч. Стась, вітаем, дзе ты цяпер знаходзішся і што бачыш вакол сябе, якая сітуацыя ў сталіцы? Так, вітаю, я зараз знаходжуся на Нямізе, куди прийшов з колоною. Почекай, ласка, ну тому что Олесе показывается одна стежка. О, вот две стежки, есть гук. О, пулемет, гук пошел. Все, Олесь что-то нашаманил, значит. Все нормально, значит, мы можем быть, ну, выходить в эфир, да? Йшов неспинним потоком на топ, зараз на топ праз мост криху проделали, люди притягують збиратися, ну і апошні 20 хвилин, а до гэтага апошні 20 хвилин на топ пішов по моста і по тротуарах вельмі щільно. Да, все, я зараз стою, чекаю, ти мені скажи тільки, коли там ти бачиш, що нейкім чином гэты сённяшні нядзельны марш адрозніваецца ад папярэдніх? Значит, повторите пытанне, ласка. Ці ты чуеш і бачыш, што вось гэты нядзельны марш, ён нейкім чынам адрозніваецца ад папярэдніх нядзельных маршаў? Можа, іншая атмасфера? Што кажуць людзі, з якімі ты размаўляў? Марш адрозніваецца, ну, па зразумелых прычынах тым, што гэтым разам былі наймацнейшыя, бадай, рэпрэсіі напярэдадні і на пачатку гэтага вялікага выходнага маршу, але пры гэтым на дзіва я не заўважаю у людзях, якія вось зараз тут у вялікім натоўпе, нейкага іншага настрою, чым быў тады, калі дэманстрантаў зусім не чапалі ў часе гэтых вялікіх маршаў. То бок настрой весёлы, пераможны і ну, приблизно такі, як і мінулыя разы. Стась, вядома таксама пра затрыманне, прынамсі праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра 26 чалавек. Вядома, што гэты спіс ужо большы. І таксама пра тое, што каля палацу Незалежнасці знаходзіцца прынамсі 10 БТРаў. Ці нейкую тэхніку ўдалося пабачыць? Не, мне не ўдалося пабачыць тэхніку асабіста на тым шляху ад Дзяржынска да Немегі, які я прайшоў, але в часе нашего наступного злучення, я вже буду там напередзе, то я тоді про це розповідаю. Дякую вялікі. З намі на сувязі быў Станіслаў Івашкевіч, які зараз ідзе разам з усёй калоннай у цэнтры Менску. Вось, а тым часам мы маем магчымасць пераключыцца да нашага Змітра Міцкевіча, які назірае за тым, што адбываецца з вышыні, і вельмі цікава паслухаць, што ён зараз бачыць. Аддамо голас нашаму корэспандэнту, які знаходзіцца на месцы, праспект пераможцаў і тысячы, дзесяткі тысяч людзей, якія ідуць у кірунку палаца Незалежнасці. Паважанае гаспадарства, ізноў добрый дзень. Мяне все так же зваць Зміцер Міцкевіч, і мы все так же назіраем за тым, што адбываецца сёння ў Менску і канкрэтна на Стэлле. Што цікава, сюды нейкім чынам прабралася даволі вялікая калона людзей, як мы зараз бачым, можа быць,
аператор нам гэта пакажа. Вось зараз вы ўбачыце, прарвалася даволі вялікая калона людзей з праспекту на праспект Пераможцаў з праспекту Машэрава. Нейкім дзіўным чынам гэтыя людзі там прайшлі, таму што ўсё было там перакрыта па нашых звестках, але вось пакуль мы назіраем, што не толькі з аднаго кірунку адбываецца прыбыццё людзей менавіта сюды. Цікава то, што дагэтуль, як ні дзіўна, не распачаўся дождж, не распачалася зліва, якую абяцалі сіноптыкі на працягу апошніх дзён. Вельмі цікавая рэч. Я яшчэ што скажу, што насамрэч мы пакуль тут увогуле не бачым ні аўтазакаў, нічога, але сёння з'явіліся в горадзе БРДМ, менавіта машыны выведкі і баявыя машыны выведкі. І вельмі цікава, што яны таксама вось так кропкава прысутнічаюць в горадзе. Ну, зноў жа, тут мы Так што мы вось бачылі такі момант, дзе некалькі калонаў зліваюцца ў адну раку, і такія кадры мы назіраем у розных гарадах. Напрыклад, у Баранавічах таксама мы бачым гэта ў тэлеграм-каналах, і тут я б хацела вам зачытаць такую параду, якую перадае тэлеграм-канал Нехта Лайф. Увага раёнам Каменная Горка, Лебяжі, Вяснянка і Пушкінская. Падыходзьце з іншага боку праспекту, пераскочыла, выбачайце, калі ласка, з іншага боку праспекту Пераможцаў, з боку праспекта Пушкіна і з боку Арлоўкі. Бярем у кола Дварэц. Вось такія парады. Тым часам інфармацыя Маланка. У выніку сутыкненняў пратэстоўцаў за мапам ля МТЗ ёсць пацярпелыя. Ля Менскага трактарнага завода сілавікі ў поўнай амуніцыі блакавалі дарогу пратэстоўцам і пачалі затрымліваць людзей. Частку затрыманых дэманстранты адбілі, некалькі чалавек атрымалі траўмы. На месца здарэння прыехалі машыны хуткай дапамогі, паведамляе Інтэрфакс. Тым часам паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» ужо вядома пра 40 затрыманнях у розных кропках Менску. Гэта толькі за сёння. Прынамсі, 40 асобаў затрымаў. Гэта, вядома, пацверджаныя выпадкі. Пацверджаныя выпадкі, дакладна так. І пры гэтым гаспадарства таксама мы ведаем, што ўвесь час ёсць перабоі з інтэрнэт-сувяззю па ўсёй краіне. Гэта не толькі мабільны хатні інтэрнэт. Таксама гэтым разам мае такія праблемы. Аператар А1 афіцыйна прызнаў, што такія праблемы існуюць. Пагэтаму мы спрабуем перыядычна навязаць гэтую сувязь з нашымі карэспандэнтамі, якія знаходзяцца ў гушчыні гэтых падзеяў, і, безумоўна, будзем спрабаваць перадаваць інфармацыю з месцаў. Тым часам у Магілёве міліцыя перакрыла падыход да плошчы Славы, куды ідуць пратэстоўцы. Калённа не наважылася ісці на плошчу, рушаць іншым маршрутам па вуліцы Лазарэнкі, перадае радыё «Свабода». Відавочна гаспадарства, што досыць жорстка пачынаюць дзейнічаць сёння сілавікі. У горадні вядома пра тое, што быў ужыты слезатечны газ супраць дэманстрантаў, а вось у Берасці былі таксама жорсткія затрыманні каля Суму. Людзі ў чорным, без усялякіх апазнавальных знакаў, хапалі пратэстоўцаў, закідвалі ў аўтазакі. Тым часам побач з універсітэтам фізкультуры ў Менску з'явілася такая расцяжка. Чым сильнее ваши репрессии, тем ярасней наше сопротивление. Такі вялікі чорны плакат з'явіўся у самом цэнтры Менску. Так што людзі не здаюцца, мы бачым, што все ж таки градус, настрой гэтых пратэстаў не спадае, і людзі пераканана крочаць да таго, каб дамагчыся сваіх патрабаванняў, які, думаю, варта ўзгадаць. Гэта перадусім новыя выбары, празрыстыя выбары з дапушчэннем міжнародных назіральнікаў, сыход Александра Лукашэнкі і вызваленнем палітзняволеных. Колькі іх зараз, гэтая лічба змяняецца літаральна штодня. Таксама вельмі важны момант — гэта адказнасць персанальная ўсіх тых, хто спрычыніўся да рэпрэсіяў цягам гэтых пратэстных дзён. Ну і асабліва тое, што адбывалася на самым пачатку, гэта
забойствы абсалютна мірных дэманстрантаў. Хаця таксама сілавікі казалі пра тое, што нібыта гэтыя людзі зусім не былі мірнымі, што, напрыклад, у Тарайкоўскага ў руках штосьці ўзарвалася. Усё гэта не пацверджана відэафактамі. Ну, а наадварот, зняпраўджана відэафактамі, бо мы ведаем, што момант акурат забіцця Александра Тарайкоўскага быў зафіксаваны камерамі, і мы яго неаднаразова вам паказвалі. Так што, спадарства, тут, безумоўна, ідзе размова пра адказнасць, але як пакуль нічога не гаворыць пра тое, што ідзе ўлада да дыялогу і таксама да гэтай адказнасці. Александр Лукашенко, які 2 тыдні таму выйшаў з аўтаматам і ў бронекамізэльцы да сілавікоў, сказаў, што яны красаўцы. Ну, нават па шчырасці не хочацца каментаваць ягоныя словы, але можам даць слова апаненткам Александра Лукашэнкі. 3 жанчыны. Гэта Светлана Ціхановская, Марыя Калеснікава і Вераніка Цапкала. Учора сустрэліся онлайн, бо мы ведаем, што зараз кожная з іх знаходзіцца ў іншай краіне. Светлана Ціхановская ў Літве. Таксама рэшта знаходзіцца ў Польшчы, але тут Марыя Калеснікава ў Беларусі, але тут таксама важны момант, што незалежна ад таго, у якой краіне яны знаходзяцца, Літва, Беларусь, Польшча, ўсё ж такі яны разам. Давайте паслухаем. Так. Ой, привет! Добрый день. Привет! Девочки, рада вас всех видеть. Нас сейчас смотрит 9 тысяч человек. Супер, да, спасибо, что вы присоединились. Давайте мы, наверное, скажем пару слов. Вот вы вместе, все видят, а то слухи уже ходят разные. Я вот сейчас поняла, как я особенно скучаю по нашим прекрасным временам вместе, да. Я очень рада видеть Светлану, очень рада видеть Марию. Мы все так же, вот очень многие у нас спрашивают, общаемся, мы не общаемся, координируем действия, не координируем. Мы все так же вместе, мы работаем все на одну и ту же цель. То есть наша цель — это изменение в Республике Беларусь, наша цель — это свержение режима Лукашенко, и наша цель — это построение демократического государства путем объявления новых выборов нового президента Республики Беларусь. Поэтому я очень горжусь всеми теми событиями, что происходит в Беларуси. Мы наблюдаем за и женским движением, и за теми мирными акциями, которые проходят в Беларуси. Поэтому я очень горжусь, я горжусь прежде всего белорусским народом, я горжусь прежде всего тем, что я белоруска. И мы сейчас делаем все возможное для того, чтобы помогать белорусам, находясь здесь, в Польше, чтобы оказывать помощь репрессированным белорусам и студентам, и всем тем, кто нуждается сейчас в помощи в это нелегкое время, в это нелегкое для Беларуси время. Мы вместе, как были вместе, так и вместе действуем дальше. Пожалуйста, не пытайтесь свои пропагандистские вот эти вот вещи рассказывать другим людям. Мы вместе, точно так же, как вместе весь белорусский народ. Мы благодарим всех, кто продолжает выходить на демонстрации, кто так или иначе участвует в протестах. И да, так получилось, что мы находимся не вместе физически, но мы вместе духом. И я хочу сказать огромное спасибо Марии, которая до сих пор в Минске, которая на передовой. И я очень надеюсь, что и у нас будет скоро возможность вернуться. Мы очень этого хотим, хотели бы объединиться и, так скажем, и физически. Девочки. Ну-ка, фирменный знак, все вместе. Вероника не слышит, наверное. Вот. Отлично. Девчат, спасибо всем большое. До следующей встречи, до созвона. Люблю вас всех безумно. Белорусы, мы рядом, мы с вами. Беларусы мы побач, мы з вами, кажа Светлана Ціхановская з Вільні, але не схаваю, што мне было ўражанне, што яны паразмаўлялі хіба што разам упершыню пасля таго, як побачыліся. Публічна мы ведаем пра гэта, што яны размаўляюць разам упершыню, і гэта вельмі прыемна за гэтым назіраць. Канешне ж, гаспадарства, усе мы разам. І разам сёння таксама на маршы адзінства. Гэта досыць сімвалічная назва.
Так, гэта вельмі сімвалічная назва, вельмі важна, каб беларусы адчувалі, што сапраўды нас шмат, што мы не адзінкі, і вельмі важны камунікат, тое, што падкрэсліваў і Павел Латушка ў сваіх выступаў, што мы не апазіцыя, мы большасць, і гэта важна памятаць кожны дзень. І тым часам прапаную вам перанесціся ў Менск. Там людзі святкавалі маленькую перамогу, ім удалося выцесніць ціхара з камерай. У Магілёве, гэта Магілёў. У Магілёве, выбачаюся, канешне ж, у Магілёве. Так што ёсць маленькія перамогі, давайте пасочым за адной з іх. А тым часам зараз калона ў Менску падыходзіць да кардону на плошчы пераможцаў. Людзі скандуюць: «Саша, выхадзі!» І мы бачым, што хіба што ў Менску пачынаецца дождж, бо такое ўражанне, што там нейкія маланкі нават, пахмурнае надвор'е. Надвор'е, як і тыдзень таму таксама, але гэта не сталася перашкодай. Галоўнае, каб усё добра таксама скончылася. Адзін з нашых гледачоў падказвае, што очень хорошо помогает сориентироваться людям Google Maps. Трафик, береги вас Бог, живи Беларусь, Литва с вами. Айвар з Вільнюса піша да нас сваё смс-паведамленне. Дзякую за солідарнасць. І спадарства таксама тое, што мы назіраем вось на праспекце пераможцаў, людзі накіроўваюцца шматтысячнымі калонамі да палацу незалежнасці, рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі. Двойчы кіраўнік ужо такіх дзве нядзелі запар з'яўляўся з аўтаматам, так, каля сваёй рэзідэнцыі. Трэцяя нядзеля скандуюць пратэстоўцы: «Саша, выхадзі!» Тым часам у Менску цяпер увесь праспект пераможцаў запоўнены людзьмі, пратэстоўцаў больш за 100 000. Як паведамляе наша Ніва, што прыкладна столькі ж людзей, колькі было ў мінулую нядзелю. Вось, і уласна зараз мы можам вам паказаць, колькі людзей зараз у Менску. Мы бачым неверагодную колькасць бел-чырвона-белых сцягоў. Я вось здзіўляюся, дзе яны іх беруць, шыюць, відаць, самі, так як Ніна Багінская. Канфіскуюць. Так, мы памятаем, што ідзе паляванне на нацыянальную сімволіку, і асабліва, калі невялікія былі групы, невялікія пратэсты, то амабаўцы і так званыя праваахоўнікі увесь час падыходзілі і забіралі сцягі альбо здымалі з дамоў, там, дзе людзі вешалі. І мы ведаем, што Ніна Багінская таксама кожны раз пасля таго, як забіраюць яе сцяг, яна сама уласнаруч шые свой сцяг. І я гуляю. Гэта ўжо цяпер вядомы сімвалічны хэштэг сёлетніх пратэстаў «Я гуляю». Спадарства, гэта тая карцінка рэдкая сёння, якая ў нас з'явілася, на шчасце, у звязку з праблемамі з інтэрнэтам, але яна ўсё ж такі ёсць жывая карцінка. Нагадваем, што гэта тое, што вось цяпер у гэтыя хвіліны адбываецца на праспекце пераможцаў сталіцы, дзе мы бачым сапраўднае мора людзей, і калона па праспекце пераможцаў накіроўваецца да палацу незалежнасці, палацу рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі таксама. І ўжо ішла гаворка пра тое, журналісты налічылі прынамсі пра 10 БТРаў. 10 БТРаў. Тым часам мы можам перадаць голас нашаму карэспандэнту Дмітру Міцкевічу, які акурат зараз назірае за тым, што адбываецца на праспекце пераможцаў. Чекаю.
І ў каторы раз добрый дзень, паважанае гаспадарства, у каторы раз гэта я, Зміцер Міцкевіч, спрабую зноў тут ужо без перапынку распавесці вам аб тым, што адбываецца цяпер, аб тым, што мы цяпер назіраем на стэле. Ну і мне здаецца, вось якраз наша карцінка зараз даволі добра мусіць паказваць і адлюстроўваць тое, што адбываецца тут прямо цяпер. Я скажу так, тут ужо адбываюцца в інтэрнэце першыя спробы ацэніць, колькі людзей сёння сабралася на гэты мітынг, і я вам скажу, што сённяшняе мерапрыемства, мне здаецца, не саступае па колькасці таму, што мы пабачылі ў мінулыя выходныя. Таму што зноў жа, ну што праўда, калона, канешне, расцягнулася, то бок яна такая не настолькі і мне здаецца, вось гэты імпэт беларусаў, якія штотыдзень збіраюцца ў такім маштабе, ён рэальна ўражвае і паказвае, што грамадзянская супольнасць у нас і ўвогуле самаарганізацыя на выдатным узроўні. Што цікавага? Вось адметнай з'яваю за апошнія дні сталі сцягі раёнаў. То бок я ўжо некалькі пабачыў зараз, і вось асабліва выдзяляецца сцяг раёна Лошыца, проста ён шмат дзе з'яўляецца на відэа. І як мне паведамляюць мае знаёмыя, што в гэты раён людзі прыязджаюць на вось гэтыя сустрэчы жыхароў, на гэтыя стыхійныя маніфестацыі нават з іншых раёнаў, выключна з той прычыны, маўляў, у вас там двіж. І гэта не можа не радаваць. Вось насамрэч, гэта, ведаеце, вельмі класная рэч. Калі менавіта ўскраіны горада, калі жылыя раёны пачынаюць самаарганізоўвацца, і калі там адбываецца рух, вось гэта якраз такі вельмі еўрапейская фішка, я вам скажу. Таму што гэта тое, што было вынішчана і тое, што вынішчалася Савецкім Саюзам на працягу доўгага часу. Менавіта, каб не было вось гэтай салідарнасці жыхароў гарадоў, каб людзі проста жылі ў гэтых спальніках і нічога не рабілі. А грамадзянская супольнасць, як паказвае гісторыя, як паказвае практыка, яна менавіта на гэтым і грунтуецца. Гэта сувязь суседзяў, гэта вельмі добрая кааперацыя паміж тымі людзьмі, якія жывуць побач. І вось зараз цяперашнія падзеі якраз такі вельмі добра адлюстроўваюць гэтую з'яву. І мы, в прынцыпе, бачым гэтыя сцягі, увогуле гэту праяву такой раённай салідарнасці. Я і сам на сваім раёне гэта пастаянна бачу, і мне вельмі прыемна бачыць вось гэты раённы рух, гэты рух звычайных людзей, якія усвядомілі, што яны грамадзяне і што яны самі адказныя за тое, што будзе з іх краінаю далей. Гэта насамрэч вельмі ўражвае, гэта вельмі моцнае пачуцце. Я ўжо неяк згадваў пра гэта пісаў вядомы расійскі філосаф Максім Гарюнов. Ён пісаў то, што гэта рэальна самае прыгожае і самае выдатнае, што мы можам убачыць, гэта нараджэнне нацыі, нараджэнне грамадзяніна. І вось гэта якраз такі той працэс, які мы назіраем цяпер. Вельмі важная штука. Дарэчы, зноў жа працягваецца таксама гэтая неспынная плынь крэатыва, якую мы бачым таксама на вуліцах, якую мне давялося пабачыць і сёння. Вось, напрыклад, там вялізны такі змей, здаецца, летучы, вось таксама ў кадры зараз вы яго ўбачыце, людзі несуць. Вельмі цікавая інсталяцыя. Вось. Называецца «Крылы волі». Вось, тут мне аператар мой падказвае. Так, насамрэч вельмі сімвалічна. І ведаеце, яшчэ цікавую рэч таксама ўбачыў, быў заклік прыносіць розныя сцягі на сённяшні калоніі, нават сцяг Манака, стылізаваны пад сцяг перамогі, які быў усталяваны над Рэйхстагам у 45-м годзе. Вельмі, зноў жа, сімвалічная рэч. Магу сабе уявіць рэакцыю спадара Хрэніна і спадара Раўкова, калі яны пабачаць вось гэта, калі зноў жа яны там будуць выказваць і абмяркоўваць свае інсінуацыі пра нашчадкаў нацыстаў і гэтак далей, што яны рабілі раней, вось сваіх сумна вядомых прамовах. Але вельмі цікава, што сёння
вось гэтая дыскусія пра сімволіку і пра сцягі, яна не ўціхла, але мне здаецца, што все гэтыя спробы вось людзей нейкім чынам расхістаць гэты момант, маўляў, сімвалічны, мне здаецца, яны нават і не патрэбныя, таму што вось мы зараз самі выдатна бачыце ў кадры, ёсць нават вось цяпер вы бачыце на карцінцы, ну, напэўна, адзін чырвона-зялёны сцяг у гэтым усім моры бел-чырвона-белых сцягоў. І мне здаецца, людзі, яны як бы самі выбар зрабілі, яны самі прыносяць гэтую сімволіку, іх жа ніхто не прымушае. І таму, мне здаецца, вось штучнасць гэтай дыскусіі, яна проста відавочная. І зараз, дарэчы, яшчэ толькі што цікавы момант, вось я бачу, ідзе медыцынская брыгада. Зноў жа побач з мітынгуючымі такая своеасаблівая медычная падтрымка. Мы зараз паспрабуем вам гэтую брыгаду паказаць. Вось якраз вы зараз яе на карцінцы і бачыце. Канешне, вось гэтыя людзі в чырвоных камізэльках, в чырвоных такіх строях, гэта якраз такі і ёсць тая медыцынская брыгада, якая сочыць за тым, каб все праходзіла максімальна бяспечна з пункту гледжання здароўя нашых з вами суграмадзянаў. Дарэчы, яшчэ адзін вельмі цікавы момант, які мы маглі ўпусціць в гэтым віры падзей, і асабліва звязаны ён з гэтым раённым рухам, гэта тое, што Беларусь таксама арганізоўваецца не толькі в Менску, але зноў жа і в правінцыі, і таксама бачна вялікае жыццё в гэтых чатах невялікіх гарадоў. Там таксама адбываецца абмеркаванні таго, як пратэставаць, што рабіць. І зноў жа мы таксама бачым шмат, вот, скажем так, заклікаў далучацца да мерапрыемстваў не толькі ў Менску, але і ў правінцыі. І, дарэчы, вось яшчэ у кадры у вас вельмі цікавы момант, вельмі класны банер вы зараз бачыце. Калі вы прыглядзіцеся, то вы прачытаеце, што гэта банер спартоўцаў, і несуць яго тыя спартоўцы, які пісала гэты зварот 350 чалавек, в тым ліку і Александра Герасіменя, і, па-мойму, і шматлікія іншыя спартоўцы, і Алена Левченка, баскетбалістка знакамітая, каго там толькі ў гэтым спісе няма, і футбалісты, на маё меркаванне, ёсць з футбольнага клуба Крумкачы, Салідарнасць, якіх вы таксама маглі заўважыць на мінулым тыдні, проста вельмі важная падзея была. Дык вось зараз вы бачыце якраз такі той самы банер гэтых самых спартоўцаў, і несуць яго без сумневу знакамітыя асобы, і мне здаецца, што зараз яны, напэўна, адчуваюць такую падтрымку, якой я У меня там микрофон далеко. Шановне гаспадарства, вы бачылі кадры з Менску, як калонна пратэстоўцаў ідзе ў бок стэлы незалежнасці, але мы ведаем, што ў адрозненне ад папярэдніх маршаў людзі не затрымоўваюцца каля стэлы, а ідуць наўпрост да рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі. Вяртаецца сігнал з праспекту пераможцаў, і адразу пераносімся. Зміцер Міцкевіч будзе каментаваць далей. Гаспадарства здараюцца ўвесь час у звязку з праблемамі сувяззю гэтыя рэчы сёння, але як толькі сувязь з'яўляецца, адразу вяртаемся. Мы бачым, што все ж такі сувязь вяртаецца, але зусім ненадоўга, але мы працягваем сачыць разам з вами. Студыя Белсат працягвае працаваць, і нягледзячы на тое, што губляем сувязь, мы гатовыя вам каментаваць і паказваць усё тое, што адбываецца ў нашай краіне.
Таксама вядома пра тое, што маршы адзінства адбываюцца сёння. Мы называлі ўжо шэраг гарадоў, але яшчэ назаву вось гарады, з якіх атрымліваем інфармацыю, што там таксама ёсць марш адзінства. Гэта Светлагорск, Баранавічы і Ваўкавыск. А таксама Салігорск, Мазыр, Віцебск, Глыбокая, Маладзечна, Жодзіна, Горадня. Так што геаграфія сённяшніх пратэстаў насамрэч вялікая і цудоўна, што не толькі сталіца выходзіць на вуліцы, але тым часам мы ўсё ж такі вернемся ў сталіцу, дзе пратэстуюць сёння і медыкі. Людзі ў белых халатах выйшлі, каб паказаць тое, што яны з народам. Каб паказаць, што калі іх затрымаюць, то не будзе каму лячыць людзей, а лячыць трэба усіх. І тых, хто па адным баку, і па другім. І гэтыя людзі, якія выйшлі выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю, паразмаўлялі з нашымі журналістамі. Каля своей хаты супрацоўнікамі АУСу Я врач, который боролся непосредственно с ковидом в тяжелом кислородном отделении. Нібито я удзельнічала ў марш. То есть я спасала каждого, я стремилась каждого спасти. А когда я вижу, что с людьми обращаются просто как с животными, то есть абсолютно неважно, кто попался, абсолютно неважно, где схватили, начинают избивать. Есть жертвы, есть убитые. И особенно меня, конечно, просто я не знаю, возмущение привело, когда я узнала про молодого человека, которого просто избили, повесили. Вот это вот меня всколыхнуло так, потому что так делали только фашисты. И это заставило меня выйти на улицу. Меня очень сильно беспокоит то, что сегодня стало совершенно нормально врываться в дома, в университеты, забирать оттуда студентов. Меня как преподавателя медицинского университета это очень сильно волнует. Такого не должно быть. Мне кажется, что все просто стали бояться, бесконечно бояться. И люди должны понять, что если они сегодня остаются в стороне, то они дальше будут жить в страхе. Я хотела бы сказать, что считаю, сейчас народ Беларуси поднялся. Он должен быть свободным, в стране должна быть восстановлена законность, и права людей должны соблюдаться. К сожалению, сейчас этого в нашей стране нету. Мне очень жаль тех людей, жертв, их родственников, которые пали жертвой этого режима. Не побоюсь даже сказать этого слова, фашистского режима. Я думаю, что так как у нас в стране не работают профсоюзы медицинских работников, то есть они не защищают наши права, мы, как профессиональная группа, должны сделать все для того, чтобы создать свой независимый профсоюз, защищать права наших коллег, защищать права студентов-медиков и таким вот профессиональным сообществом выходить и показывать, что врачи и медработники, они с народом. Народ сплачивается с каждым днем. Больше видится этого непроизвола, который творится скажем, просто со стороны правоохранительных органов, и который просто неизвестно, что может дальше. Мы просто окажемся в аду, если мы резко опустим руки, и начнется просто хуже 1937 года, условно говоря. Дзякуем медыкам за такую грамадзянскую пазіцыю, за тое, што яны сапраўды не апускаюць рукі, за тое, што яны лякуюць людзей, трымаюцца сваёй гэтай клятвы Гіпакраты, якую далі на пачатку сваёй медычнай службы, і за тое, што не баяцца сказаць, што яны думаюць пра тое, што адбываецца ў краіне. Людзі ў белых халатах і з бела-чырвона-белымі сцягамі. А ўжо цяпер спадарства ізноў маем сувязь з-пад стэлы Менсгород-героя, з-пад палацу Незалежнасці, рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі і праспекту Пераможцаў адразу туды. І Зміцер Міцкевіч з намі на сувязі, аддаем яму голас. І зноў каторы раз добры дзень, зноў вяртаюся я да вас, зноў на провадзе Зміцер Міцкевіч, зноў мы на стэле. І калона людзей рухаецца, рухаецца і рухаецца, і канца пакуль яе не бачу. То бок адназначна людзей як мінімум столькі ж, колькі было і на мінулых выходных. Дарэчы, гучалі тут заклікі, ну, тым ліку і са спасылкамі на кіраўніка краіны, на тое, каб мільён людзей прыйшоў. Вось, маўляў, з мільёнам людзей трэба размаўляць. Ну, я не ведаю, ці, в прынцыпе, гэта, канешне, рэальна ў Менску, але я скажу, што і так лічбы даволі істотныя.
Таму што зноў жа вось колькі ўжо назіраем мы за гэтым працэсам. Я вот зараз пагляджу на гадзіннік, ужо больш за гадзіну, а людзі ідуць і ідуць. То бок калонна просто працягвае рухацца і рэальна канца краю не відаць. Зноў жа, хочацца адзначыць вось рэч, я скончыў тады з вамі на увазе да спартоўцаў. Вось якраз іх калона яшчэ рухаецца і рухаецца, таксама ідзе туды наперад да рэзідэнцыі, наколькі я разумею. Зноў жа, як я магу разумець, там іх будуць сустракаць салдаты ўнутраных войскаў. Але сам факт, што гэтыя людзі, якія з'яўляюцца лідарамі меркаванняў, шмат для каго далучыліся да гэтага мерапрыемства, яно ўжо, в прынцыпе, шмат што паказвае. І ведаеце, вельмі сімптаматычная рэакцыя некаторых федэрацый спартовых, якія спрабуюць там ціснуць на спартоўцаў, адклікаць іх подпісы. І ад гэтай петыцыі, якую я ўзгадваў са зваротам да кіраўніцтва краіны. Ведаеце, але зараз, мне здаецца, гэта сэнсу та і не мае, таму што беларускага, то калі федэрацыя ему, скажем так, не дазволіла ехаць на чэмпіянат света, то людзі, самі беларусы, яшчэ пару гадоў таму вельмі аператыўна сабралі яму грошы на тое, каб ён на гэты чэмпіянат все-таки паехаў. І ведаеце, гэты ціск на федэрацыі, на ўлады, ён такім чынам і працуе. Што цікава, калі брацца аналізаваць вось гэтыя ўсе моманты, то здаецца, што в прынцыпе ўлада зараз дзейнічае вельмі па сваіх стандартных схемах. І, дарэчы, апошнімі днямі я ўжо тут з асабістага прывяду, у мяне разрываецца Facebook ад маіх замежных сяброў, якія пытаюцца пра кейс Дудзінскага і Кахно, якіх затрымалі, былых супрацоўнікаў БТ затрымалі, і вось учора з'явілася відэа там, дзе яны, скажем так, просяць людзей не ўдзельнічаць масавых мерапрыемствах, публічна каюцца і гэтак далей. Ведаеце, гэта ўжо відэа не першае. Вы, напэўна, памятаеце першае відэа з гэтых дзён, якое з'явілася 10 жніўня. Гэта было відэа падобнае са Светланай Ціханаўскай, там, дзе яна таксама казала падобнае. Пасля быў і Воскресенскі, і яшчэ шмат хто. Ведаеце, і гэтыя відэа у мяне выклікаюць толькі адну асацыяцыю. Таму што, зноў жа, па родзе сваёй працы мне прыходзіцца сутыкацца з рознымі арганізацыямі, аналізаваць дзейнасць розных людзей. Дык вось гэта вельмі падобна на тыя відэа, якія выпускаюць тэрарысты са сваімі закладнікамі. Бяруць людзей у закладнікі, і пасля гэтыя закладнікі на відэа расказваюць аб тым, што тэрарысты патрабуюць, там, умоўна кажучы, верталёт, $1 мільён і штосьці яшчэ. Ведаеце, гэта, в прынцыпе, вельмі нагадвае вось гэтая стылістыка і самі паводзіны людзей в кадры, і тое, якімі метадамі гэта робіцца, в прынцыпе, розніцы практычна няма, я б сказаў. Ну і ведаеце, калі ў дачыненні да іншай дзяржавы апошнім часам выкарыстоўваецца клішэ дзяржава-тэрарыст, то мне здаецца, не вельмі добрыя асацыяцыі будуць з'яўляцца в замежных людзей, да і ў саміх беларусаў у дачыненні да тых людзей, якія дзейнічаюць вось падобнымі метадамі, і вельмі не хацелася б, каб падобнае клішэ замацавалася за Беларусю. А тым часам, пакуль я вам расказваў пра вось гэты кейс, і спрабавалі мы з вами яго прааналізаваць, тут заіграла, калі вы не ведаю, чутна вам ці не, але тут заіграў гэтак званы гімн Рэспублікі Беларусь. І ведаеце, што? Гэта вот мы тут з вами трошкі раней размаўлялі пра сцяг, узгадвалі таксама вот гэтую розніцу паміж чырвона-зялёным і бел-чырвона-белым. І, ведаеце, ўжо не магу не ўставіць свае 3 грошы і не сказаць. Раз зноў жа ўключылі тут гэтую музычную кампазіцыю, то, як мы бачым, ніякіх пачуццяў у мітынгуючых, у людзей, які тут сабраліся, да і агулам у беларусаў яна не выклікае. І ніхто яе не спявае, то бок людзі проста не рэагуюць ніяк. Перад гэтым ігралі нейкія сучасныя псеўдапатрыятычныя песні пра Беларусь, пасля нейкія савецкія рэчы, цяпер іграе вось гэтая музычная кампазіцыя, нібыта гімн.
і рэакцыя ў людзей на ўсё гэта абсалютна аднолькавая. То бок дакладна ніякай рэакцыі на гэта не адбываецца. І ведаеце што, гэта вот просто вельмі характэрная рэч. Затое в той же самы момант мы в інтэрнэце зараз можам знайсці, ну вот апошнімі днямі з'явілася просто неверагодная колькасць відэаматэрыялаў з разнастайных гандлёвых цэнтраў, з таго ж самага чырвонага касцёла, з філармоніі, і людзі спяваюць там больш за ўсё іншыя песні, і в першую чаргу вядомую пагоню на верш Максіма Богдановича. Дык вось на маё сціплае меркаванне гэта рэч, якая сапраўды пасуе. І зараз, дарэчы, у кадры, вот зноў жа толькі размаўлялі пра сімволіку, і ў кадры тут наш аператар якраз выхапіў вялізны чырвона-белы сцяг, які зараз, пэўна, служыць тым, хто яго нясе, таксама і абарона ад дажджу, які вось пачаўся толькі што, трошкі заімжыла. Ну, але я скажу то, што гэта тое, што сіноптыкі прагназавалі на сёння, то бок сонечнага надвор'я нам ніхто не прадказваў, таму, мне здаецца, зараз мы ўбачым яшчэ і парад цудоўных рознакаляровых парасонаў, таму што людзі падрыхтаваліся, і зараз насамрэч гэта выглядае вельмі так каляровенька, таму што, як высветлілася, нашы з вамі суайчыннікі любяць не толькі чорны ці шэры колер, найбольш папулярныя для парасонаў, а проста, і ведаеце, нават чырвона-белых парасонаў адшукалася у людзей, ведаеце, таксама нямала, што вельмі цікава. І зараз вот мы гэты, собственно, такі вось парад гэтых парасонаў і назіраем. І ведаеце, гэта пакуль не спыняе людзей ад далейшага паходу, калона далей рухаецца, і все так же не відаць яе канца і краю. Вось я вам рассказываў, ужо пэўны час прайшоў, і мне пакуль вось все да палаца спорта бачна, што людзі ідуць і ідуць. Вось, а цяпер, ну вот штосьці з падборам плейліста ў гэтых людзей, якія там зараз включаюць гэтыя музычныя кампазіцыі каля стэлы, у іх, канешне, спецыфічнае пачуццё. Вось зараз яны включылі песню з тэлесерыяла «Салдаты». Да. Ну, вось пра юнасць в сапагах. Я думаю, гэта, напэўна, перадаюць прывітанне тым салдатам тэрміновай службы, якія зараз якраз такі стаяць, так бы мовіць, ахоўваюць стэлу за калючым дротам. Цікава, ці ўяўлялі сабе гэтыя людзі, што прыйдзецца ім несці службу вось менавіта такім чынам і ў такой форме. Дарэчы, вельмі цікава, насамрэч, было бы паназіраць за іх рэакцыяй і вось з імі на гэты конт паразмаўляць, таму што я вам скажу так, вось на мінулым тыдні, в мінулую суботу затрымлівала мяне наша міліцыя. І я вам раскажу, то, што нават в саміх раусах самі міліцыянты чытаюць незалежныя СМІ, то бок глядзяць яны і Тутбай, і нашы стрымы. Вось, напэўна, можа быць, і наш стрым зараз яны таксама недзе глядзяць. Вось. І ведаеце, нават міліцыянты не ізаляваныя ад інфармацыйнага поля. Так салдаты не ізаляваныя тым больш, таму што у іх жа все-таки пастаянная сувязь прысутнічае і з роднымі, з блізкімі, і зноў жа адзін паміж адным, ну і інтэрнэт таксама адключыць, адмяніць проста немагчыма. Таму мне здаецца, што ў іх якраз такі інфармаванасць аб тым, што адбываецца, вельмі добрая. І мне здаецца, што цяпер, ну, улічваючы тое, як працуе дзяржаўная прапаганда, да, і вот якім чынам яна дзейнічае такім вот дубаломным планам, то мне здаецца, вось гэтая газета «Во славу Родины», она все-таки не вельмі, может быть, можа нейкім чынам цягацца з незалежнымі медыямі. Ну вот, дарэчы, слухайце, раз ужо загаварылі мы пра СМІ, то не магу не згадаць вот то, што нават тут на гэтым сённяшняй маніфестацыі было колькі адсылак, мне давялося пабачыць менавіта на гэтую цудоўную працу БТ
калі яны стварылі гэтую размову Ніка і Майка, нібыта перахопленую размову паміж Варшавай і Берлінам. Ну і ведаеце, мяне больш за ўсё ўразіла там нават не тое, як велася размова і гэтак далей, я вам раскажу з пункту гледжання лінгвіста. Все-таки в дыпломе у мяне напісана, што я в тым ліку і перакладчык з англійскай на англійскую мову. І вось больш за ўсё мяне зачапіла тое, што гэтыя цудоўныя людзі нават паленаваліся залезці в Google Translate і просто паглядзець, што моцны арэшак ёсць такі выраз в англійскай мове, але карацей будзе ён не так, як яны пераклалі яго, калькіравалі з расейскай мовы на англійскую і пераклалі tough nut. Ёсць выраз моцны арэшак, і ён гучыць як die hard. Гэта вядомы выраз, і гэта ідыёма нават стала назвай таго самага фільма з Брусам Уіллісам, які вы, спадарства, напэўна, глядзелі. І вось гэты die hard якраз такі і з'яўляецца непасрэдным гэтым перакладам. То бок нават асабліва думаць было не трэба, нават калі я праверыў в Google Translate, запісваеш моцны арэшак, то яно табе в гэтым кантэксце выдасць die hard. Што ж ты будзеш рабіць? Вось такія спецыялісты. Ну і шмат адсылак было да гэтага. Сёння таксама там людзі малявалі і плакаты, і нават былі два чалавекі, якія раздавалі грошы, такія, ведаеце, сувенірныя, нібыта за удзел в мітынгу. Але вось учора якраз такі, зноў жа, мне таксама давялося паразмаўляць з сябрамі, суседзямі па раёне, і ведаеце, мне чалавек абсалютна канкрэтна сказаў то, што вось ягоны сябар пасадзіў, вот ягоны сусед па вёсцы, всю сям'ю на мінулым тыдні пасадзіў в машыну, павёз на мітынг за дзейную ўладу, і атрымаў на всю сям'ю за 2 гадзіны праведзеныя на гэтым мітынгу 300 рублёў. Зноў жа, я за што купіў, за то і прадаю, але вось гэта вельмі ўразіла. І чалавек абсалютна канкрэтна аб гэтым казаў, спакойна расказваў, вось, 300 рублёў жа, маўляў, не лішнія, як в той рэкламе. І вось такое стаўленне. Ну, у мяне проста толькі адно пытанне да тых людзей, якія гэта арганізоўваюць. Ну, ці не варта, можа быць, нейкім лепшым чынам выдаткоўваць грошы з дзяржаўнага бюджэту, таму што нехта ж за гэта заплаціў, калі гэтыя грошы аднекуль з'яўляюцца. Ну, вось такая гісторыя. Вось. А тым часам, зноў жа, вы працягваеце бачыць ад нас карцінку, працягваеце бачыць, што колькасць людзей все не зменшаецца і не зменшаецца, і канца калоны я все так жа не бачу. І нават дождж, які пайшоў, не перашкодзіў беларусам, і мы не бачым, што людзі разыходзяцца. То бок пакуль все проста кіруюцца в бок палаца незалежнасці. І пакуль гэты рух працягваецца, ну, не так жвава ўжо, канешне, таму што все-таки пад дажджом ужо не так проста хадзіць, але сам факт. Вось. Так што пакуль выглядае все менавіта такім чынам, як працоўнымі, вот таксама, таму што мы шмат размаўляем пра грамадзянскую супольнасць менавіта в вымярэнні пратэстным, але на мінулым тыдні таксама вось парачку рэчаў адбылося важных менавіта з пункту гледжання салідарнасці і такіх пратэстаў, так бы мовіць, штодзённых. Напрыклад, в Гародні супрацоўнікі адразу 2 фабрык выйшлі з дзяржаўнага прафсаюза і цяпер імкнуцца вступіць в прафсаюз незалежны. Дарэчы, для мяне вось дзіўнавата, што пакуль незалежныя прафсаюзы яшчэ не настолькі раскруціліся, таму што, мне здаецца, вот менавіта пры іх падтрымцы і мусілі б адбывацца гэтыя стачкі, якія людзі плануюць. Вось яны, здаецца, і мусілі б аказваць падтрымку гэтым стачкамам і тым, хто вядзе гэтае штодзённае змаганне на прадпрыемствах, таму што якраз такі працоўная салідарнасць, яна такая. І ведаеце, вельмі забаўна часам бывае чуць аб тым,
што маўляў, калі ў Беларусі наступяць змены, то гэтым завадчанам, маўляў, можа быць горш, таму што ж прыйдзе капіталізм. Але вот мне здаецца, я вось уже колькі гляджу за тым, што адбываецца, то ў нас, напэўна, такі капіталізм ужо і ёсць, толькі ён выключна з боку дзяржавы, што правілы ў нас як мага проста жорсткія капіталістычныя. Ну, напрыклад, тая ж кантрактная сістэма, калі чалавеку фактычна па любых прычынах могуць не падоўжыць кантракт, і дзяржаўны прафсаюз нічога з гэтай нагоды не скажа. Калі яму, канешне ж, не аддадуць адпаведны загад. Ну, шмат такіх выпадкаў, і мне вот здаецца, што мусіць нейкім чынам можа быць нейкая актыўнасць у гэтым кірунку, і, магчыма, мы яе і пабачым. Тым часам мы бачым, што ўжо вось людзі пачынаюць з аднаго боку вяртацца з боку палаца незалежнасці, то бок частка людзей ідзе в адзін бок, другая частка людзей ўжо вяртаецца. Пэўна, пабачылі яны, што зноў жа там нічога не адбудзецца, і, можа быць, мы зараз тут убачым нейкае стаянне ля стэлы, альбо пабачым нейкі далейшы рух ад людзей в бок цэнтру. Ну, але зноў жа, таму што частка калоны, вось яна толькі пачала заканчвацца, там каля палацу спорта, мне здаецца, яшчэ нехта ідзе, і вось ну, сапраўды, людзей, як мінімум, не менш, чым у мінулыя выходныя, і нават дождж ім сабрацца не перашкодзіў. Таму я б сказаў, што да, чарговае вельмі маштабнае мерапрыемства. Ну, але, канешне, мне здаецца, пад вялікім дажджом мы ўжо не ўбачым нейкіх такіх істотных падзей. Ну і насамрэч, ведаеце, вось гэты пазітыўны настрой людзей, якія, в прынцыпе, усміхаюцца, якія радуюцца, не гледзячы на тыя затрыманні, якія адбываліся з раніцы. Мы бачылі, што часам дзейнічалі гэтак званыя праваахоўнікі вельмі жорстка, і все роўна людзі працягвалі, скажем так, працягваюць верыць в лепшае, працягваюць верыць в поспех сваіх маніфестацый, в поспех пратэсту, і гэта насамрэч нават натхняе, таму што гэта нейкая вось такая рэальна духоўная сіла, гэта тое, што паказвае незломнасць людзей, волю да самаарганізацыі і імкненне да лепшага. Так што давайте зараз паназіраем за тым, што адбываецца і будзе адбывацца цяпер, в бліжэйшыя гадзіны, в бліжэйшыя хвіліны. І я пастараюся быць з вами на сувязі як мага дольш. Гэта быў Зміцер Міцкевіч. Працягвайце глядзець наш стрым. Зараз мы, напэўна, пераключымся ў студыю, і вам таксама нашыя ведучыя раскажуць шмат цікавага, і мае калегі раскажуць, што адбываюцца в іншых кропках горада. Не пераключайцеся. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Менска быў Зміцер Міцкевіч, які пад праліўным дажджом для вас каментаваў тое, што зараз адбываецца ў сталіцы. Як бачым, спадарства, сапраўды гэты марш замяняецца як у Гонконгу, марш парасонаў, так? Так, мы памятаем таксама чорныя пратэсты ў Польшчы, дзе жанчыны выходзілі, гэта акурат была восень, і жанчыны выходзілі з чорнымі парасонамі. Ну вось і сёння ў Менску мы бачылі праліўны вельмі дождж багата. не перашкода, нягледзячы на гэта дзесяткі, пабачым, можа і пра сотні будзем гаварыць па выніках гэтай падзеі на праспекце пераможцаў, а таксама людзі непадалёк палацу незалежнасці, дзе па зубы ўзброеныя сілавікі таксама знаходзяцца. А мы запыталі мінчукоў, чаму яны прыйшлі на гэты пратэст. Давайте паслухаем. Хочу падтрымліваць пратэсты, таму што кожны пратэст дае структуры рэжыму ведаць, што вельмі шмат неабыякавых людзей, што нам не ўсё адно, што нас вельмі шмат. І я ведаю, што з-за такіх вось выпадкаў людзі, я не хачу, каб людзі баяліся. Мне вельмі прыкра, таму што гэта не закон, гэта беззаконне. Яны нас ганяюць без ніякай на той прычыны. Хочу, чтобы изменилась власть, чтобы были какие-то реформы либеральные, демократичные. Да неважно тут уже какие, лишь бы были. Потому что 26 лет держать страну грубо в рабах, это стыдно, по крайней мере, делают они, стыдно нам. И я хочу, чтобы это поменялось как можно быстрее. Хочу другой жизни в Республике Беларусь. Все, хватит. Президент Лукашенко засиделся. Скажите, а не боитесь? Неприятно. Не хотелось бы.
Вот. Ну что делать? У гражданина Лукашенко нет других способов как бы взаимосвязи с народом. Ну что сделаешь? Ось такія галасы сёння з вуліц Менску, тыя людзі, якія сабраліся сёння на пратэст, не на пратэст, а на марш адзінства, дакладней, так называецца гэтае мерапрыемства, якое зараз адбываецца ў Менску. А вы таксама можаце адказваць на пытанне, чаму вы выйшлі на гэтае мерапрыемства, не толькі ў Менску, але ў іншых гарадах. Пішыце нам смс-паведамленне альбо паведамленне на Viber, на наш рэдакцыйны нумар тэлефона +48 519 040 024. Нагадаю, што мы можам прымаць толькі смс-паведамленне, адказваць на вашы званкі мы не можам. Так што не тэлефануйце нам, калі ласка. А тым часам у Менску дождж, мы бачым вялікае проста мора парасонаў. Людзі сцяж ідуць, яны ідуць у бок рэзідэнцыі Александра Лукашенка, дзе стаяць людзі ў вайсковай форме, перад імі калючы дрот, і мы ведаем, што пратэстоўцы пачалі вязаць на гэты калючы дрот чырвона-белыя стужкі. Тым часам вядома, што ў розных кропках сталіцы праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра затрыманне 70 асобаў. Прынамсі, гэты спіс увесь час павялічваецца. Жорсткія затрыманні адбыліся таксама ў горадні Віцебску і Берасці. Вось, мы памятаем, што платформа «Голас» заклікала ўсіх людзей, якія прыйшлі на сённяшняе мерапрыемства, рэгістравацца, выкарыстоўваць хэштэг «Я гуляю». І на адзін з апошніх момантаў, прыкладна з паўгадзіны таму, яны паведамлялі, што зарэгістравалася больш за 127 тысячаў чалавек. А ля рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі знаходзяцца 10 бронетранспарцёраў, а на блізкіх вуліцаў машыны з вадамётамі, аўтазакі і браніраваныя аўто таксама. Таксама адмысловая тэхніка з'явілася БРДМ-2, якая расставіла такія металічныя шчыты супраць тых, хто прыйшоў на марш адзінства. У сталіцы тыя, хто прыйшоў, скандавалі «Саша, выхадзі». Таксама ці выйдзе ведаем... сёння Саша, дарэчы, як ты думаеш, Сергей? Я думаю, што калі ўсе разыдуцца, то абавязкова і дождж скончыцца, то Александр Лукашенко абавязкова з'явіцца ў бронекамізэльцы і можа прадэманструе новае нейкае ўзбраенне. Так, дарэчы, я бачыла, што жартавалі ў тэлеграм-канале, што сёння можа са шпіцам выйдзе. Ну, паглядзім, спадарства, будзем сачыць, наш стрім не скончваецца, мы будзем сачыць за тым, што адбываецца ў нашай сталіцы і ў іншых гарадах Беларусі. Паводле апошніх паведамленняў да ГУМа едуць вадамёты, а сам ГУМ быў зачынены з тэхнічных прычынаў, як паведамляюць напісы на дзвярах гэтай цэнтральнай крамы горада Менска. Вельмі шмат тэхнічных прычынаў раптам з'яўляецца ў розных кропках і зачыненыя таксама іншыя установы. Ведаем пра тое, што марш адзінства таксама адбываецца ў Светлагорску, Баранавічах, Ваўкавыску, ну і тых гарадах, якія мы ўжо называлі сёння ў нашым эфіры. А бачна таксама, спадарства, на жывой карцінцы, што хмары хіба паволі пачынаюць адыходзіць. Абы так і было, каб надвор'е спрыяла. А ў горадзе тым часам пратэстоўцы рушылі з Савецкай плошчы праз Стары мост у бок філармоніі, бо стала вядома, што ў тым раёне сілавікі заблакавалі калону дэманстрантаў, якая рухаецца з аддаленага мікрараёна Вішневец. Людзі ідуць на дапамогу, так паведамляе корэспандэнт Белсату. Тым часам мітынгоўцы не спыняюцца, нягледзячы на дрэннае надвор'е, і ідуць у кірунку рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі у кірунку палаца незалежнасці. Вельмі шмат людзей таксама ў іншых абласных гарадах, што вельмі важна падкрэсліць. І не толькі ў абласных, мы паведамлялі, што і ў цэнтрах таксама людзі збіраюцца. Ёсць таксама паведамленне пра затрыманне, напрыклад, у Пінску міліцыянты спрабавалі
спрабавалі затрымаць дзяўчыны з чырвона-белым сцягам, але людзі не далі гэтага зрабіць. У адказ пратэстоўцы пачалі скандаваць «Жыві Беларусь», Лукашенко аўтазак, ментова аўтазак. Усяго на пешаходнай вуліцы Леніна каля 200 чалавек, паведамляе карэспандэнт Белсату. Гэта пра Пінск? А тым часам Віцебск спадарства, і там кардон сілавікоў узброеных і у спецсродках па зубы, але калона мела мірныя сродкі, і што з гэтага атрымалася, давайте паглядзім. Окружаем давай! Это наш город! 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 Гэта было такое вельмі сімвалічнае адчапленне, і тут узгадваецца такі мем «Дзвер без забора». Ёсць дзвер, а забора няма, і людзі без праблемаў прайшлі праз гэты кардон невялікі, што цікава, мапаўцы ніяк не рэагавалі на тое, што людзі ішлі далей. Варта тут падкрэсліць, што калі нас шмат, то тады нішто не можа быць перашкодай, бо тады таксама і сілавікі рэагуюць зусім інакш, але ўсё ж такі пазней справа ўжо не выглядала так аптымістычна, і можам спадарству таксама паказаць гэтыя кадры, што адбылося пазней у Віцебску, вядома пра жорсткія затрыманні. Прячься, Даша, прячься, прячься. Капец человека, господи, как ужасы. Саша, уезжай. Вось такія жорсткія затрыманні ў Віцебску, а тым часам паведамляюць, што пры разгоне калоны дэманстрантаў у раёне вуліцы Чабатарова, гэта ў Менску, затрыманы журналіст радыёрацыі «Сябра Баш» Артём Сізінцаў. Ён паспеў паведаміць, што знаходзіцца ў аўтазаку, і яго везуць у міліцыю. Ну, на жаль, пра затрыманне мы паведамляем не толькі з Менску, не толькі з Віцебску, з іншых гарадоў. Вось, а мы вяртаемся ў Менск і бачым карцінку зараз з праспекту Пераможцаў, дзе, нягледзячы на дождж, на такое надвор'е восеньскае, людзей колькасць не змяншаецца, яны ўсцяж ідуць у бок рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі, і там ужо сабралася даволі шмат людзей. Марш адзінства, які адбываецца не толькі ў сталіцы, але і ў іншых гарадах, у розных мясцовасцях. Ведаем вось на гэтую хвіліну, што далучылася таксама Жабінка да гэтых акцыяў. Пратэсты працягваюцца, нягледзячы на затрыманні ў Віцебску, але бачым таксама спадарства, што сілавікі дзейнічаюць гэтым разам дастаткова брутальна ў розных месцах. У Менску каля стэлы ідзе дождж, пра што мы вам ужо казалі, аднак людзі не разыходзяцца і дасталі паліэтыленавыя плашчы. На праспекце Пераможцаў ёсць указальнікі, ёсць туалет, вада, і карэспандэнт «Свабоды» паведамляе, што сюды сапраўды падвезлі біяпрыбіральнікі, валанцёры раздаюць ваду пратэстоўцам, а на слупы валянтэры павесілі вялікія мяшкі для смецця. Туды складаюць усё непатрэбнае, і смецця пад нагамі няма. Гэта ўжо таксама сталася хіба што сімвалам беларускіх пратэстаў, такія вельмі культурныя, вельмі элеганцкія. Так і людзі пасля сябе, што проста неверагодна, але прыбіраюць тыя месцы, дзе адбываліся пратэсты. На жаль, спадарства, тыя, хто стаіць па іншым баку, яны не такія мірныя. Давайте паглядзім, як сітуацыя разгортвалася ў Берасці.
Вядома таксама пра жорсткія затрыманні ў Берасці. Так, але акурат на гэтых кадрах мы бачылі проста тое, як людзі ішлі ў калоне, выказваючы сваё адзінства з іншымі беларусамі ў іншых гарадах. А тым часам ля палацу незалежнасці людзі ўжо стаяць каля вось гэтага калючага дроту і вадамёту. Яны фатаграфуюць гэты ўзмоцнены кардон на ўсю шырыню праспекту Пераможцаў і прылеглыя тэрыторыі. Сілавікі ўключылі сірэны, інцыдэнтаў пакуль няма, так перадае карэспандэнт «Свабоды». А вось непадалёк ад кардону сілавікоў з вадамётамі некаторыя раскладаюць на траве ежу, напоі, робяць супольны перакус. Такі прыкладны пікнік, а выстраеных сілавікоў людзі называюць фотазонаў. Ну, гэта такі своеасаблівы пратэстацыйны гумар, вось, бо насамрэч сітуацыя не такая вясёлая і затрыманні жорсткія працягваюцца. Паводле паведамленняў праваабаронцаў сёння затрымалі Прынамсі 70 асобаў, так, але вядома, што гэта не поўныя лічбы і затрыманні ідуць не толькі ў сталіцы, а таксама ў іншых гарадах. Прычым гэтыя затрыманні адбываюцца дастаткова брутальна. Ведаем таксама спадарства, што Полацк выйшаў на маршы еднасці, які адбываецца па ўсёй краіне. І вось калі глядзім на гэтыя кадры, гэта жывая карцінка, нагадваем, праспект Пераможцаў, сталіца, каля стэлы Менск, горад-герой. І гэтыя калоны, тысячныя калоны, якія рухаюцца ў кірунку палацу незалежнасці рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі, то тут бачна адразу, што не трэба нікога купляць, не трэба плаціць, каб людзі прыходзілі, звозіць аўтобусамі, цягнікамі. Людзі самыя выходзяць, самыя шыюць сцягі, самыя пішуць транспаранты, і самыя вывучваюць і прыдумваюць крычалкі, з кожным разам усё больш крэатыўныя. І ведаюць, што таксама рызыкуюць і сваёй свабодай, могуць рызыкаваць сваім здароўем, калі бачым працай, як дзейнічаюць сілавікі. Пагэтаму гэта выглядае спадарства такім чынам ужо... А ў гародні больш за 2000 чалавек рушылі савецкай плошчы у бок Старога мосту. З боку шклазаводу насустрач ім прыйшла яшчэ адна калона пратэстоўцаў на Старым мосце АМАП. Пратэстоўцы ідуць па праезнай частцы перакрытага для аўтамабільнага руху мосту. А натоўп паволі ўехала міліцэйская машына. Міліцыянты папярэджваюць, каб пратэстоўцы сышлі з праезнай часткі. Машына рухаецца праз натоўп пратэстоўцаў. Аўтамабілі гарадзенцаў, якія стаяць у заторы на іншай паласе на мосце, сігналяць, скандуюць: «Гэта наш народ, горадня, выходзь, жыве Беларусь, сам ты пацук». Гэтыя 2 гадзіны жывога эфіру з Алінай Коўшык і Сергеем Пацасонам мы правялі разам, сачылі з вамі за тым, што адбываецца ў нашай краіне, як праходзяць маршы еднасці ва ўсёй Беларусі. Мы пакуль спадарства ставім кропку, але гэта не значыць, што заканчваецца наш эфір. У гэтай студыі ўжо праз момант з'явіцца іншая пара вядоўцаў, па гэтаму абавязкова застанецеся з Белсатам, а пакуль давайте узгадаем, што адбывалася учора. Ужо таксама традыцыйнымі сталі жаночыя акцыі, жаночыя маршы. Вось і мы падрыхтавалі для вас такі эцюд з таго, што адбывалася учора ў Менску. Произошли такие события, и до сих пор не возбуждено ни одно уголовное дело. Хотя в Следственный комитет уже подано более 1000 заявлений, насколько я читала. И, в общем-то, я сама юрист, и это настолько противоречит нашему законодательству, что я не вижу другой возможности выразить сейчас свой протест. Если я не могу работать как юрист, я это работаю просто как человек, выражающий свою гражданскую позицию. Это является одним из наших главнейших условий. Уход Лукашенко, освобождение политзаключенных, и чтобы те, кто были причастны к пыткам, убийствам, изнасилованиям и прочим, понесли свое наказание. И мы каждый раз напоминаем им об этом, что все будут найдены и все будут отомщены. Знаете, есть такое высказывание Черчилля: между бесчестием и войной вы выбрали бесчестие, вдобавок получите войну. Когда-то люди разные, маленькие, большие, выбрали бесчестие.
потому что они боялись отказаться от чего-либо, там, вступить в БРСМ, сфальсифицировать выборы и так далее. Мы все из-за них получили войну, потому что они выбрали бесчестие. Хочу выразить благодарность другим странам, которые поддержали, которые приняли данные выборы фальсифицированными и поддерживают нас в текущий момент, и за это им большое спасибо. То есть только твоих журналистов получается? Мы стоим в ланцюгу для того, чтобы нам не угрожали, для того, чтобы мы не боялись ходить по улицам. Потому что сейчас все запуганы, и сейчас только женщины, мы все женщины, можем выйти. Мужчин наших забирают, грозят тем, что наших детей будут отбирать, если кто-то выйдет с ребенком. Это дикая просто несправедливость. Законы в нашей Беларуси просто не работают. Я хожу с 9 числа на каждый митинг. И потому что наши голоса, как говорится, должны быть справедливо учтены. Как женщина я могла бы сейчас быть рядом с детьми дома, но вынуждена выходить, потому что и мужчины, и дети у нас не в безопасности на сегодняшний день. Мне первый раз было страшно, а когда я увидела побитых людей, искалеченных, когда девушек насиловали, так что моя жизнь против тех молодых? Вот что моя? Я уже прожила. Мы вышли на акцию, потому что уже надоел усатый мужчина во главе государства. Хочется перемен, и чтобы были перемены. Мы выходим каждый день, чтобы эти перемены случились. Мы тоже делаем что-то для этого. И чтобы стоп-насилие было, в конце концов, чтобы закон был действителен не только на нас, мирных граждан, но и на органы власти. Люди ждали всего лишь справедливых, честных выборов. Все. Чтобы вообще у нас был выбор. А не у нас его в котором забрали, мы живем. да. Ведь страх, посмотрите, если снимать все по бокам, посмотрите, сколько на мирных жителей выходят милиции, говорят, что мы проплаченные. Как такое может быть? Как можно было крутить с матами детей, высокоинтеллектуальных, душевных детей, которые высказать решили свою солидарность с людьми. Я вообще просто в шоке. И как бы дома сидеть невозможно. Раз, два, три. Раз, два, раз, два. Добрый дзень, шановныя гледачы, мы працягваем наш эфір. Сёння па ўсёй Беларусі адбываюцца маршы адзінства. Мы будзем паказваць вам з розных кропак нашай краіны тое, што адбываецца. Для вас наступныя 2 гадзіны будзе працаваць у гэтай студыі Юлія Лабанова і Ігор Кулей. Ну так, сапраўды, нягледзячы на надвор'е, якое пачало ўжо псавацца, людзі ўсё ж такі рушаць да Палацу Незалежнасці, да стэлы. Хачу нагадаць, што яшчэ раніцай
Марш распачаўся такімі жорсткімі прэвентыўнымі затрыманнямі, бо сілавікі выхоплівалі людзей з невялічкіх групаў, якія рушылі з раёнаў у цэнтр гораду. Ну і таксама калоніі перашкаджалі сабрацца разам, каб Так, сутычкі рушыць. дакладна адбываліся каля Мазу, але не толькі сёння ў Не Менску. толькі. Яшчэ варта адзначыць, што галоўная плошча, па якіх было абазначана, якія былі абазначаны як месцы пратэсту, іх таксама ачапілі сілавікі. Вось, прынамсі, плошча Кастрычніцкая, яна была калючым дротам ачэпленая, стаялі там вайскоўцы, і Так, плошча і Незалежнасці, таксама праспект турнікетамі Незалежнасці. адчапілі, стаялі людзі ў вайсковай форме. Таксама мы бачылі, што Кастрычніцкая хіба ўпершыню з аўтаматамі стаялі людзі ў балаклавах. Бачна, што гэта вайскоўцы. Падагналі таксама вось гэтыя БРДМ-2 ўпершыню вайсковую тэхніку і зноў да Палацу Незалежнасці падагналі тэхніку вайсковай БТРы ў такой колькасці, што я не ведаю, ці яны не рыхтуюцца гэтым часам да нейкага нападу, не ведаю, натаўскіх войскаў, як быццам бы. Але хацеў заўважыць, што сёння затрыманні такія адбываліся не толькі ў Менску. Ўсё ж такі папярэднія нядзельныя акцыі не былі азмрочаныя такой колькасцю жорсткіх затрыманняў. Я бачу кадры ўжо ў Берасці, як вельмі жорстка хапаюць сілавікі, а мапаўцы хіба што таму, што ў чорнай форме маладых людзей заносяць іх у аўтазакі. І, дарэчы, Баранавічах таксама адбываліся такія акцыі. Ну, вось Берасцейшчына штосьці моцна гэтым сёння падвяла. Давайце паглядзім, як у Баранавічах адбываліся затрыманні на акцыях. Что ж вы делаете? Уйдите! Не трогайте нас! Вы видите, что дождь на улице? Делайте! Уйдите! Что делаете? Позор! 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 Так, дарэчы, вось бачылі гэтыя кадры разгонаў, вельмі жорстка дзеюць так сілавікі, і што прыемна, людзі ўсё ж такі, не гледзячы на пагоду, на надвор'е такое дрэннае, выходзяць на вуліцы, збіраюцца. Але гарадоў колькасць, дзе сёння адбываюцца акцыі, таксама цяжка пералічыць. Вось гартаю проста спіс, гэта Віцебск, Жабінка, Полацак, Гомель, Смаргонь. Я бачу нават ляхавічы маленькія сёння выйшлі на вуліцу і калоннай прайшліся пад бела-чырвона-белымі сцягамі. Ну і ў горадні таксама сілавікі спрабавалі прагнаць пратэстоўцаў. Больш за 2000 чалавек рушылі з Савецкай плошчы да Старога мосту. Іх так выцеснялі сілавікі. Ну вось у натоўп, кажуць, уехала міліцэйская легкавушка. То бок не толькі запужваюць сваім выглядам, сваімі дзеяннямі, але ўжо і ужываюцца міліцэйскія аўтамабілі дзеля таго, каб заставіць людзей разысціся. А цяпер пераносімся ў нашу сталіцу, вяртаемся туды, дзе на месцы падзеі працуе наш калега Зміцер Міцкевіч. Давайте перададзім яму слова. Папярэднім включэнні пра раённыя сцягі. Вось якраз тут перад намі гэта знакаміты сцяг раёна Лошыца. І вось, напэўна, гэтыя людзі зараз на свой раён і скіруюцца, таму што ідуць яны ўжо ў накірунку ад стэлы. Я што хацеў сказаць, зараз все ператварылася ўжо ў такую менавіта в такую прагулку. Вось гэты слоган «Я гуляю», які стаў рэальна проста знакавым сёлета, ужо проста увасабляецца на все 100%.
100%. То бок зараз рэальна просто гэта прям такая пазітыўная прагулка, нават і пад дажджом, ведаеце, вельмі цікава. І ўсё гэта вельмі пазітыўна глядзіцца. Я думаю, то, што найбольш нешчасныя людзі, напэўна, вось у гэтым месцы, гэта тыя вайскоўцы тэрміновай службы, якія вымушаныя стаяць, па адному мокнуць, і увогуле амаль не рухацца. Я думаю, што меркаванне ў іх пра сваё камандаванне, якое іх сюды адправіла, напэўна, скажем так, такое, я б не сказаў, што прям вельмі добрае. Што цікава, зараз ужо людзі пакрысе разыходзяцца, таму я б меркаваў, што будуць людзі зараз рухацца на свае раёны, і, напэўна, мы ўбачым нейкі рух, які працягнецца сёння в мікрараёнах, і в Сухаравай, і в той жа Лошыцы, шмат дзе. І, ведаеце, гэта насамрэч вельмі пазітыўная штука, мы тут ужо пра гэта расказвалі, і зноў жа хочацца верыць то, што скончыцца гэта ўсё таксама так жа пазітыўна, як і праходзіць. Я маю на ўвазе без затрыманняў, без нейкай дзішы, якая час ад часу ўсё-такі здараецца, у тым ліку і затрыманне журналістаў, таму што некалькі хвілінаў таму паведамілі, што затрымалі Артёма Сізінцева з радыё «Рацыя». Вельмі хочацца, каб яго як мага хутчэй адпусцілі, трымайся. І вось гэта вот вельмі такая важная штука, вось гэтая салідарнасць. Вот зараз насамрэч таксама вось расказваюць аб тым, што адбываюцца такія менавіта затрыманні па ўсім горадзе, і я б сказаў, што, ведаеце, вельмі, не вельмі прыемныя гэтыя навіны, і все-таки ўсім хацеў бы сказаць быць як мага больш асцярожнымі, каб все-таки пазбегнуць гэтых, скажем так, затрыманняў. Ведаеце, тут яшчэ зараз раз ужо пайшла такая гісторыя, раз ужо згадалі мы пра дзеянні сілавікоў, пра дзеянні гэтых званых праваахоўнікаў, то будзе вам такая хвілінка балконнай аналітыкі ад Дмітра Міцкевіча. Шмат насамрэч пытанняў было на мінулым тыдні пра перастаноўкі, якія правёў кіраўнік краіны в сілавым блоку, прызначыўшы на пасаду старшыні КДБ Церцеля, а ягонага папярэдніка Валерыя Вакульчыка старшынёй Рады бяспекі. Ведаеце, шмат хто казаў, што магчыма гэта сведчыць аб нейкіх бараджэннях там внутры сілавога блока, альбо нейкім, скажем так, нейкай неупэўненасці ўладаў, але вельмі верагодна, што тут, скажем так, больш важны іншы момант. Таму што Церцель быў да гэтага кіраўніком камітэта дзяржкантроля. Дык вось рэч вся ў тым, што паводле рознай інсайдерскай інфармацыі, паводле розных аналітыкаў, скажем так, загад на дзеянні 9-12 жніўня, фактычна гэты масавы тэрор супраць беларусаў, гэты загад мог быць падпісаны толькі Радай бяспекі, паседжаннем Рады бяспекі. Дык вось якраз такі старшыня камітэта дзяржкантроля в гэтую Раду бяспекі ўваходзіць, а намеснік старшыні КДБ не ўваходзіць. І вось менавіта вельмі верагодна, што для гэтага як бы Церцель і быў пастаўлены на гэтую пасаду, і дзеля таго, каб, скажем так, быць далучаным і, умоўна кажучы, замазаным в гэтай всёй гісторыі. І якраз такі гэтыя перастаноўкі могуць проста быць такімі своеасаблівымі тэхнічнымі, а не мець пад сабой нейкага кароткатэрміновага грунта, то бок гэта маглі быць абсалютна запланаваныя рэчы. Зноў жа, мы на 100% не ведаем, як гэта все адбывалася, але мне здаецца, што такія моманты варта ўлічваць. І яшчэ адна дыскусія наконт сілавікоў, якраз такі зноў жа, якая ўзнікае сярод людзей, я вам пра яе раскажу трошачкі пазней, таму што зараз вы якраз назіраеце, тут прыехала машына хуткай дапамогі, камусьці стала, напэўна, кепска, і зараз заехалі яны проста на газон, і зараз тэрмінова кагосьці будуць эвакуяваць, напэўна, у шпіталь. Так што, бачыце, без такіх выпадкаў не абышлося.
Ну, хаця з другога боку, мне здаецца, што арганізацыя вось таксама вельмі добрая, таму што людзей, ну, вот зноў жа гэтую машыну хуткай дапамогі прапусцілі вельмі хутка, пардон за каламбур, і зараз, мне здаецца, дапамога будзе аказана своечасова. Будзем на гэта спадзявацца ў усялякім выпадку. Тым часам мы бачым, што людзей тут робіцца пакрысе менш і менш, і людзі проста такімі вось рэальна разрозненымі калонамі рухаюцца ў розныя бакі, у бакі, хутчэй за ўсё, сваіх раёнаў. Хаця большасць все ж таки, як мы бачым, ідзе па праспекце Пераможцаў, вяртаецца ў цэнтр. Магчыма, штосьці будзе яшчэ адбывацца ў цэнтры. Мы паглядзім, будзем сачыць за гэтай сітуацыяй у бліжэйшыя часы. Вось, зараз вы якраз назіраеце, як працуе брыгада хуткай дапамогі. І чалавека аператыўна пагрузілі вось там на насілкі, зараз будуць эвакуяваць. Тым часам военнослужачыя тэрміновай службы вось пакуль стаяць, слухаюць гэтыя песні, а, скажем так, машыну, якая прайграе гэтыя песні, якая, скажем так, з гэтым здаравенным рупарам, зараз наш аператар вам яе пакажа, яе падагналі яшчэ бліжэй да праспекту Пераможцаў, напэўна, дзеля таго, каб заглушыць выкрыкі маніфестантаў. Ну і, напэўна, каб вы таксама маглі пачуць праз мой мікрафон, праз наш стрым тое, што яны тут уключаюць. Ох, я вам скажу, ведаеце, гэта, да, гэта своеасаблівае выпрабаванне на працягу нават некалькіх гадзін слухаць все гэтыя музычныя кампазіцыі. Я вам скажу, што вось тут, напрыклад, зараз хоць песняры граюць. Песняры гэта яшчэ вось вельмі добра. Это, напэўна, лепшае з таго, што грала тут сёння ўвогуле в гэтым плейлісце беларускага міністэрства абароны. Вот. А калі, дарэчы, вярнуцца да пытання аб сілавіках, да маёй балконнай аналітыкі, то тут, ведаеце, вельмі цікавая рэч, таксама такая цікавая дыскусія разгарнулася ў шэрагу адмыслоўцаў і ў шэрагу тых, хто мае дачыненне да сілавых структураў, наколькі я ведаю, зноў жа. Ёсць, таму што два варыянты. З аднаго боку, людзей заклікаюць складваць свае паўнамоцтвы, сыходзіць з органаў унутраных справаў, у тым ліку у выпадках, калі людзі не згодныя з гэтай дзяржаўнай палітыкай. І мы ведаем, што такіх выпадкаў ужо хапае, яны звычайна все робяцца публічнымі. Але з другога боку ёсць заклікі не сыходзіць, а наадварот заставацца і працягваць працаваць на карысць радзіме. То бок менавіта радзіме, не кіраўніцтву, не камандаванню, а Беларусі. Ну, то бок устраиваць, так бы мовіць, італьянскую забастоўку на месцах. І вось мне здаецца, што гэта будзе вельмі цікава, калі людзі, тыя, які працуюць у праваахоўных органах, пачнуць, вось калі яны пачнуць устраиваць італьянскую забастоўку і, так бы мовіць, сабатаваць загады свайго вышэйшага камандавання. Мне здаецца, што сітуацыя можа выглядаць вельмі цікава. В любым выпадку шмат незвычайных і цікавых рэчаў для нашай сістэмы мы пабачым, таму што ўжо мы бачым, што яны, скажем так, не чакалі такога развіцця падзей і, в прынцыпе, не вельмі гатовыя. Таму што, зноў жа, я вот магу сказаць са свайго персанальнага бачання, мне асабіста здаецца, што пакуль, зноў жа, ніякіх далёкіх планаў яны не будуюць і прымаюць рашэнне аб тым, што рабіць, хутчэй інтуітыўна, я б сказаў. Вельмі важным насамрэч будзе, канешне, паездка Александра Лукашэнкі в Расію, якая мусіць адбыцца 10 верасня. Вось там, так бы мовіць, гэта шмат хто называе паездкай за ярлыком, і мне здаецца, там мы ўбачым, што будзе адбывацца далей вось беларуска-расійскіх стасунках, таму што мне здаецца, пакуль не бачна той рэакцыі, на якую спадзявалася кіраўніцтва Беларусі ад Расіі, вось мы яе не заўважаем. Таму што так, ёсць дэкларатыўная падтрымка, ёсць засланыя супрацоўнікі Russia Today на беларускае тэлебачанне дзяржаўнае. Аднак, мне здаецца, гэта явна не тое, на што разлічваў Александр Лукашенко і тое, чаго б ён хацеў. Вось. Ведаеце, бо все-таки
зноў жа вот стасункі ў той жа момант з захадам мы бачым, што цяпер горш няма куды. І на захадзе якраз такі мне таксама вот асабіста у мяне шмат хто пытаўся з маіх заходніх калег аб тым, як можна бачыць стаўленне захада і як цяпер выглядае пазіцыя еўразвяза вось па тым, што адбываецца. І мне здаецца, там просто патрэбна два такіх блокі выдзеліць, таму што бліжэйшыя суседзі Беларусі, такія як Польшча, Літва, Латвія і нават Украіна, вельмі моцна зацікаўленыя в тым, што тут адбываецца, і такое ўражанне, што яны там в авангардзе спрасоўвання беларускага парадку дня ва ўсіх еўрапейскіх структурах. У той жа момант, як Германія, Францыя, вось іншыя краіны, мне здаецца, яны не настолькі заангажаваны в то, што адбываецца тут. Ну, в любым выпадку мы будзем глядзець, назіраць за гэтай рэакцыяй, але вось важная рэч тут ведаеце в чым? Што на маё меркаванне вось нават гэтае такое стаўленне яно просто дае магчымасць беларускаму грамадству расці. Таму што ведаеце, беларускае любое грамадства, яно ведаеце таксама як дзіцёнак, і яно развіваецца з часам. Спачатку яму цікавы толькі простыя рэчы, пасля больш складаныя, пасля яшчэ больш складаныя. Дык вось калі цяпер мы бачым тое, што беларусы самі кажуць, што мы самі мусім все зрабіць, і мы спадзяемся, канешне, на падтрымку і на салідарнасць, аднак менавіта мы мусім зрабіць все самі, мы мусім самі выйсці з гэтага палітычнага крызісу. Вось гэта якраз такі этап сталення, і гэта тое, што робіць, што прымушае людзей расці, тое, што паказвае, што людзі все-таки робяцца дарослымі менавіта в палітычным плане. І якраз такі вот пра раёны мы ўзгадвалі, і то, што нават у мяне на раёне звычайныя хлопцы, якія сидзелі б раней под пад'ездам просто з півам в спортштанах і слухалі расійскую папсу з мабільнага тэлефона, то цяпер яны абмяркоўваюць палітычныя пытанні, а слухаюць яны кампазіцыі Сергея Михалка, гурта Брутта, Віктара Цоя і гэтак далей. Гэта рэальна бачна. То, што вчора, калі я просто ішоў дадому, по раёну разносілася «Жыве Беларусь». Ведаеце? А пасля захожу я в інтэрнэт і бачу то, што, аказваецца, у мяне нават на раёне даволі вялікі марш адбываўся. Вось гэта якраз такі той самы этап сталення, калі людзям робіцца цікавы не толькі простыя рэчы, там, як звычайная простая эканоміка ці курс даляра, а калі людзям таксама становіцца цікава і рэчы палітычныя, рэчы больш складаныя, якія патрабуюць большага аналіза. І, дарэчы, паглядзіце, гэта бачна і таксама в паведамленнях сродкаў масавай інфармацыі. Становяцца больш папулярнымі рэчы аналітычныя, рэчы, якія даюць разуменне сітуацыі. А гэта якраз такі адказ на попыт. Людзі хочуць зразумець, што адбываецца. Вось. Зараз я падсумую то, што вот пакуль мы бачым людзі все-таки сыходзяць в цэнтр, гэтая прагулка, яна трошкі разыходзіцца. Я думаю, то, што можа быць яшчэ на працягу нейкага часу мы пасля будзем уключацца, распавядаць, што тут адбываецца, але вы галоўна не пераключайцеся. Зараз мае калегі в студыі вам распавядуць, што адбываецца ў іншых кропках горада. Там, напэўна, таксама шмат цікавага. Ну і аналітыка таксама там будзе, не балконная, але, напэўна, яшчэ і лепей. Так што працягвайце глядзець Белсат. Гэта быў Зміцер Міцкевіч. Добрага ўжо, напэўна, вам вечару. Дзякуй вялікі. Гэта быў Зміцер Міцкевіч, наш карэспандэнт з Менску, які вядзе адтуль наўпроставую трансляцыю. Ну і хацелася пагучыць лічбу затрыманых, якую ўжо канстатаваў праваабарончы цэнтр «Вясна». Гэта 78 асобаў толькі ў сталіцы. Будзем назіраць, як далей будзем спадзявацца, што гэтая лічба не будзе расці, абсалютна затрымаецца на тым, што ўжо ёсць. Вы дасылаеце нам смс-ы вось на гэты нумар, які стаіць у нас тут на стале. Дарэчы, хачу сказаць, што па гэтым нумары з намі звязацца можна таксама праз Вайбер. І вось адна з апошніх смс-ках. Сёння на мітынгу ў горадні затрымалі майго сына. Ён знаходзіцца ў ленінскім русе. Куды мне звярнуцца за дапамогай? Звяртайцеся да праваабарончага цэнтру «Вясны». Я думаю, што контактныя нумары вы можете знайсці ў іх на старонцы. Званіце, калі ласка, паведамляйце ягоныя дадзеныя. Я думаю, што вам акажуць усю патрэбную дапамогу. А мы тым часам пераносімся ў Берасце, дзе сёння таксама былі затрыманні і была вялікая шматтысячная акцыя. На месцы працаваў наш карэспандэнт і знаходзіцца надалей там Алесь Ляўчук. Алесь, добрый вечар. Добрый день.
Калі ласка, табе слова, распавядзі, што ты бачыў на сённяшняй акцыі ў Берасці і падрабязнасці вось гэтых затрыманняў. Ну, сегодня снова была перекрыта центральная площадь города Береста-Ленина. Люди начали сбираться на пешеходной улице Советская, когда помника тысячегодия. Там один человек принес колонку, включил разные песни, муры и так далее. З'явилась великая растяжка самозванец «Уходи». И когда колонна рушила, прошла помали всю улицу Советскую и выходила на проспект Машерова, аднекуль выбегла вельмі шмат силовиков, без опознавальных знаков, не зразумела было, кто гэта, милиция або АМАП, и они отсекли голову колонны. Было шмат затрыманняў от 20 до 30 человек. До нас подходил один человек, и он бот згубил, але змог збегчы адтуль. И была перекрыта улица Советская, как люди не могли выйти, але людей было так шмат, что захопил этих 20-30 человек, силовики отступили. Алесь, колькі затрыманых ёсць нейкія звесткі? Можа, мясцовыя праваабаронцы налічылі ўжо ці маюць нейкую статыстыку? Ну, сведкі гэтага здарэння кажуць, что затрыманых каля 20-30 человек, 20-30 человек, значит, и вядома, что зараз яны знаходзяцца ў Ленінскім раўсе города Берасця. Алеся, як пры гэтым паводзілі сябе сілавікі, як можна ахарактарызаваць іх дзеянні? Ці гэта былі брутальныя затрыманні, ці ўсё ж намагаліся фармальна выглядаць больш так лаяльнымі, калі казаць? Яны сябе паводзілі вельмі жорстка. Асаблівая увага іх была да людзей, у якіх была сімволіка. Яны хапалі жорстка, кідалі іх у аўтазакі. Ну, гэта нават чымсьці нагадывала сітуацыю, якая ў горадзе была 10-11, когда сілавікі са шчытамі выходзілі на мірную дэманстрацыю. Ці гэта былі мужчыны толькі? Вось тая практыка, якая распаўсюджаная апошнім часам у Беларусі, затрымлівалі таксама і жанчын? Ну, вот некалькі людзей, сярод іх жанчыны вялі колонну, неслі расцяжку, і вось пасля того, што адбылося гэта здарэнне, мы гэтых жанчын ужо не бачылі. Раней мы ведаем, што кіраўнік гарвыканкаму берасцейскага Рагачук пайшоў і дамовіўся, каб вызвалілі ўсіх затрыманых. Гэта было якраз пасля вось жорсткіх затрыманняў 10-11. Ці зараз будуць нейкія адбывацца, не ведаю, спробы паразмаўляць з гарадскімі ўладамі, каб яны паўплывалі на міліцыю, на людзей у форме, каб выпусцілі людзей? Ну, тут спрэчная сітуацыя, што кіраўнік гарвыканкаму Рагачука чымсьці замаўляўся. Напрыклад, ён паабяцаў на мітынгу, які быў шматтысячны, што адпусцяць і ўчу лідера гурта «Дай дарогу» Юрія Стыльска. Яго сапраўды выпусцілі, а праз 2 дні ён быў затрыманы. То бок, я так разумею, што жыхары горада ўжо не зусім давяраюць мясцовым уладам, так, у тым, што тычыцца вызваленняў людзей? Жыхары горада зусім не давяраюць мясцовым уладам. Дзякуй вялікі, Алесь, за тое, што распавёў нам пра Берасце. Вось, як бачым, хіба што была аддадзеная каманда ў адрозненні ад папярэдніх такіх мірных маршаў. Сёння адбываюцца затрыманні масавыя, шматлікія і брутальныя. Таксама давайце паслухаем з вамі, пра што кажуць удзельнікі вось гэтага берасцейскага сённяшняга маршу, чаму яны выходзяць на вуліцы, чаго яны патрабуюць. Моя главная ценность и людей, которых я здесь вижу каждый раз, это свобода. Поэтому мы будем выходить до тех пор, пока наша страна не войдет в новую эпоху, не станет свободной, процветающей, счастливой. За это я и хожу. Я живу как раз на Советской, где были эти события 9-10 числа. Я видела, как таскали людей, набрасывались на одного человека 6-5 вооруженных амбалов в черной форме. Я звонила 10-го 2 раза в милицию, требовала, чтобы
они приехали немедленно и фашистов этих убрали, бандитов. Милиция мне сказала, милиция работает, они там. И продолжались вот эти захваты людей. Сейчас я вижу, что очень много людей стали присоединяться вот к этому маршу мира. Я это вижу, что у многих людей просыпается вот это желание участвовать в каких-то таких мирных акциях. Это изменилось, да. Но то, что жестокости были эти, агрессия со стороны властей, это осталось. Люди хочуть свободи, хочуть, щоб їх почули. Щоб ніхто їх не карав за свободу слова. Ну, вось гэтак гаспадарства выглядалі пратэсты ў Берасці, а ў Менску, па апошняй інфармацыі, да пратэстоўцаў далучылася Марыя Калеснікава. Таксама рух «Голас» сёння абвясціў, што будзе налічваць больш дакладную колькасць удзельнікаў. Яны стварылі такі чат-бот, дзе праз Viber і WhatsApp можна было даслаць паведамленні. Такім чынам лічылася колькасць удзельнікаў, іх больш за 119 тысяч, прыкладна. Вось такую лічбу агучыла платформа. Ну што ж, гэта паказвае толькі тое, што колькасць людзей не змяншаецца на пратэстах. Ну, выходзіць, нягледзячы, сёння, канешне, не самае лепшае надвор'е, таму цяжка меркаваць пра колькасць людзей, якая выйшла пры добрых умовах. Ведаеш, пратэстоўцы нават хадзілі і выкриквалі такія лозунгі, што вось мы ідзем па лужам, Саша нам не нужен. То бок абсалютна надвор'е не ўплывае на тое, што народная творчасць становіцца ўсё больш і больш крэатыўнай. Застаемся на берасцейскай зямлі. На сувязі з намі Пінск. Віктор Ярашук адтуль. Добрый дзень, і калі ласка перадаем слова пра тое, што сёння адбывалася ў гэтым сталіцы Полесья, скажем так. Добрый день. Только что с центральной улицы пешеходной Пинску разошлись люди. Вельми моцный дождь ідзе. Але ж пошел спочатку. Люди почали збиратися о 14 године. На самом подходе до улицы была затримана сябра инициативной группы по перемовах с уладами Вероника Иванова. Ее свезли в городский отдел внутренних справ. Люди собрались. Спочатку все было тихо и спокойно. Люди просто сидели, ходили по улице. Было много милициянтов, как в форме, так и в цивильном. И здавалось бы, все просто. Потом милицианты бачили одну из девчин, что она достала червоно-белый стяг. Подошли, хотели ее забрать. И тут все люди знялись, не дали милицианты этого зробить, и почали выкрикивать лозунги. «Живе Беларусь, Лукашенко», «Автозак» и іншее. Милицианты почали снимать людей на видеокамеру, и люди почали спевать, что «я завсёды беру с собой видеокамеру». Попереживали милицианты, что разыходитесь, это не санкционовано. Люди только хлопали в долони и выкрикивали лозунги, знову таки «Живе Беларусь» и іншее. Потом дождь маслица стал вельми моцный. Милицианты поховались, люди так само разошлись. Але ж еще не около 2 годин никто с улицы не разыходился. Потом все разом спели песню «Воины из святла» и разошлись. Больше на моих очах хапуна не было. Вот такая справа у Пінську. Вельмі добра, што не было такіх таксама брутальных нейкіх акцый, так як у іншых гарадах. Але таксама выглядае, што міліцыя рэагавала на сімволіку гэтым разам. Ну, відавочна, што нейкі загад атрымалі на тое, каб ўсё ж такі сімволіку на такіх акцыях людзі не маглі выносіць. Дзякую вялікі, Віктор. Падзякуем Віктору Ярашуку, нашаму карэспандэнту ў Пінску. Так, і працягваем наше выданне. У Віцебск. Калі ласка, давай, Юля. Ёсць меркаванне удзельнікаў акцыі. Честные выборы, свободу политзаключенным. Ну, в общем-то, и все. Вы проститутка? Наверное. И наркоман, наверное, и разведка, и... Мы за свободную страну. Страну там, где я смогу не переживать за своих родных, близких. Там, где я смогу спокойно ждать свою маму с работы. Поэтому сегодня марш свободы.
затрымания были, мы становились в цепь, пытались журналистов забрать. Это ужасно, на самом деле. Вы несете правду, вы молодцы, спасибо вам большое. Меня возмущает судьба моего коллеги минского уролога, которого 2 сентября задержали, а в последующем его перевели на Крестина с ЗЧМТ, ушибом почки. Я не понимаю, как можно так относиться к врачам, к учителям. Складывается впечатление, как будто этой стране не нужен никто, кроме силовиков. Мы голосовали, и все знают правдивое голосование, сколько там реально было голосов за него. Это меньшинство. И поэтому мы просто хотим, чтобы честные выборы восторжествовали, и чтобы народ мог жить спокойно, зная, что все по-честному происходит в стране. Нужно давать молодежи реализовывать себя. Нам нужны экономические реформы, потому что все говорят, что протестующие мы не знаем, чего. Застаемся ў Віцебску. Вось так у нас меркаванні толькі што былі акурат з гэтага паўночнага горада. І у нас на сувязі наш калега Віталь Скрыль. Калі ласка, перадаем слова, як сёння праходзіла акцыя ў Віцебску. Вітаю господарство. Сегодня Витебск массово, это, это человек 600-700, может быть, крыху больше. Спочатку народ собрался в центре города и пробовал ходить по центральной площади, это площадь Перемоги и площадь Свободы. Але милиция стала оттискать и просто литерально перекрывать проезды, проходы. И народ блоковали, люди ходили с мейками, гуляли за мапом, старались прерывать где-то заслоны. Ну, в вынику зараз мы уже в спальном районе на полдне Витебску. И народ протягивая идти, хоть и были затрымания, хоть и такие был локальных опун зонами, перекрывали целые улицы Витебску. Ну, народ пока что протягивает свой маршрут. А як адбываліся затрыманні? Ці былі яны масавымі? Они не массовые, это просто блоковали все улицы локально, подъезжали микроавтобусы и особных людей вытягивали, когось могли отбить люди, когось не отбивали, того забирали автобусы. Але такого как масштабного хапуну еще нема. Ну, это таксама добрыя навіны з Віцебску, тому што не ва ўсіх гарадах сёння так адбываецца. Якія планы далей вось у гэтых удзельнікаў мірных пратэстаў? Яны разыходзяцца, я так разумею, па спальных раёнах. Штосьці будзе адбывацца далей? Якая традыцыя? Таму што можна ўжо казаць зараз пра традыцыю. Усё ж такі гэта 4-я нядзеля вось такіх пратэставых акцыяў, не ўлічваючы самого дня выбараў. Ну, вот литерально через 10 тому я думал, что народ зашел во дворы на Чкалова и разойдутся по домах. Але нет, народ вышел снова на головные улицы и протягивает скандовать, зараз стоять вздолж дороги и летают машины, которые проезжают по ними. То вот пока что народ не разыходится. Так, людей стало крыху меньше, але еще это не та масса, якую милиция может просто так подъехать и забрать. Мы сегодня на апытанцы вось бачили на апытанні жыхароў Віцебску і удзельнікаў акцыі, што было добрае надвор'е. Як зараз з надвор'ем у Віцебску? Ну, сейчас уже фильм 10-15 тому выглядел на то, что пойдет дождь. И в некоторых районах был дождь. И довольно мощно. Але ось там, где мы теперь, спокойно солнце сховалось, але сухо. Ну і што ж, спадарства, дзякуй вялікі. Гэта быў Віталь Скрыль, наш карэспандэнт з Віцебску. І, уласна, мы маем відэа затрыманняў, якія там сёння адбываліся, вашай увазе. Прячься, Даша, прячься, прячься. Капец человека, господи, как ужасы. Саша, уезжай. Выглядае гэта зусім не без віна, ўсё ж такі і супраціўляюцца пратэстоўцы, а міліцыя цягне сілай і бачна, што прымяняецца ўсё ж такі, ужываецца сіла да людзей, так што не такія ўжо і спакойныя затрыманні.
Так, а лічба затрыманых у Менску літаральна расце на вачах. Ужо 83 асобы па дадзеным праваабарончага цэнтра «Вясна». І сярод затрыманых таксама ёсць сябра каардынацыйнай рады Вольга Паўлава і журналіст радыёрацыя Артём Сізінцаў. Дарэчы, у Магілёве таксама затрымалі корэспандэнта Белапана Леся Асіпцова. Мапаўцы закінулі яго бусік. Журналіст асвятляў марш адзінства. Ад самага пачатку паведамляюць нашыя корэспандэнты з Магілёву. І можна назіраць таксама такую тэндэнцыю, што прынамсі сябраў прэзідыума каардынацыйнай рады ўлады спрабуюць або выціснуць з краіны, або пасадзіць у турму. Літаральна учора стала вядома пра Вольгу Кавалькову, якую забралі з СІЗА на вуліцы, на завулку Акрэсціна ў Менску, так, і вывезлі за мяжою, як паведаміла пазней Вольга, што гэта была такая умова, або яна будзе ў турме надоўга застанецца, або яна мусіць выехаць. Выехаць з краіны, так, дакладна, і вывозілі таксама, як нейкімі бандзіцкімі ці метадамі нейкай мафіі. Гэта капюшон на галаву, маску, каб яна нічога не бачыла, і трэба было пакласціся на заднім сядзенні, і вывезлі на мяжу, выкінулі там фактычна. Нават паведамляла, што не ведала, у якім кірунку, на які прапускны пункт. Так, і куды дакладна яе вязуць. Што самае дзіўнае, ёсць усяго 7 сябраў прэзідыума каардынацыйнай рады, і ў гэты момант, па сутнасці, на свабодзе застаюцца толькі 2. Максім Знак, і ў Беларусі, на свабодзе Беларусі, Максім Знак і Марыя Калеснікава. Таксама застаецца Святлана Алексеевич, але яна са стану здароўя не ўдзельнічае ў паседжаннях. Ну, і Павел Латушка варта адзначыць, што ён пакуль знаходзіцца за мяжой. Ён выязджаў дабравольна, каб наведаць эканамічны форум і сустрэцца з замежнымі палітыкамі, але, як ведаем, Лукашенко яму прыгразіў адказнасцю за захоп улады, яшчэ невядома. Так, ён збіраўся вярнуцца, але невядома як. Александр Лукашенко звычайна помсціць былым чыноўнікам, якія перайшлі на іншы бок, ці змянілі сваё нейкім чынам меркаванне. Звычайны лёс гэтых людзей, ну, не пазайздросціш лёсу гэтых людзей. А ў нас, дарэчы, вось узгадывалі Магілёву, затрыманне журналіста, дазваніліся да нашай магілёўскай калегі Аліны Скрабуновай. Аліна, добрый дзень. Распавядзі, калі ласка, падрабязней пра акцыю ў вашым горадзе. Так, прывітанне. Меня чутно, я разумею уже правильно? Так. У нас у Магілёве сёння адбылося з моманту пачатку маршу адзінства уже вельмі шмат падзей. Насамрэч былі затрыманні, як ты правильно ўжо адзначыў, Алеся Асіпцоў са Свабоды, гэта корэспандэнт Белапану. Ён быў затрыманы людзьмі ў цывільным. 2 бусы яны ездзяць за маршам з людзьмі, і вот яго выхапілі. Пакуль што нікога больше журналістаў не затрымлівалі. Ну, як усё было? Першапачаткова людзі сабраліся на плошчы, дзе сёння праходзіць дзяржаўнае афіцыйнае мерапрыемства, кірмаш. І калі міліцыя папрасіла людзей сысці, ім патлумачылі, а чаму мы будзем сыходзіць? Тут жа дазволенае мерапрыемства, зладжанае самой дзяржавы знаходзіцца. Ну, конечно, людзі яны сабраліся дзеля таго, каб выказаць сваю незгоду з вынікамі выбараў і з апошнімі падзеямі, брутальнымі пабоямі, затрыманнямі ў Беларусі, і ў тым, што ўлада ніяк не рэагуе на гэтыя мірныя пратэсты. Ну, ці рэагуе, але гэта не той дыалог, якога хацелася бы людзям. І вось на гэтай плошчы ля атрыума людзі прабылі вельмі доўгі час, там збіралася таксама, все пачалося з дзесяткаў, разраслося да сотняў удзельнікаў пратэсту. І пасля, калі яны рушылі па горадзе, да іх проста долучаліся мінакі, я не ведаю, адмыслова яны да них долучаліся ці не, але зараз па гораду, па цэнтральных вуліцах ходзяць уже тысячы, некалькі тысяч. Гэта якраз тое, што было на мінулых выходных. Бок пратэсту ў Магілёве не згасае, наадварот, бачна, што ён нібыта набірае абароты. Аліна, з'явілася таксама інфармацыя, што нібыта пратэстоўцам удалося прагнаць міліцыянтаў. Ці сапраўды гэта так? Або не міліцыянтаў, а ціхароў? Ці ведаеш ты штосьці пра гэтую сітуацыю? Так, гэта было месца гэтай гісторыі. Якраз на пачатку, калі людзі яшчэ толькі сабраліся, іх здымаў чалавек у цывільным. Хто ён такі?
Ну, паколькі ён быў з ручной гэтай камеры Panasonic, так, у кепцы, у маскі на твары, то усе зразумелі, што гэта проста чалавек у цывільным, які іх здымаюць для таго, каб пасля, напэўна, вызваць у раунд і прад'явіць прэтэнзію за ўдзел у мірным мітынгу. Карацей, я не ведаю, што стало той апошняй кроплей у народа, але ў адзін момант яны проста все акружылі гэтага супрацоўніка ў цывільным. Як з яго упала маска, ну, я не бачыла, але яго акружылі і пачалі крычаць сорам, ганьба. Карацей, просто все вакол яго, все згруппироваліся, столпіліся, акружылі, і супрацоўнікі міліцыі ўжо ў форме мусілі выводзіць яго з гэтага натоўпу. Яго вывелі з натоўпу, пасадзілі ў бус за мапам, і гэты бус трошки ад'ехаў. Ну вот зараз я гляджу, што гэты ж самы супрацоўнік у цывільным ужо зноўку стаіць на другім баку дарогі ад пратэстоўцаў і працягвае іх здымаць на камеру. Ну, ён супрацоўнік УВД, наколькі я ведаю, ён быў таксама і на мінулай акцыі. Вось, дакладна, чым ён займаецца, зараз не скажу. Ну, вот зараз адбыўся адзін з цікавых момантаў. Люди дайшлі до плошчы Славы, а у нас две самыя галоўныя, самыя вялікія плошчы ў горадзе, гэта плошча Славы і плошча Леніна. Яны абчэпленыя мапам, і туды нікому ўвайсці нельга. І вот яны дайшлі до гэтага ачаплення і пачалі мапу скандзіраваць таксама ганьба, ну і астатняе. Но пры гэтым ніякіх затрыманняў не было. Людзі колькі хацелі, столькі прастаялі. Сёння мы назіраем у Магілёве зноўку вялізныя бел-чырвона-белыя сцягі, паколькі пасля кожнага такога мітынгу звычайна затрымліваюць людзей, уладальнікаў гэтых сцягоў, каб канфіскаваць сцяг. Іх уже вельмі шмат у Магілёве канфіскавалі, але ўсё роўна бачым, што людзі прыносяць, разгортваюць гэтыя сцягі, іх звычайна нясе некалькі дзесяткаў чалавек. І пасля, калі ёсць такая магчымасць расцягнуць, напрыклад, на прыступках, як гэта сёння было на прыступках кінотэатру «Кастрычнік», расцягнулі вялізны бело-чырвона-белы сцяг, і все там фатаграфаваліся, просто гэта стала такой святочнай фотозонай. Аліна, вось мы бачылі толькі што на... не спыняецца. Мы бачылі толькі што на кадрах, як аднаму з вось гэтых людзей сарвалі маску, так, і хацеў запытацца яшчэ, ці ты ведаеш штосьці пра лёс Алеся Асіпцова, журналіста Белапану, затрыманага ў Магілёве? Ну, на жаль, я, власна, не бачыла, як яго затрымлівалі, таму што калона, яна вельмі вялізная, яна расцягнутая, калі галава ідзе там у адным месцы, то хвост можа быць за некалькі кварталаў ад яе. Але тыя, хто ішоў побач з ім, падышлі да мяне і адразу расказалі, што тут небяспечна хадзіць, ну, скажем так, асобна ад натоўпу, лепей, ну, параілі так, лепей схавацца за іх, таму што журналістаў пачалі выцягваць. Вось яны мне распавялі, што Алеся Асіпцова затрымалі каля паміж будынкам пошты і гарвыканкаму. Яго забралі людзі ў цывільным у гэты бус, які ездзіць за пратэстоўцамі. Ну, спадзяёмся, што яго выпусцяць праз 3 гадзіны. І вось апошняя інфармацыя, таксама у нас у тэлеграм-канале Магілёве АМАП блакуе ўваходы на плошчу Славы. Так, якраз ты бачыш гэта, ці гэта знаходзіцца неяк у іншым месцы? Так, менавіта тое, вот адкуль толькі што развернуліся пратэстоўцы. Яны дайшлі да плошчы Славы, тут стаіць шмат мапу, тут знаходзяцца аўтазакі, розныя аўтобусы з сілавікамі. Вот, вельмі доўгі час людзі стаялі са сцягамі, крычалі ім, так, ну, побач, адзін на аднаго глядзелі, это просто паміж на розных баках дарогі стаялі. Ось, тое самае зараз адбываецца і на плошчы Леніна, яна таксама адчэплена, падыходы праз яе ажыццяўляюцца праз падземныя пераходы, і вось падысці нікому туды нельга проста. Яны дзейнічаюць па сцэнару мінулай нядзелі. Я ведаю, што асноўнае затрыманне ў мінулую нядзелю адбыліся якраз пасля таго, як акцыя скончылася, людзі пачалі разыходзіцца. Ну, вось таму трэба быць асцярожным зараз. Ну і
спадзяюсь, што не будуць брутальных, не будзе брутальных затрыманняў, увогуле іх не будзе, конечно. Аліна, дзякуй вялікі, дакладна і да цябе. Гэта будзь асцярожная, беражы сябе. І дзякуй яшчэ раз за інфармацыю з Магілёву. Мы, дарэчы, распавядалі сёння пра Барановича і вось атрымалі СМС-паведамленне ад аднаго з нашых гледачоў. На сённяшняй пратэставай акцыі ў Барановичах адбыліся брутальныя затрыманні, мы іх вам паказвалі. Людзей ціснулі на цэнтральнай вуліцы сілавікі, сярод пратэстоўцаў былі заўважаныя правакатары. Адзін з іх прыснуў перцовым газам у вочы сталаму мужчыне і ўцёк пасля гэтага. Ну, у Магілёве, калі вяртацца да яго, ўжо можна заўважаць, што якую нядзелю запар улады выкарыстоўваюць вось тую самую спробу заняць плошчу нейкімі народнымі гуляннямі ці забаўляльнымі мерапрыемствамі, атракцыёнамі, якія там усталёўваюць. Яшчэ раз, як усё было ў Магілёве у кароткім відэа. Лукашенко в автозак! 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 Ну што ж, гэта быў Магілёў, а мы вяртаемся ў іншыя гарады. Напрыклад, у Гомлі пратэстоўцы падашлі да стадыёну, і там футбольны клуб «Крумкачы» гуляў з Гомлем, і не ведаем, як далей будзе развівацца гэтая падзея. Дарэчы, з Крумкачамі памятаем, што двух футбалістаў гэтага клуба затрымалі ў Менску, збілі, абодва яны правялі ноч у ізалятары. Аднаго з іх прыйшлося вывозіць нават хуткай дапамогай, таму што ў яго былі пашкоджаныя пазванкі ў хребеце. Так, і самае дзіўнае, што ўлады абвінавачвалі гэтых футбалістаў у гвалце ў дачыненні да міліцыянтаў. Да міліцэйскага бусіка, да аўтамабіля міліцэйскага, але з'явілася пазней. Там адбылася такая правакацыя, і на тым відэо відавочна бачна, што журналісты, што, прабачце, футбалісты стаялі проста далёка ў браме і не бралі ўдзелу ў гэтых сутычках. Так, стаяць вельмі далёка ад гэтых пратэстаў. Дарэчы, яшчэ адна навіна, якая мяне сёння вельмі моцна ўразіла. Беларусь даслала дадзеныя па смяротнасці ў Арганізацыю Аб'яднаных Нацыяў. Я думаю, што важна пра гэта сказаць. Это тыя дадзеныя, якія ўтойваюць ад беларусаў, таму што шпіталі ад пачатку красавіка не публікуюць ніякай інфармацыі па смяротнасці. Дык вось смяротнасць за красавік-чэрвень, то бок за 4 месяцы, перавысіла сярэднюю за апошнія 5 гадоў прыкладна на 5500 чалавек. Гэта гістарычны рэкорд за ўсе часы, што Беларусь дасылае дадзеныя ў Арганізацыю Аб'яднаных Нацыяў. І, магчыма, гэта і вось ёсць тая лічба людзей, якія памёрлі ад COVID-19 у нашай краіне, пра якую ўлады не прызнаюцца, а прызнаюцца яны толькі ў 398 смерцях. А розніца складае 5500 асобаў. Так, у нечым сітуацыя з каранавірусам і сталася такой падставай для народнага абурэння, у тым ліку, каб і прымаць актыўны ўдзел у выбарах сёлета. Так, чарговая хлусня проста ад уладаў вымусіла і ад сродкаў масавай інфармацыі дзяржаўных вымусіла людзей і выходзіць на вуліцы, і ў тым ліку, магчыма, змяніць сваё меркаванне адносна таго, за каго яны хочуць аддаць голас на гэтых выбарах. А мы маем яшчэ адзін кароткі матэрыял з Менску. Вашай увазе зараз. Как бы попутешествуют по городу свободные люди, никому не мешаем, правильно? Поэтому только милиция мешает, что-то требует повинны. Я пытаю милицию, а почему человек, который призывает убить 7000 человек по телебачу, они не арестовывают его? Хочется свободы, понимаете? Когда знакомых избивают просто на улице за то, что они едут домой в свободное время, не участвуя в акциях, и хочу, чтобы мой ребенок жил в свободной стране. Пришли, потому что хотим, чтобы в нашей стране все было хорошо, чтобы люди жили по законам, чтобы было развитие, чтобы
не было вот такой ситуации, как сейчас, когда... Я хочу, чтобы мы жили в свободной, счастливой стране, вот, где действительно соблюдаются права человека. У нас украли голоса, у нас избивают и хватают людей среди бела дня. Непонятные люди без опознавательных знаков и не представляются даже, кто они. То есть людей похищают, мы ищем их и даже не знаем, где они находятся. Несколько суток. Поэтому я здесь. У меня есть дети, я волнуюсь о них. Если власть начнет отвечать на требования народа и увидит, что действительно большинство, тем более верхушка, как бы элита начинает расшатываться и, конечно, могут заменить. И все будут переходить на сторону народа. Так должно быть. Я хочу, чтобы мои дети спокойно ходили по городу. То есть, когда они идут с работы, чтобы их не хватали и не садили в автозаки. Я вне политики. Мне абсолютно кто у власти, но должен руководить нами честный, достойный человек. У людей в итоге все получится, потому что все новые и новые слои населения вовлекаются в протесты, поэтому в любом случае власти ничего не остается, кроме как услышать наш голос. Пішыце нам смс, і вось толькі што прыйшоў літаральна некалькі секундаў таму з Нью-Йорка, са Злучаных Штатаў Амерыкі. Мы з вамі і наш коцік таксама вас глядзіць. Разам мы пераможам. Дзякуй вялікі, што глядзіце нас нават так здалёка. Тым часам бачу навіны, з горадні надыходзяць трывожныя, адбываюцца брутальныя затрыманні, нават сутычкі пішуць з АМАПам. Я думаю, што неўзабаве у нас атрымаецца злучыцца з гораднем, так, і мы даведаемся з першых крыніц даведаемся, як гэта адбываецца. Ёсць таксама і жорсткае відэа разгона ў горадні. Давайте паспрабуем, дарэчы, магчыма, ўжо маем сувязь з Алесем Денісавым. Алесь, ці чуеш нас? Прывітанне. Прывітанне. Распавядзі, так, як адбывалася акцыя ў тваім горадзе? Ну, насамрэч, я ўжо як бы зараз не на месцы, скажем так, я ў хаце. І мне цяжка сказаць, што зараз адбываецца. Ну, вядома, што у 6, скажем так, кропках сёння збіраліся людзі, і збольшага, скажем так, АМАП перакрыў доступ людей до центра, наприклад, на Дзяржынскага, наприклад, на Старым мосту і так далей. Ось, і большасць людей все ж таки не потрапила. Казаць пра колькасць вельмі складана, тому что по всей Гародні, скажем так, было шмат людей, там, і полічыць гэта все просто немагчыма. І наколькі я ведаю, што было некалькі кропкавых затрыманняў, але ў цэлым як бы сілавікі ведуць сябе, ну, скажем так, без агрэсіі. Ну, вось без агрэсіі, але апошняя навіна з нашага тэлеграм-каналу. Белсад у горадні падчас разгону маршу еднасці АМАП ужыў газ супраць пратэстоўцаў. Вы можаце, шаноўныя гледачы, таксама зазірнуць у тэлеграм-канал Белсад і там пабачыць гэтае відэа. Ну, акурат цяпер на вашых экранах разгоны, якія адбываліся ў горадні. Так, мы бачым, калі параўноўваць вось акцыі да папярэдніх акцый у горадні, якія праходзілі, як бы ты ахарактарызаваў? Ёсць нейкая розніца, так жа яны працякалі, ці ўсё ж такі нешта змянілася, тым больш, што мы памятаем, змяніўся кіраўнік аблвыканкаму Гарадзенскага, і Александр Лукашенко даваў яму кароткі час, каб навесці парадкі ў Гарадзенскай вобласці. Ой, мне складана казаць за Караніка, што ён там себе намысліў, я не ведаю. Ну, я вам скажу так, што зараз як бы, ну, міліцыя, ну, розніца паміж іншымі акцыямі, гэта тое, што міліцыя не дае магчымасць пратэстоўцам аб'яднацца. Вось у чым розніца. Таму што вось у гэтую нядзелю як бы так атрымалася, што кропкава яны, скажем так, затрымлівалі калоны, которые шли з розных мікрараёнаў, раёнаў горадні, і у гэтым розніца то, што яны разбіваюць пратэстоўцаў, не даюць ім аб'яднацца, не даюць ім дайсці до нейкай кропкі, дзе яны маглі бы, скажем так, ну, прыйсці, скажем так,
до некага цэнтра, да нейкай плошчы там і гэтак далей. Ну і на жаль, як бы у іх гэта атрымоўваецца. Алесь, дзякуй вялікі за тое, што распавёў нам пра падзеі ў сённяшняй горадні. Дарэчы, у Менску, калі перанесціся на секундачку ў сталіцы, бачна, што вось на фотаздымках, што натоўп падышоў да свайго традыцыйнага месца пад рэзідэнцыю Александра Лукашэнкі. Сёння там больш рэдкая ланцужок людзей у форме, якія стаяць, блакуюць толькі некалькі машынаў, але бачна, заўважна, што людзей, якія падышлі пад гэтую рэзідэнцыю, не паменела. То бок вось так шчыльненька яны сталі, і ў адзін радок стаяць людзі у поўнай экіпіроўцы, якія аддзяляюць пратэстоўцаў ад рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі. Ну і, дарэчы, пакуль людзі на пратэстах, то з'явілася інфармацыя, што пажарная машына з кранам ездзіць у гэты час па горадзе і здымае чырвона-белыя сцягі з дамоў, якія жыхары так абаранялі ўвесь час і заміналі працэсу іх здымання. Цікавы інцыдэнт таксама адбыўся ў Менску, таму што камунальнікі, якія знялі чырвона-белы сцяг з аднаго з будынкаў, калі апусцілася вось гэтая люлька з імі, яны трымалі гэты сцяг у руках, там стаялі прадстаўнікі органаў і мясцовыя жыхары і камунальнікі аддалі сцяг жыхарам, а не міліцыянтам. Даволі цікавы момант, таму што нестандартна. Так, а ў Берасці мы не паспелі, канешне, наш карэспандэнт Алесь Ляўчук распавесці, але на месцы гібелі Геннадзя Шутава, які быў застрэлены выстрэлам у галаву, адбылася сёння хвіліна маўчання. І вось людзі, сабраныя каля гэтага дому, насупраць адміністрацыі гораду, яны ушанавалі ягоную памяць. Дарэчы, з'явілася інфармацыя, што затрымліваюць не толькі дарослых, не толькі пераважна мужчынаў, як было раней. Вось у Менску затрымалі фотографа Вікторыю Харытонаву з 2 дзецьмі, з Мартай і Янам. Тое, што адбываецца з журналістаў, тое, што адбываецца з журналістамі, гэта, канешне, увогуле беспрэцэдэнтна зараз, таму што тое, як абышліся вось 6 нашымі калегамі з розных выданняў, у тым ліку Студбая ці Камсамольскай правды, гэта увогуле беспрэцэдэнтна, і іх мала таго, што затрымалі, нягледзячы на тое, што яны мелі усе дакументы на сабе, камізэлькі, нягледзячы на тое, што гэтыя выданні афіцыйна зарэгістраваныя ў Беларусі, іх яшчэ абвінавацілі ва ўдзеле ў гэтым мерапрыемстве. Іх трое. І на 3 сотні арышту асудзілі ўсіх. Дык яшчэ і спрабавалі іх асудзіць нават за каардынацыю і кіраванне гэтымі маршамі, што зусім выбіваецца ўжо з нейкай логікі, абсалютна разумення таго, як яны маглі гэтымі акцыямі кіраваць, калі яны за імі назіралі, яны проста асвятлялі іх, гэта дазволена законам, гэта дазволена любымі увогуле інструкцыямі, якія выдаюцца журналістам. Відавочна адбываецца хваля проста. У сталіцы папярэджвалі журналістаў, каб яны не набліжаліся да пратэстоўцаў бліжэй за 50 метраў, але не ведаю, як можна працаваць на адлегласці 50 метраў, калі табе патрэбна паразмаўляць з удзельнікамі пратэсту. Тым больш, што няма ніякіх законаў, якія абмяжоўваюць журналістаў ад удзелу ў акцыі. Яны могуць назіраць знутры, звонку, так, як ім хочацца. Канешне, калі пачынаецца сілавы нейкі там разгон акцый, то ў журналістаў ёсць інструкцыя, каб берагчы сябе ў тым ліку. Але ўсё ж такі, пакуль акцыі мірныя, яны могуць назіраць там, дзе яны хочуць, і сілавікі не ўправе, гэта супраць закона указваць ім, адкуль ім за гэтым глядзець. Дарэчы, падказваюць, што мы маем відэа таксама жорсткіх затрыманняў у горадні. Давайце зараз паглядзім, пасля чаго працягнем эфір. Просто тяну, смотри.
жорсткія затрыманні, бачым, што людзей валакуць проста па асфальце. Я бачу вельмі шмат здымкаў, фотаздымкаў, якія раней не пасля гэтага застаюцца, таму што здзіраецца ўся скура проста да мяса ў людзей. Так Прабачце і за не такія дзіва, што падрабязнасці. нехта ўжыў там перцовы балончык, хаця натуральна, што Гэта проста... Нельга гэтага апраўдваць. Не, ўжыў у Баранавічах ўжыў гэта міліцыянт, ціхар такі ўжыў проста гэты перцовы балончык. Гэта не адзін з пратэстоўцаў. Вяртаючыся да горадні, з намі на сувязі Павел Мажэйка з гэтага каралеўскага гораду. Павел, добры вечар, ці чуеш нас? Калі ласка, распавядзі, што адбывалася сёння ў горадні, вось таму што Алесь сказаў, што ён скончыў крышачку раней працаваць на гэтых акцыях, он не бачыў разгонаў, не бачыў таксама ўжывання газу супраць пратэстоўцаў. Можа, табе ўдасца праліць нейкі свет на вось гэтыя падзеі? Ну, сёння наогул, калі казаць пра журналістаў, было досыць цяжка працаваць, таму што колонны дэманстрантаў збіраліся па нашых падліках дзесьці ў 5 альбо 6 кропках гораду. То бок не было адной такой колонны, якая там собралася па цэнтры, і можна было б сабе уявіць колькасць і скажем, настрой дэманстрантаў. Вось міліцыя у сваю чаргу, ці хутчэй, скажем, сілавікі перакрылі весь доступ у цэнтр горада приблизно на 1,5-2 километры от центральных площадей. Тому люди, коли просочивались в центр города, то просочивались невеличкими группками, але все ж таки приблизно у 2:30, 14:30, 14:40 досить великая группа, коли 2-3 тысяч была на Советской площади, и по наших информациях из разных інших районов города поступово збиралися іншие колонны демонстрантов. По наших подликах 5-7 тысяч, вельмі складана оценить, але приблизно 5-7 тысяч людей активно протестовали сегодня у городе. Приблизно после 16:00 поступила информация, что целая досить великая группа людей из микрорайона Вишневец, где как раз в центр города, им знову же силовики перекрыли дорогу, переградили дорогу на Старый мост, який веде у центр города, і колонна людей, група людей з центра рушила якраз на допомогу этой ось своим поплечникам, сябрам, і уже от филармонии городской рушили у микрорайон Вишневец, ось якраз на подходе на проспекте Янки Купалы, каля універсама Брест. Знову ж силовики переградили дорогу, ужили, наколькі було зрозуміло, ужили слізотечний газ, жорсткий розгон. Ось. Але знову ж гэта характеризує настрой людей, не глядячи на цей брутальний розгон, брутальне затрыманні. Люди розбіглися, і праз некоторий час знову собралися, і знову ж приблизно в такої кількості кілька тисяч чоловік ідуть здалей маршем по вулиці, по проспекті Янки Купали. А колькі чалавек было затрымана, ці ўдалося цябе пабачыць? Вось маем такую інфармацыю, што каля 10, ці на твой погляд больш? Дакладна больш, тому што на пачатку ўжо першых такіх сутычак, супрацьстаяння мірных дэманстрантаў і з гэтых кардонаў міліцэйскіх ужо была інфармацыя пра тое, што не менш за 20 чалавек было затрымана. Таму інфармацыя будзе поступаць, я думаю, што як практыка паказвае гэтага месяца, што да канца колькасці затрыманых мы, напэўна, ніколі не дазнаемся, таму што міліцыя хочуць сваю лічбу, а мы паступова штодня будзем збіраць інфармацыю ад людзей, якія на якіх былі складзены протоколы, альбо якія былі збіты, альбо якія былі у выніку арыштаваныя на суткі. Эта інфармацыя будзе паступаць, і толькі з цягам часу мы дазнаемся, але кажу, што ўжо на самым пачатку было не менш 20 затрыманых. Это тревожная лічба, тому што з розных гарадоў сёння прыходзіць, канечне, інфармацыя, і паўсюдна вельмі шмат затрыманых. Спадзяюся, што як у Магілёве затое не было таксама перашкодаў для працы журналістаў. Увогуле ў горадні пасля выпадку, вось які здарыўся з Русланам Кулевічам, былі нейкія праблемы і перашкоды для журналістаў?
Весь час праца журналістаў под такой пагрозай будуць затрыманыя, не будуць затрыманыя, ці будзе адабраная тэхніка. Вось гэта ўвесь час як бы лунае у нашым асяроддзі, калі рыхтуемся да асвятлення чарговай акцыі. Нават даходзіць да таго, што журналісты вырашаюць, прымаюць рашэнне, ці апранаць вось гэту сінюю блакітную камізэльку, дзе напісана прэса, таму што ці будуць на гэтым разам прэсу арыштоўваць адмыслова, каб не было ніякай інфармацыі, не паступала добрых фотаздымкаў з акцыі, ці не будуць, таму гэта ўвесь час такое нервовое супрацьстаянне, но ёсць. Але я хацеў бы яшчэ дадаць да вашых словаў про то, што трывожныя лічбы затрыманых. Я все ж таки завярнуў на сённяшняй акцыі увагу на іншае, на тое, што людзі становяцца смелейшыя. Настрой зусім не такі, няма адчування паразы. Ёсць адчуванне таго, што людзі сапраўды крок за крокам робяць гэты горад, што тычыцца гародні, робяць гэты горад сваім. Не глядзячы на тое, што ўлада ўвесь час дэманструе і працягвае дэманстраваць, завозіць некую старажытную тэхніку вайсковую, каб паказаць, што яна гатова на ўсё, суроўна. І гэтага не было ніколі за гэтыя 30 гадоў. Але якім чынам горад робіцца сваім, калі ў першыя дні пратэстаў мы памятаем, што горадня сталася ледзь не першым свабодным горадам Беларусі, дзе улады і дазволілі пратэстоўцам выходзіць без папярэджання на плошчу і дэманстрацыі там ладзіць. І нават па тэлеканале дзяржаўным мясцовым паказвалі стрымы гэтых пратэстаў, то ўсяго гэтага больш няма. Вось зусім дыаметральную мы бачым зараз карцінку. Але уявіце сабе, што пасля таго, як тое, пра што вы сказалі, вся сіла і спецслужбаў, і сілавікоў, і ўсяго дзяржаўнага апарату была кінута менавіта на горадню. Узгадайце, куды прыехаў Александр Лукашенко, каб адзін са сваіх першых такіх рэгіянальных выступаў. Гэта была якраз горадня, таму не дзіва, што такія найбольш, можа быць, скажем, рашучыя рэакцыйныя дзеянні уладаў былі якраз у нашым горадзе. І таму я сёння кажу, што ёсць гэта адчуванне таго, што людзі становяцца смелейшымі, да іх вяртаецца вера ў тое, што ўсё магчыма, што яшчэ нічога не страчана, і мы бачым, нават параўноўваючы там з папярэднімі колькасцямі людзей на пратэстах, сёння людзей было больш. Павел, нам піша глядач наш з горадні, яго завуць Сергей, ён піша, што усіх звозяць на вуліцу Гая затрыманых. Я так разумею, у вас там знаходзіцца ізалятар, так? Так, гэта ізалятар часовага ўтрымання, гэта за гэты месяц сапраўды такая сталася ў Двукосе славутая установа, дзе трымаюцца грамадную колькасць людзей і збівалі і гэтак далей. Павел, дзякуй вялікі за тое, што распавёў нам пра падзеі з горадні. Добрага вечару, а мы вяртаемся ў нашу сталіцу. Я прачытаў, што сёння на акцыю туды прыйшлі людзі з гусём. Так, таксама бачыла нейкія паведамленні ў інтэрнэце, што ў калоне прайшоў гусь. Быў чалавек з гусём, можа, мы пазней зможам вам паказаць гэтае відэа. Таксама раю зазіраць на наш тэлеграм-канал Белсату. Вось крэатыў і крэатыўныя акцыі працягваюцца. Я калі за гэтым назіраю, проста дзіву даюся. Так, абсалютна. А, дарэчы, у Гомлі сёння людзі пайшлі да універсаму Гомель, і там вось тыя самыя пенсіянеркі, бабулькі, якія прадаюць тое, што самі вырасцілі, кукурузу, памідоры. Яны таксама далучыліся ў нейкім сэнсе да пратэстоўцаў і выказвалі сваё незадавальненне сітуацыі ў краіне. Пераносімся ў Менск. Юлія, прабач, мусім перарваць. Дзміцер Міцкевіч адтуль ужо зараз надае. Міру працягваецца. Вось гэта такая марш, гэта прагулка, гэта такая вось ўсё не скончваецца і не сканчаецца. І людзі, якія ўжо дайшлі да палацу незалежнасці, вяртаюцца назад. І я адназначна магу сказаць, што людзей дакладна больш, чым было на мінулым тыдні. І калі на мінулым тыдні, тыдзень таму, мы можам сказаць, што было каля там 200-250 тысяч, то калі проста параўнаць, то цяпер адназначна больш за 300. Проста нейкая
некая нереальная колькасць. Мы глядзелі, вот, назіралі за рухам калоны больш за 1,5 гадзіны, вось просто 1,5 гадзіны, больш за 1,5 гадзіны калона ішла просто толькі ў адзін бок. Гэта нешта нерэальнае. Таму я магу сказаць, што такога дакладна мы яшчэ в гісторыі Беларусі не бачылі, і пакуль я, напэўна, яшчэ не сэнсаваў, наколькі гістарычныя моманты я зараз назіраю і маю гонар пра іх вам расказваць, але гэта проста, ну, рэальна ўражвае вельмі моцна, і тое, вось, што адбываецца, як гэта выглядае, гэта абсалютна мірна, пазітыўна, я б нават сказаў весела, нават не гледзячы на тое, в якой сітуацыі мы зараз з вами знаходзімся, гэта рэальна дае такую веру в лепшае, так бы мовіць, сапраўды беларусы неверагодныя. І толькі што вось мне данеслі інфармацыю, што на гэтым мерапрыемстве сёння працуе 76 валанцёрскіх груп, якія раздаюць ваду, якія аказваюць розную дапамогу. І, скажем так, вось гэта яшчэ адзін вельмі важны момант, які варта занатаваць, што менавіта сёлетняя кампанія адзначылася агромнай колькасцю валанцёраў, якія проста гатовыя працаваць на карысць радзіме, аказваць падтрымку і пратэстуючым, і тым, хто пацярпеў ад рэпрэсіяў. Гэта рэальна нешта неверагоднае. Сапраўды, такое, ведаеце, слова, гэта вельмі часта цяпер выкарыстоўваецца, але рэальна, калі паглядзець на тыя рэчы, якія адбываюцца цяпер, то мне здаецца, што яшчэ паўгады таму было вельмі складана прадказаць настолькі вялізную хвалю і руху, і салідарнасці, і ўвогуле вось гэтай падтрымкі, якую мы бачым цяпер. На дадзены момант вось з таго, што мы бачым, гэта людзі ідуць в бок цэнтра цяпер, рухаюцца па праспекце Пераможцаў, частка разыходзіцца па праспекце Машэрава ўжо дадому, да сябе в розныя раёны. Мне здаецца, зараз гэты марш, ён просто так цяпер расцікаецца на некалькі такіх іншых маршаў, якія будуць ісці па ўсім горадзе і, напэўна, дайдуць да сваіх раёнаў, дзе таксама працягнуцца далей гэтыя акцыі салідарнасці да глыбокага вечару, як гэта было в папярэднія дні гэтых маніфестацый. І бачыце, што самае цікавае, нават не самае лепшае надвор'е, нават гэты дождж, які прайшоў, не напужаў беларусаў, не разагнаў гэты марш. Ведаеце, гэта проста таксама такі знак, што это такая добрая метафора, што не гледзячы нават на самыя дрэнныя умовы і на самыя негатыўныя рэчы, якія адбываюцца цяпер таксама на нашых вачах, беларусы все роўна працягваюць ісці да сваёй мэты мірна, арганізавана і, самае галоўнае, з арганізаванымі гарызантальнымі сувязямі і мэтанакіравана. Ведаеце, я думаю, то, што вот таксама, раз ужо заговорили про умовы, я вам шчыра скажу, вось стаю, я слухаю весь гэты плейліст, які гучыць з гэтай БРДМ-кі, якую прыгналі сюды на падстэлу, і я думаю, што вось гэтым вайскоўцам, якія там стаяць просто прям побач з гэтай машынай, з гэтым здаравенным рупарам, я думаю, то, што ім, напэўна, варта зараз малако за шкоднасць выдаваць, таму што нават у мяне гэты плейліст ужо засеў в галаве, і я падазраю то, што гэта будзе ў мяне бліжэйшых некалькі дзён граць в галаве і не даваць мне нармальна па-людскі спаць. Але, ну, а вось гэтым людзям, напэўна, увогуле вельмі так засядзе в галаву вось тое, што гучыць з гэтых калонак. І калі песняры гэта яшчэ нармальна, то, канешне, все астатняе гэта «Мама моя дарагая». Вось нехта ж складае такія плейлісты, вось працуюць жа в аддзелах ідэалогіі такія цудоўныя людзі, якія думаюць, што могуць такім чынам паўплываць як на мітынгуючых, так, напэўна, і на асабісты склад узброеных сілаў Рэспублікі Беларусь. Ну, вось, ну, вот такое бачанне ў людзей, што я магу сказаць. Яшчэ такая рэч, якую хацелася б адзначыць, вось мы ўжо размаўлялі пра розныя сцягі і пра то, што таксама шмат разнастайных плакатаў прынеслі маніфестанты. Ну і ведаеце, такой творчасці насамрэч, да, зноў жа давно не бачылі. Вось гэты ўздым, ён вельмі цікавы таксама тым, як увогуле беларусы рэагуюць на разнастайныя падзеі. Мне здаецца, што вось
гэта просто такая форма, якая дае магчымасць вот такога канцэнтраванага гумару, часам і чорнага. І яна просто паказвае, адлюстроўвае рэальнасць крышку з іншага боку. Мне здаецца, што ўвогуле дакументуючы гэтыя плакаты можна будзе проста рэканструяваць, як змяняліся настроі грамадства і чаго людзі патрабавалі. Зноў жа, вось па размовах з самімі людзьмі мы не бачым нейкага плану в іх дзеяннях. Мы не бачым, што яны бачаць нейкае вось развіццё падзей, яны просто кажуць, што ў любым выпадку будзе нейкая перамога, будзе штосьці лепшае, але людзі не ведаюць, як дакладна гэта адбудзецца. Гэта зноў жа таксама вельмі цікавы момант, таму што адна з такіх рэчаў гэта все-таки патрэба ў гэтым планаванні, таму што, мне здаецца, гэта якраз такі мінус гэтай цяперашняй сістэмы, якая сама не ведае, чаго чакаць у бліжэйшыя часы і дзейнічае даволі тактычна і, я б нават сказаў, рэакцыйна. Таму што фактычна то, што мы зараз бачым з боку ўладаў, гэта рэакцыя на дзеянні беларусаў. І вось гэта яшчэ адзін важны момант, які неабходна занатаваць. Адбыўся паварот, калі цяпер не грамадства з'яўляецца рэакцыйным у сваёй дзейнасці, а наадварот, гэта ўладзе цяпер патрэбна лічыцца з тым, што адбываецца, і рэагаваць на дзеянні грамадства. Тым больш, вот, дарэчы, толькі што цяпер вось прыйшлі паведамленні літаральна зараз, што на плошчы Леніна актывізаваліся сілавікі і на вуліцы Леніна, прабачце, не на плошчы Леніна. І ўжо нават выкарысталі слезатачывы газ супраць дэманстрантаў, якія на вуліцу Леніна дабраліся. Гэта вот паведамляе Антон Матолька. Вот. Гэта якраз такі вось менавіта вуліца Леніна, гэта тое, куды і ідуць зараз маніфестанты цяпер. Мы бачым то, што праспект пераможцаў гэтую вуліцу перацікае, і мне здаецца так, можа быць, там якраз такі і будуць блакаваць людзей ад пераходу іх в цэнтр, таму што ўжо былі ж паведамленні, ўжо адразу было бачна, што ачэпленыя і цэнтральныя плошчы, таму такія дзеянні сілавікоў яны, в прынцыпе, прадугледжваліся. Вось, таму пакуль адбываецца вось такая гісторыя, людзі ідуць, людзей вельмі шмат, і все пакуль выключна на пазітыве, канешне, за выключэннем таго, што, як я ўжо і прадказваў, магчыма, будуць кропкавыя затрыманні, і сілавікі будуць спрабаваць не дапусціць людзей в цэнтр, будуць спрабаваць перакрыць ім шляхі разнастайным чынам, прабачце за гэтую памылку. Зноў жа, мы будзем назіраць за тым, як будзе развівацца сітуацыя, будзем глядзець. Я думаю, мае калегі са студыі распавядуць вам яшчэ шмат чаго цікавага, таму мы пакуль пераключымся на іх, але в любым выпадку заставайцеся на сувязі з намі, глядзіце Белсат, глядзіце наш стрым далей, будзе цікава, я, Зміцер Міцкевіч, паспрабую, напэўна, яшчэ з вами злучыцца і распавесці тое, што тут адбываецца. Так што глядзіце нас, не пераключайцеся, добрага вам вечару. Дзякуй вялікі, Дзіма, за тое, што распавёў нам, што адбываецца на месцы. Дарэчы, вось інфармацыя больш дакладная пра тое, што здарылася з гэтым слезацечным газам ля рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі. Сілавікі пусцілі газ у людзей пасля таго, як нехта з дэманстрантаў напісаў на шчытах кардона Лука ПНХ. То бок, ну, вось... Таксама пратэстоўцы скандавалі фашысты. Ужо пасля гэтага. Дакладна, але хіба што проста, калі пачалі як бы пісаць на гэтых шчытах гэтага кардону, то яны не вытрымалі. Цікава, што пратэст гэты набірае таксама прафесійны характар. Вось я бачу, што на маршы адзінства ў Менску сёння прайшла асобная калона спартоўцаў. І што адметна, там былі вядомыя ўсёй Беларусі імёны, гэта наши чэмпіёны, прызёры шматлікіх спаборніцтваў. Яны крычалі, калонна падтрымлівалі вось гэтую спартоўцаў, якая ішла разам з усімі пратэстоўцамі. Ім крычалі спартоўцы-малайцы. У першых шэрагах былі баскетбалісты нацыянальнай зборнай Беларусі Ягор і Мікіта Мешчараковы, якія недаўна нам, дарэчы, давалі інтэрв'ю і былі ў нас на жывых злучэннях. Чэмпіён свету і Еўропы ў самба Сцяпан Папоў, рэкардсменка свету ў кіданні ядра Надзея Стапчук, шалец зборнай краіны ў трыатлоне Валянціна Зеленская,
Янкевич, гандбаліст Константин Яковлев і волейбаліст Артур Удрыс ды іншыя. Так, спартоўцы не ўпершыню выказваюцца супраць дзеянняў сілавікоў і супраць дзеянняў улады, і таксама не толькі яны, але і медыкі. Так, цікава, што вось я кажу, розныя прафесійныя колы. Фармуюцца проста прафесійныя нейкія такія групы, якія выходзяць на пратэсты. Гэта даволі адметна, незвычайна. Такога ў нас яшчэ не было, каб вось такімі калонамі ішлі. Студэнты таксама выходзілі, што, праўда, яны адзначалі на сваім пратэсце, што яны ўжо не падзяляюцца на медыкаў ці студэнтаў ці кагосьці яшчэ. Яны адзіны народ, які падтрымлівае адзін аднаго. Так, а дарэчы, перад тым, як фармаваліся гэтыя калоны, з медыкамі акурат удалося паразмаўляць нашым калегам. Давайте паслухаем, што яны казалі перад пачаткам маршу. Я врач, который боролся непосредственно с ковидом в тяжелом кислородном отделении. Для меня каждый человек – это ценность. То есть я спасала каждого, я стремилась каждого спасти. А когда я вижу, что с людьми обращаются просто как с животными, то есть абсолютно неважно, кто попался, абсолютно неважно, где схватили, начинают избивать. Есть жертвы, есть убитые, и особенно меня, конечно, просто, я не знаю, возмущение привело, когда я узнала про молодого человека, которого просто избили, повесили. Вот это вот меня всколыхнуло так, потому что так делали только фашисты. И это заставило меня выйти на улицу. Меня очень сильно беспокоит то, что сегодня стало совершенно нормально врываться в дома, в университеты, забирать оттуда студентов. Меня, как преподавателя медицинского университета, это очень сильно волнует. Такого не должно быть. Мне кажется, что все просто устали бояться, бесконечно бояться. И люди должны понять, что если они сегодня остаются в стороне, то они дальше будут жить в страхе. Я хотела бы сказать, что считаю, сейчас народ Беларуси поднялся. Он должен быть свободным, в стране должна быть восстановлена законность, и права людей должны соблюдаться. К сожалению, сейчас этого в нашей стране нету. Мне очень жаль тех людей, жертв, их родственников, которые пали жертвой этого режима. Не побоюсь даже сказать этого слова, фашистского режима. Я думаю, что так как у нас в стране не работают профсоюзы медицинских работников, то есть они не защищают наши права, мы, как профессиональная группа, должны сделать все для того, чтобы создать свой независимый профсоюз, защищать права наших коллег, защищать права студентов-медиков и таким вот профессиональным сообществом выходить и показывать, что врачи и медработники, они с народом. Народ сплачивается с каждым днем. Больше видится этого непроизвола, который творится скажем, просто со стороны правоохранительных органов, и который просто неизвестно, что может дальше. Мы просто окажемся в аду, если мы резко опустим руки, и начнется просто хуже 1937 года, условно говоря. Крышку раней мы вам паведамлялі пра журналіста Белапана Алеся Асіпцова, якога затрымалі ў Магілёве. Вось вядома стала, што яго вызвалілі з ленінскага РУС без складання пратакола, паведамляе Майдэй. Затое ў Менску затрымалі журналіста Радыё Свабоды Арцёма Сізенцава, паведамляе Беларуская асацыяцыя журналістаў. Ён паспеў пасказаць па тэлефоне, што разам з іншым пратэстоўцам знаходзіцца ў аўтазаку, іх вязуць у міліцыю. І, дарэчы, таксама падчас разгону калоны дэманстрантаў на вуліцы Чабатарова ў Менску спатрэбілася медычная дапамога ажно 4 пратэстоўцам. Відавочна была ужытая брутальная сіла, калі яны звярталіся да медыкаў. Дарэчы, брутальныя затрыманні адбыліся таксама ў Віцебску. Там на некалькіх удзельнікаў маршу салідарнасці міліцыя накінулася з дубінкамі, іншыя мужчыны пачалі дапамагаць адбіваць, і вось адбылася такая сутычка. Некаторыя кадры падзеяў мы маем і можам паказаць цяпер у эфіры.
Ось, на жаль, такія кадры брутальных затрыманняў. Так як мы ўжо раней крышачку казалі, ўсё ж такі нетыпова, таму што апошнія 3 тыдні не назіралася ажно такіх брутальных затрыманняў у Беларусі падчас вось гэтых мірных акцыяў. Магчыма, улады спадзяваліся, што пратэст будзе паціху здувацца, але не бачым такога. Бачна, што людзі працягваюць выхадзіць. Больш за 119 000 толькі ў Менску. А ўлады хочуць дзеяць больш радыкальна, відавочна спрабуюць ці сагнаць гэтую хвалю. Не ведаю, навошта яны гэта робяць, таму што па сутнасці зноў жа мы бачым мірны пратэст, ніхто не б'е вітрыну за гэты час, не было ні спаленых аўтамабіляў, ні нейкіх не было там закідванняў камянямі ці яшчэ чымсьці. Мірны абсалютна пратэст, людзей затрымоўваюць проста за сімволіку, затрымоўваюць беспадстаўна, без прычыны, хапаюць у дварах, калі людзі разыходзяцца з гэтых пратэстаў. Усё гэта вельмі прыкра і сумна. Так, і сёння ў шмат якіх гарадах назіралі такую карціну, што пратэстоўцам проста перашкаджалі аб'яднацца ў 1,6. У горадзе, напрыклад, так перакрывалі вось нашы карэспандэнты Павел Мажэйка і перад гэтым Алесь Дзенісаў паведамлялі, што цэнтр перакрыты на падыходах ажно за 2 кіламетры ад цэнтральнай плошчы. У Берасці таксама плошча Леніна была сёння перакрытая, у Менску былі перакрытыя плошчы Незалежнасці і Кастрычніцкая. Праспект Незалежнасці таксама, і там стаялі так. вадамёты і іншая спецтэхніка. То бок відавочна, што... Ну і натуральна палац Незалежнасці, так, з якога сёння, як паведамляюць карэспандэнты, нібыта ніхто з аўтаматам не выходзіў. Ну, тым так, не менш там... Традыцыі робяцца толькі ў пратэстоўцаў, добрыя традыцыі крэатыўных акцыяў. У Александра Лукашэнкі, відавочна, ўсё ж такі ўжо скончыўся вось гэты імпэт на тое, каб выбягаць з аўтаматам. Але мы, можа, яшчэ і пабачым, таму што ў мінулыя разы ён ўсё ж такі выходзіў тады, калі пратэстоўцы разышліся. Вось, пакуль што пратэстоўцы, нягледзячы на тое, што ў Менску быў праліўны дождж, толькі-толькі пачалі адыходзіць. Вось наш калега Зміцер Міцкевіч паказваў нам гэтыя кадры, як натоўп адыходзіць ад рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі, таму, можа, Александр Лукашенко дачакаецца, пакуль апошні зыдзе, і тады, калі будзе бяспечна, ўжо выйдзе з аўтаматам і яшчэ раз памахае, каб увесь свет паказаў гэтыя кадры. Давайте... Ну і меркаванне ўласна мінчукоў, якія сёння бралі ўдзел у пратэсце, цяпер вашай увазе. Усе гэтыя людзі, яны жадаюць перамен, яны здесь, яны... Мы просто гуляем зараз. Я лічу, што ўсё ж такі нас больш, чым сілавікоў, і гэта мы напалохаем сілавіком больш. Яны зацікаўлены, па-першае, каб як мага менш людзей прыйшло на вуліцы, на плошчы. Некага гэта можа напужаць, так. Але я думаю, гэты план не спрацуе, і людзі ўсё ж такі прыйдуць туды, куды яны хочуць, таму што яны маюць на гэта права. Не трэба маць нейкай мэты тут, прыйсці на плошчу ці на другую плошчу. Мы ходзім, выказваем свае нейкія нездаволенні гэтай уладай і не абавязкова стаяць на плошчы недзе. Калі яны прысягу прыймалі, яны ўжо далі сваю згоду на выконванне прыказаў. Нешта іншае рабіць яны не могуць, но зараз цікавая гуля атрымліваецца, хто каго перагуляе. Наш народ сваёй настойлівасцю ці яны, выконваючы сваю, свой долг по працы. Я думаю, мы все-таки пераможем. Ну, вось так выглядалі мінчукі, якія бралі ўдзел у сённяшняй акцыі. Дарэчы, праяўлялі салідарнасць з нашымі грамадзянамі і за межамі Беларусі, але, прынамсі, у Маскве сёння пратэстоўцы да беларускай амбасады не выйшлі, хаця рабілі зазвычай гэта раней. А вось у Брусэлі былі і прыгонныя настаўнікі, і пратэстоўцы, і амапы, нават Лукашенка з аўтаматам. Менавіта вось з такімі персанажамі прайшла там акцыя салідарнасці, і як бельгійцам тлумачылі тое, што адбываецца ў Беларусі. Давайте зірнем. Зараз будем разгонять. Я не хочу перемен. Буду избивать всех, кто против народа и президента.
я розумію, наскільки форма може міняти чоловіка. І як я вивчаю прикладну психологію, для мене це так само момент повчитися. Душа болить за наших білорусів, які зараз протестують по всій Білорусі. Душа болить за нашу молодь, яка хоче ліпшої будучині. Те лозунги звучат против Лукашенко, но на самом деле все люди объединились против обмана, всего лишь навсего. Поэтому я за честность, за наши честные выборы и за наш белорусский совершенно замечательный народ. Нам треба було донести до європейського глядача те становище, яке там відбувається. Яны не ведають, що таке АМАП, яны не ведають, що у цивілізованій країні, у Білорусі, у центрі Європи може відбуватися такі жорсткі катування. Вось такая все ж таки крэатыўная таксама акцыя ў Бельгіі. Дарэчы, нашы гледачы дасылаюць нам фотаздымкі з усяго, з усёй нашай планеты, з розных абсалютна краінаў. Я бачыў, што таксама акцыя адбывалася учора, но дайшлі здымкі раніцай, таму што розніца ў нас у гадзінах. Сан-Францыска, это Каліфорнія, Злучаныя Штаты, там таксама сабралася некалькі дзесяткаў асобаў. І, дарэчы, вось пакуль ты, Юля, казала, што ў Маскве сёння пад амбасадай ніхто не сабраўся, людзі хуценька збегліся. Все ж таки і там сёння ёсць, прынамсі 60 асобаў сабраліся пад амбасадай Беларусі ў Маскве і таксама стаяць там з нацыянальнай сімволікай і нагадваюць жыхарам расійскай сталіцы пра падзеі ў Беларусі. Гэта не можа не цешыць. Тым часам праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе ўжо пра 104 затрыманыя ў Менску. Так развіваюцца падзеі і таксама нагадае гаспадарства пра тое, што змагаюцца з лідарамі пратэстаў па-рознаму. Выпадак Вольгі Кавальковай паказаў, што чалавека можна наўпрост з ізалятара часовага ўтрымання вывезці за мяжу з капелюшом на галаве, каб яна не ведала, куды яе вязуць, у які прапускны пункт. Вольга апынулася ў Польшчы, цяпер яна ў Варшаве. Учора давала прэсавую канферэнцыю, на якой распавяла пра, можна сказаць, акалічнасці. Яна таксама сцвярджала і пра псіхалагічны ціск, і пра нечым магчыма катаванне, бо яна прасіла лекара ў камеру, ніхто, натуральна, не зваў гэтага лекара, хаця вось... Ёй пагражалі, таксама яна атрымала пагрозы, ёй пагражалі доўгатэрміновым турэмным выракам, калі яна не выйдзе з краіны, яе папярэдзілі, што яна застанецца за кратамі вельмі доўга. Давайце паглядзім тое, што Вольга Кавалькова, сябра прэзідыума Каардынацыйнай рады і адна з кіраўнічак штабу Святланы Ціхановскай казала ўчора на прэс-канферэнцыі ў Варшаве. Калі я знаходзілася за кратамі, да мне прыйшлі супрацоўнікі ўладаў і сказалі, што калі я не пагаджуся з'ехаць з імі, калі мяне не вывезуць з краіны, то я буду знаходзіцца ў турме доўга. Яны прыехалі да мяне у изолятор, посадили в свою машину, опранули капюшон, опранули маску, поклали на заднее сиденье и вывезли меня из изолятора. Яны довезли, я не ведала, на які пропускний пункт, у який бок мы едем. Мы приехали на пункт пропуску Брузгі. Але гэты дзень не спыняць мяне, я не збіралася і ніколі не планавала з'язджаць з Беларусі, і хутка я туды вярнуся. Вось такія сведчанні Вольгі Кавальковай. Вельмі гэта мяне непакоіць у тым ключы, што пасля таго, што здарылася з
мітрапалітам Тадэўшам Кандрусевічам, якога не ўпусцілі ў Беларусь, хоць ён з'яўляецца грамадзянінам нашай краіны, і у яго, як паведамляла ягоная прэс-служба, няма ніякіх іншых грамадзянстваў. Вось цяпер Вольгу Кавалькову па сутнасці выціскаюць з краіны, таксама як раней выціснулі Святлану Ціхановскую. Іншыя сябры знаходзяцца таксама, як, напрыклад, Сергей Дэлеўскі, якога затрымалі разам з Вольгай Кавальковай, прадоўжылі тэрмін адміністратыўнага арышту да 15 Але сёння. трывожна, што людзей з беларускім грамадзянствам, тых, якія не падабаюцца рэжыму, людзі, якія крытыкуюць і выказваюцца не крытычна пра Александра Лукашэнку, іх проста выкідаюць з уласнай краіны. Гэта антыканстытуцыйна, незаконна абсалютна, і гэта вельмі трывожная практыка, таму што такога мы раней не назіралі, і гэта раней увогуле ў гісторыі здаралася вельмі рэдка. Некалькі разоў у Савецкім Саюзе, ну і ў некалькіх бананавых рэспубліках, таксама ў 70-х гадах такім чынам дзейнічалі ўлады. Проста заўтра ахвярамі вось такіх дзеянняў можа стацца хто заўгодна. Чалавек можа выехаць на нейкую канферэнцыю ў замежжа ці па справах і не мець магчымасці вярнуцца ў сваю ўласную краіну. Праваабаронцы, дарэчы, кажуць, што гэта адзін з самых рэдкіх у свеце спосабаў абмежаваць правы чалавека, што ён вельмі рэдка прымяняецца, стасуецца, але, як бачна, Александр Лукашенко настолькі ўжо перабраў усё ў сваім арсенале, што ён проста карыстаецца ўжо нават апошнімі вось такімі нават самымі рэдкімі нейкімі метадамі. Ну, гаспадарства, перанесемся на хвіліну ў горадню. Мы бачым, як тут збіраліся пратэстоўцы, як іх разганялі працаўнікі АМАПу. Дарэчы, вось калі я не памыляюся, менавіта ў гэты момант быў ужыты слезацечны газ, таму што мы раней бачылі гэтыя кадры з іншага ракурса, з правага боку там за дрэвамі, і зараз людзі проста ў россып кінуцца. Вось мы бачым гэты кадр, хіба што гэта якраз момант, калі быў ужыты слезацечны газ. І тое, што пацверджвае словы Юля нашых карэспандэнтаў пра тое, што блакуюцца вуліцы, не даюць пратэстоўцам сабрацца з розных частак. Як бачна, гэта адна з калонаў, пэўна, якая ішла бліжэй да цэнтра, і проста перагарадзілі вуліцу, і тут яны не могуць ні справа, ні злева, яны не могуць яе абысці, і такім чынам патрапіць у цэнтр і таксама аб'яднацца са сваімі паплечнікамі па гэтых маршах. Цікава, што праваахоўнікаў не так-то і шмат, то бок ланцужок, паглядзі, толькі у адзін рад стаіць. Я памятаю жаночыя пратэсты, якія проста не заўважалі такіх вось перакрыццяў вуліцаў. Дзяўчыны проста праходзілі, як быццам не бачылі іх як нож праз масла. Ну, і гаспадарства хацела пазначыць такую навіну. Сям'я кіраўніцы таварыства «Экадом» распавяла пра тое, што ў іх у кватэры адбываецца ператруса. Напярэдадні самую Ірыну Сухі затрымалі, за што невядома. Так, і як паведамляла Юля таксама раней, і наш тэлеграм-канал Белсату, нагадваем, што ў Менску сёння затрымалі 104 асобы. Вось вы бачыце на кадрах зараз вуліцу Леніна Менску, дзе таксама перакрываюць праспект для людзей, якія вяртаюцца якраз ад Палацу Незалежнасці. І каб гэтая калона людзей не рушыла ў бок, я так разумею, плошчы Незалежнасці. Раней таксама на плошчы Незалежнасці стаяла ачапленне па абодва бакі ад ГУМа да Нацбанку і не давала людзям прайсці на плошчу Незалежнасці. Вось тады і вырашылі змяніць маршрут 6, звярнуць на Леніна і пайсці да стэлы і да Палацу Незалежнасці. Я, каментуючы вось гэтае відэо, не паспеў скончыць ідэю, што 104 асобы затрыманыя ў Менску, 3 дзясяткі затрыманых у Берасці. Паведамляецца гэта, канешне, даволі шмат, таму што пратэст усё ж такі некалькі тысячаў людзей выйшла, і ў Берасці, ну, даўно ўжо не затрымлівалі такую колькасць людзей. Відавочна, што штосьці адбываецца не па тых сцэнарах, якія назіраліся ў папярэднія нядзелі.
Вось так сумна тое, што улады вырашылі зноў вярнуцца да пэўных сілавых метадаў барацьбы з пратэстоўцамі. І вось, Юля, дарэчы, прабач, што цябе на секундачку, якраз фотаздымак таго, як пад маскоўскай амбасадай сабралася 60 асобаў, яны стаяць сімволікай. Тое, што ты толькі паспела сказаць, што там нікога сёння няма, і Белсат адразу апублікаваў, як каб нагадаць нашым гледачам, не можа што не людзі цешыць, збіраюцца. што ўсё ж такі людзі вырашылі, сабраліся і прыйшлі, і зладзілі акцыю салідарнасці ў падтрыманні нашых суайчыннікаў. Але колькасць акцый увогуле па ўсім свеце яна ўражвае, таму што кожны тыдзень адбываецца ў розных абсалютна кропках нейкія і сустрэчы, флешмобы, нейкія паседжанні там беларускіх клубаў, людзі знаёмяцца, яднаюцца, яны могуць разам нешта аб'ядноўвацца і Таксама спроба патлумачыць, напэўна, замежнікам, што ж насамрэч адбываецца ў Беларусі, як мы бачылі гэты перформанс у Брусэлі, нават з акторамі, так, з гэта важна, бо трэба нагадаць, што Брюссель гэта сталіца еўрапейскай дыпламатыі, гэта горад, у якім знаходзіцца Еўрапарламент, дзе знаходзяцца ўсе найважнейшыя еўрапейскія структуры, дзе вось гэты цэнтр еўрапейскай, як любяць сказаць, бюракраты. І вельмі важна, што чыноўнікі мясцовыя, якія таксама з'яўляюцца прадстаўнікамі розных еўрапейскіх краінаў, яны бачаць усё гэта, ім чарговы раз нагадваюць пра падзеі ўнутры Беларусі. Таму, уласна, вось гэта такія акцыі ў Брюсселі, яны, можа, і маюць большае значэнне, чым у нейкіх іншых гарадах. А мы не перастаем даваць слова удзельнікам акцыяў пратэсту, і гэтым разам на сувязі Витебск. Меня возмущает судьба моего коллеги, минского уролога, которого 2 сентября задержали, а в последующем его перевели на Крестина с ЗЧМТ, ушибом почки. Я не понимаю, как можно так относиться к врачам, к учителям. Складывается впечатление, как будто этой стране не нужен никто, кроме силовиков. Не нужен этот президент. Уже давным-давно всем понятно, что он стоит на одном уровне и не дает стране развиваться. Мы голосовали, и все знают правдивое голосование, сколько там реально было голосов за него. Это меньшинство. И поэтому мы просто хотим, чтобы честные выборы восторжествовали, и чтобы народ мог жить спокойно, зная, что все по-честному происходит в стране. Честные выборы, свобода политзаключенным. Хочу помянуть погибших, забитых за свободу народа Беларуси, за право быть людьми, зваться, как говорю Янка Купалы. Пора уходить, нужно давать молодежи реализовывать себя. Нам нужны экономические реформы, потому что все говорят, что протестующие мы не знаем, чего хотим, мы знаем, чего хотим. Мы хотим спокойно ходить по своим улицам, мы хотим, чтобы наши родители достойно получали пенсию, зарплату, чтобы мы хорошо жили. Мы хотим любви и добра. Мы за свободную страну там, где я смогу не переживать за своих родных, близких, там, где я смогу спокойно ждать свою маму с работы. Поэтому сегодня марш свободы. Затримания были. Мы становились в цепь, пытались журналистов забрать. Это ужасно на самом деле. Вы несете правду, вы молодцы. Спасибо вам большое. Меня возмущает судьба моего коллеги. Можем подякваць нашим гледачам за тое, што глядзіце нас, за тое, што пішаце нам увесь час. І апошняя дзяўчына з нашага пытання адзначыла, што спрабавалі адбіваць журналістаў і дзякавалі за працу незалежным журналістам. Дарэчы, маем такую інфармацыю, што каля гандлёвага цэнтру «Карона» ў сталіцы таксама людзі адбілі маладзёна з чырвона-белым сцягом, якога некалькі невядомых людзей у масках у цывільным спрабавалі папросту выкрасці. Ну, вот так пачынаюць дзейнічаць. Так, у Новополоцку пратэстоўцы, якія ішлі па горадзе, скандавалі «Гэта наш горад», прайшліся маршам па цэнтральных вуліцах гораду, таксама там некалькі сот чалавек. І яшчэ адно паведамленне, што у цэнтры сталіцы на вуліцы Цэткін вяжуць людзей, то бок сілавікі хапаюць тых, хто разыходзяцца з сённяшняга маршу еднасці, а людзі, якія ідуць ад стэлы, натыкаюцца на ачапленні
не хочацца казаць слова праваахоўнікі, людзей у форме, якія іх хапаюць. Вось так. І яшчэ з'явілася відэа, можа, таксама паспеем вам пазней крышачку паказаць таго, як вось менавіта гэты кардон, які абараняе рэзідэнцыю Александра Лукашэнкі, выглядае, таму што людзі сёння сапраўды зладзілі акцыю крэатыву, яны прычаплялі плакаты, вешалі нейкія таксама там свае лозунгі, бачна, што пісалі нешта. І вось у выніку гэтых падзеяў быў прыменены таксама слезацечны газ, як і раней мы вам ужо паведамлялі. Шмат пра якія гарады мы ўжо распавялі, але хіба не закраналі Бабруйск. І вось маем магчымасць даць слова жыхарам тамтэйшым. Начали вдвоем мне руки за спину заламывать, пытаться тащить. В тот момент там милицейские машины стояли. То есть как бы я им в этот момент на эмоциях как бы уже на почту говорю, что вы делаете, как бы я такой же обычный человек, как и вы. Я как бы живу в этой стране спокойно, ничего не нарушаю. Вот. Опять я как бы, выкрутился от них, освободился. Они оказались передо мной вдвоем. Я с ними не дрался, то есть ничего не делал. Третий накинулся сзади и начали меня там избивать вот прямо на лужайке. То есть достаточно неплохо, дубинками по голове, то есть как бы по ногам. Такие действия, они не могут пройти просто так. Не может народ просто так это проглотить, хотя оно и не может и не решиться в одну секунду. Но я вот хочу со своими детками спокойно гулять. В любой майке, с незапрещенной символикой. Петь любые песни, которые я захочу. Говорить то, о чем захочу, не оскорбляя других людей. Почему я не могу жить в своей стране? Почему все должны уезжать для того, чтобы это делать? Почему? Почему все должны уехать, чтобы жилось, скажем так, одной семье и их же приспешникам хорошо? Это неправильно. И так оно не будет. Я не могу оставаться спокойной, потому что у нашей краине робится зло, и на это нельзя глядеть спокойно. Я нават не могу спать, есть, когда я ведаю, что простых людей примушают к тому, что яны являются злочинцами за то, что яны гуляют и имеют некое особое меркование, якое адрозніваецца от спадара Лукашенко. Я бы хотела сказать всем, кто пострадал, кто был на Окрестиной и в других тюрьмах. Ребят, я была там, я знаю, о чем говорю. Не бойтесь, не переживайте. Мы можем, мы должны выходить. Если мы это сейчас будем делать, то мы добьемся победы. Страх надо преодолевать. И я с вами. Юля, калі ласка, на гэтыя кадры, гэта былі бабруйскія, не жыхары, бабруйскія наркаманы і алкаголікі, якія выходзяць вось з дзецьмі. Насамрэч, конечно, жартую, светлыя лица ва ўсіх людзей, таксама ўражаны тым, што шмат хто ў апошні час спрабуе размаўляць таксама з намі па-беларуску. Раней не так часта нам гэта ўдавалася сустрэць сярод нашых суразмоўцаў. Вяртаемся ў Менск, так, дзе... Па некаторай інфармацыі там зноў распылілі слезацечны газ, і таксама сілавікі спрабуюць сарваць плакаты, людзі на гэта рэагуюць вельмі негатыўна, крычаць. На вуліцах працуе наш калега Зміцер Міцкевіч. Давайте перадамо яму слова. Зміцер, калі ласка, распавядзі, што адбываецца ў сталіцы. Могу сказаць, людзі ўжо, як вы бачыце, паступова разыходзяцца і нават ужо адкрылі рух по праспекце пераможцаў. Тут нейкія аўтамабілі тут ужо праязджаюць, сігналяць маніфестантам. Адбываецца вось все тое, што адбываецца звычайна, калі звычайныя людзі сустракаюцца з аўтамабілістамі цяпер на беларускіх вуліцах, паказваюцца знакі Вікторыя, гучаць сігналы ў адказ, все вось гэтыя рэчы, весь гэты антураж. Самая галоўная змена, якая тут адбылася, канешне, гэта ўрэшце военнослужащие вырубілі свой мацюгальнік, і цяпер гэтыя песні пекельныя не гучаць тут на всю плошчу. Нарэшце пашкадавалі яны і сваіх калег военнослужащых, якія дзяжураць тут пад стэлай, і, канешне ж, маніфестантаў. Фух, ну і я магу таксама выдохнуць, вось цяпер мне гэтага слухаць не даводзіцца. Дзякуй Богу. Пакуль все так же, вось такія ж дзеянні з боку военнослужащых, толькі вось пачынаюць яны патрошачку ўжо сыходзіць ад стэлы. Мы зараз бачым то, што яны патроху пачынаюць разыходзіцца, ўжо будуць, напэўна, змяняць месца дыслакацыі.
Ну і пасля мы думаю мы будзем назіраць, прабачце, ўжо загаворваюся, што яны будуць складваць вось і калючы дрот і все гэтыя агароджы металічныя, якімі зараз таксама тут все абгарожана. Ну а людзі тым часам рухаюцца ў цэнтр, наколькі мы ведаем, в цэнтры зараз праход для іх перакрыты, і таму напэўна будзем мы назіраць то, як людзі будуць разыходзіцца з цэнтральных праспектаў у свае раёны. Мы бачым ужо то, што адбываюцца пэўныя затрыманні, все гэта працягваецца. Гэта можна было прадказаць, канешне, не самыя прыемныя гэта рэчы, не самыя лепшыя навіны, якія можна даведацца в нядзельны вечар пасля такога натхняльнага марша. Ну і вось цяпер вы можете пачуць таксама гэтыя прызывы, якія іграюць вось з гэтага мацюгальніка, які ўсталяваны тут каля стэлы. Гэта запрашэнні грамадзян разысціся і гэтак далей, але мне здаецца, што сёння, ну і увогуле агулам на маршах, якія праходзяць вось гэтыя заклікі да людзей разысціся, яны хутчэй выконваюць такую функцыю як бы мабілізацыі, таму што людзі на іх адгукаюцца вельмі гучна. То бок гэта кшталту, калі адзін чалавек крычыць «Жыве», усе астатнія іншыя крычаць «Жыве Беларусь», і вось гэта прыблізна тое ж самае, таму што як толькі пачынаюць гучаць вось гэтыя словы аб тым, што трэба разыходзіцца, людзі наадварот пачынаюць вельмі гучна на іх рэагаваць. Так што гэта своеасаблівая такая мабілізацыя вакальная тых людзей, якія прыходзяць на маніфестацыі. Ну, зараз ужо насамрэч ужо практычна вызвалілі дарогу маніфестанты, ужо вось праспект Пераможцаў, мне здаецца, хутка будзе адкрыты. Зараз вы бачыце, што едуць сюды аўтазакі па праспекце Машэрава. Магчыма, будуць, я не ведаю, можа быць і будуць тут нейкія затрыманні, але проста я хацеў бы падкрэсліць, што якраз такі гэтае месца звычайна лічыцца такім адмысловым месцам дыслакацыі гэтак званых праваахоўнікаў. Пад'язджаюць яны сюды, часам групіруюцца і адпачываюць вось тут, якраз таки на гэтым скрыжаванні. Людзі, убачыўшы аўтазакі, аўтамабілі ДАІ, вось бачыце, бегуць. Зараз практычна, мне здаецца, будзе вызвалена ўжо гэтая плошча каля стэлы. Ну, але зараз давайте мы з вами паназіраем, што будзе адбывацца, то бок што будуць рабіць гэтак званыя праваахоўнікі. Проста гэтая калона праедзе, альбо будуць нейкія затрыманні адбывацца. Пакуль не выглядае, што яны будуць прыпыняцца і кагось затрымліваць, магчыма, яны проста павернуць і праедуць. Ну, так і адбываецца. Бачыце, паварочваюць яны на праспект Пераможцаў, людзі перабегаюць на іншы бок дарогі, і зараз, мне здаецца, проста праедуць яны ў бок палацу Незалежнасці. Таму што едуць яны па цэнтральнай лініі, як вы бачыце, па цэнтральнай паласе, і, напэўна, будзе проста адбывацца іх перадыслакацыя в нейкае месца, дзе яны лічаць патрэбным знаходзіцца. Давайте паназіраем. Ну, в прынцыпе, пакуль так і адбываецца. Пакуль хапае ім розуму не спыняцца тут, не ўстрайваць і не накаляць абстаноўку менавіта ў гэтым месцы. Так, магчыма, едуць яны на палац Незалежнасці, можа быць, там будуць затрыманні, таму што, як мне паведамляюць, там яшчэ засталося нешмат людзей, і, можа быць, якраз такі там і будзе адбывацца нейкая зачыстка і нейкія затрыманні менавіта тых, хто застаўся там. Аднак вось менавіта тут, на стэле, пакуль вырашылі нічога, ніякіх мерапрыемстваў, так бы мовіць, не праводзіць гэтак званыя праваахоўнікі. Насамрэч, я магу сказаць, што сённяшні дзень іхнія яны не надта адрозніваюцца ад таго, як яны дзейнічаюць в апошнія дні, але в любым выпадку мы бачым, што все-таки яны паказваюць, абазначаюць сваю прысутнасць в горадзе, яны паказваюць сваю гатоўнасць да выкарыстання сілавых метадаў, і мне здаецца, гэта в прынцыпе пакуль і з'яўляецца іх асноўнай задачай, паказаць, што яны ёсць, паказаць, што дзейнічаць яны будуць працягваць жорстка ў выпадку нейкіх парушэнняў, ну і зноў жа такая своеасаблівае застрашэнне людзей ад нейкай радыкалізацыі, в любым выпадку таксама
таксама ў гэтых дзеяннях ёсць. Ну а тым часам мы бачым, што ўжо на стэле практычна все супакоілася, толькі тут кропкава невялічкія групы людзей ідуць в кірунку цэнтра. Таму мы, паважанае спадарства, будзем зараз з вами развітвацца. Сёння быў з вами Зміцер Міцкевіч. Тут праводзім вам невялікі экскурсы в балконную аналітыку і агулам распавядаў, што тут адбываецца. Ну і, канешне, зараз пераключымся на студыю. Там, я думаю, мае калегі працягнуць вам распавядаць шмат цікавых гісторый, аналізаваць сённяшнія падзеі і паказваць, што адбываецца в іншых кропках горада. Так што не пераключайцесь, у нас адназначна будзе цікава. Всім добрага, спакойнага і бяспечнага, самае галоўнае, вечару. Ну вось, гэта быў Зміцер Міцкевіч, наш карэспандэнт з Менску, які назіраў там за падзеямі сёння з бяспечнай адлегласці. Ну і сапраўды, шэсце пачало разыходзіцца, як паведамляюць карэспандэнты, людзі зноў прыбіраюць за сабой смецце, вяртаецца мабільны інтэрнэт. Гэта культурны беларускі пратэст, зняць боты перад тым, як стаць на лавачкі, так? Так, і аператор А1 мабільнай сувязі сёння пацвердзіў, што зноў прапускная магчымасць інтэрнэту была зніжаная па загадзе ўладаў, і цяпер пакрысе вяртаецца мабільны інтэрнэт. Улада кожны раз, калі ў гарадах адбываюцца нейкія масавыя пратэсты, загадвае вось гэтым мабільным аператарам, каб яны зменшалі канал прапускны на інтэрнэт, каб, не ведаю, немагчыма было, магчыма, паглядзець, што адбываецца ў іншых кропках, ці дасылаць відэо, напрыклад. Все ж таки пратэст, калі адбываецца, калі людзі ідуць, то каардынацыя не патрэбна. Ідзе калонна, людзі ідуць за імі, гэта раз, а два, для таго, каб перапісвацца, шырокі канал інтэрнэту не патрэбна. Невядома, логікі я не бачу ў тым, што абмяжоўваецца гэты інтэрнэт, не зусім разумею, навошта. Прабач, калі коратка падсумаваць яшчэ раз, то 105 чалавек толькі ў сталіцы былі сёння затрыманыя і больш за 119 тысячаў удзельнічалі ў гэтым маршы. Так, зараз, дарэчы, будзе працяг адбывацца нашай студыі, таму не пераключайцеся, будзе далей распавядаць вам пра тое, як адбываўся марш еднасці ў Беларусі, таксама як працягваецца вось гэтыя акцыі ўжо пасля таго, як людзі разыходзяцца з цэнтральных плошчаў. Неўзабаве ў гэтай студыі з'явяцца Сергей Падсасонны і Аліна Коўшык. Для вас гэтыя 2 гадзіны працавалі Юля Лабанова і Ігор Кулей. Ну, а на наше развітанне прапаную вам паглядзець таксама Галіна Абакунчык, якая назірала за падзеямі ў Менску сёння. З раніцы, калі акцыя толькі пачыналася, яна паказвае, як людзі збіраліся і як рушылі вось гэтай калоннай на акцыю. Вітаю вас, шановні глядачі, у ефірі Белсат. Наша здымачная група зараз знаходзіцца на плошчы Свабоды ў Менску. Тут, каля катэдральнага касцёла, адно з месцаў збору грамадзян. Нагадаю, што сёння 28-й дзень акцыі салідарнасці і пратэсту супраць вынікаў прэзідэнцкіх выбараў і 4-я мірная акцыя салідарнасці грамадзян, салідарнасці і пратэсту. Сёння яна праходзіць у такім незвычайным рэжыме, можна сказаць, калі 3 папярэднія яны давалі магчымасць людзям сабрацца ў цэнтры гораду, прайсціся маршам ад плошчы Незалежнасці да стэлы Мінск, да гэтага цэнтру, дзе адбываліся вельмі драматычныя падзеі ўжо амаль месяц таму, то сёння цэнтр горада практычна ўвесь блакаваны супрацоўнікамі спецслужбаў. Яшчэ на падыходах да месца збору на плошчы Незалежнасці закрытыя ўсе выхады і ўваходы, стаяць сілавікі, іхняя спецтэхніка паблізу плошчы Незалежнасці, таксама праспект Незалежнасці перакрыты ўсе аркі, ўсе ўваходы і выхады, падземныя пераходы. І таму людзі змогуць сталі і сабраліся там, дзе ёсць хоць нейкая магчымасць. А тут яна якраз пры ўваходзе ў галоўны каталіцкі храм. Людзі выйшлі са службы малітоўнай, і яны зараз знаходзяцца тут
як бачимо, уздовж дороги стоять люди шеренгою, там стоять верніки, які тримають портрети свого арцебіскупа Тадеуша Кондрусевича, якого, як відомо, не пускають у країну. Вони тримають портрети і тримають плакати «Чекаємо». На супротилеглому боку стоять верніки з плакатами, які там так само написано «У Білорусі Бог живе». Це слово нашого класика Владимира Короткевича. І люди сконцентровані в основному тут, на вулиці Леніна, від проспекта і далі туди на Немізі, де, звичайно, і проходило шестя. Але сьогодні тут люди мусять зібратися, бо місце збору, як я вже казала, просто блоковане на цю хвилину силовиками. Пакуль літаральна некалькі метраў адсюль знаходзяцца таксама блокі міліцэйскія, там стаіць спецтэхніка, зялёныя машыны браніраваныя. Таксама яны пакуль не ўмешваюцца, яны пакуль не чапаюць людзей, а людзі вось такім чынам тут проста змушаны заставацца, бо іншых шансаў у іх пакуль што кудысьці рушыць няма. Мы, зрэшты, пагаворым з самімі людзьмі, што яны бачылі, па дарозе сюды. Добрый дзень. Дазволіце вам пытанне. Што сёння вы бачылі тут, у горадзе, як вы сюды дабіраліся? Ну, дабіраліся мы да вакзалу. Адтуль прайшлі пешу да касцёла. Што вы бачылі? Бачылі шмат вайскоўцаў на Камсамольскай. Не даюць прайсці на плошчу Незалежнасці. Ну, праз Камсамольскую прайшлі. Там нікога не чапалі, але вельмі шмат. Вы, напэўна, служылі ў войску, можаце, ну, як бы ацаніць, што це за тэхніка, якая яна... Ці што думаеце пра гэта? Ну, гэта тэхніка, якая не павінна выкарыстоўвацца супраць мірных пратэстоўцаў. Вось што я хочу сказаць. Мірныя людзі збіраюцца выказаць свае думкі, навошта гэта ўсё рабіць. Калі ты прайграў, то мей смеласць прызнаць гэта. Якую я бачу, гэта проста для разгонаў якіх-то. Но мы не выходзілі на плошчу, таму... А што тут вот стаяць, бачыце, такія зялёныя броневікі? Што це, ну, дэманстрацыя сілы? Так, дэманстрацыя сілы, вядома. Дзеля чаго? Ну, запалохаць. Іншага ж нічога няма. Самі-то думаеце, што это людзі насамрэч людзей палохае? Ну, напэўна, уже колькі можна трываць. Дзякую вам вялікі, дзякуй. Маладыя людзі, ці дазволіце вам пытанне? Скажыце, калі ласка, вы як тут апынуліся сёння, як вы сюда дайшлі? Куды ішлі, куды прыйшлі? Касцёл ішлі, вось помоліцца прыйшлі, вось з касцёла выйшлі, глядзім, што адбываецца. Што думаеце пра тое, што няма тут вашага арцыбіскупа? Вы католік, напэўна, так? Ну, шкода, што няма. Конечно, гэта неправільна, што чалавека беларусы па нараджэнні з беларускім пашпартам не пусцілі ў краіну, ну гэта дзіўна, прынамсі. Дзякую, дзякую. Мы бачым, што тут з касцёла выйшаў святар, таму паспрабуем з ім паразмаўляць, і ён з нам што-небудзь скажа. Добрый дзень. Прабачце, ласка, можа дазволіце вам задаць пытанне? Вы скажыце, што думаеце, там стаяць вернікі з плакатамі, чакаюць свайго арцыбіскупа. Вы што скажаце пра гэта чаканне? Усе мы чакаем яго, канешне. Таксама усе, напэўна, моляцца і вельмі прагнуць. З чым, хто размаўляю, з кімі размаўляю, то гавораць аб гэтым, што вельмі перажываюць за гэту сітуацыю. Для іх важна, каб пастар іх быў разам з імі. Бо яны адчуваюць ягоную падтрымку, ён, канешне, моліцца, ён духоўна з намі, але фізічная прысутнасць, канешне, вельмі таксама патрэбная. Як ацэньваеце асяродку духоўным гэтую сітуацыю? Што кажуць пра гэта? Наколькі гэта, ну, магчыма? Калі гэта вырашыцца? Як вырашыцца мусіць? Ну, цяжка мне сказаць, вось так, ну, калі яно. Но мы спадзяемся, што ўсё ж такі, ну, скажам, разумны падыход такі возьме верх, не? І што, ну, грамадзін Беларусі зможа вярнуцца папросту дадому. Дзякую вам вялікі. Вернікам слова, канешне. Што вернікі скажуць? Калі ласка, вы скажыце. Што вернікі? Мы чакаем мітрапаліта, молімся і чакаем вельмі. А тое, што адбываецца зараз вот тут на вуліцах, што скажаце пра гэта? Што сёння вот зараз у эту хвіліну, што пра гэта скажаце? А людзі таксама чакаюць і моляцца. А пра маршы салідарнасці чулі, ведаеце, што людзі? Конечно, ведаю. Ну так і маршы. Маршы ж людзі чакаюць, правда чакаюць. Як вы ставіцеся? Вы падтрымліваеце людзей, які ідуць на акцыі? Ну так мы ж за правду.
Дякую вам. Добавьте вы, дадите все. Дякую вам. Послухайте, ви шмат гадоў уже прожили, так? Пробачте, что я, может, не так добро звертаюсь, але скажите ваше слово. Скажите, что думаете про то, что отбывается? Ці ви что такое бачили? Я, знаете, за правду, за справедливость, за любовь до Бога и до ближнего, чтобы мы разумели один одного и пошли, и чтобы получилась у нас згода. Дякую вам великі. Ну вот чуем, что тут починаються. Я попрошу оператора показать, что зараз, як міняється ситуація тут на вулиці. Людей більше. І я чую, що там вже йдуть скандування «Живе Білорусь», бо передусім каля касцёла збіраюцца вернікі, але людзі збіраюцца на акцыю салідарнасці, якія не змаглі прайсці туды на плошчу незалежнасці. І таму яны вот застаюцца тут на месцы магчымым месцы збору, там, дзе гэты збор магчымы быў адбыцца. Бачым, што па вуліцы Леніна ідзе калона людзей у гэты бок, у бок праспекту Пераможцаў, у бок стэлы, той звычайны маршрут, якім людзі заўсёды хадзілі кожны год. І вот паколькі не далі магчымасці там быць на незалежнасці, то людзі рушаць ужо сюды. Ну, пакуль гэтая калона даходзіць, мы паразмаўляем з тут прысутнымі, з моладдзю. Зрэшты, тут не толькі молодь, тут людзі усіх узростаў. Падыдзем, паразмаўляем з людзьмі старэйшымі. Моладзь мы паспеем, з моладзі мы паспеем размаўляць, она хуткая, мы будзем размаўляць ідучы, а пака мы ёсць шанец тут заставацца на месцы, паразмаўляем з людзьмі сталага веку. Дзень добры. Выбачайце, можа дазволіце вам пытанне? Хто скажа два словы? Скажыце, чаму вы тут стаіце, куды вы ішлі? Молиться за наш костел, за нашу Беларусь, чтобы был мир, чтобы все люди жили дружно и щиро. Дякую вам. Хочу попросить показать оператора колонну, яка йде насустрач той, что рушить с проспекту Незалежности. Колонна йде з боку стелы. Две колонны, можно сказать, сустракаются. Колонны сустракаются. Такое скандование Лукашенко-Волказак. Ну вот бачим, две колонны споткались людей. И тут идет такая уже некалькі сотняў чалавек, гэта ўжо дакладна можна казаць, можа нават і тысячы. Вот, ёсць магчымасць паразмаўляць. Дзень добры, выбачайце, дазвольце вам пытанне. Вы скажыце, прыйшлі касцёл на акцыю салідарнасці як? Я гуляю. Вы гуляете? Я гуляю. Что думаете про это гуляние? Что думаете про гуляние? Много народу гуляет, это радостно. Ці трэба гуляць, ці дома посидеть? Обязательно треба, выходной день, что не гулять. Дякую вам. Бачым, несуць чырвона-белы сцяг, і вялікая колькасць людзей рушыць за вот гэтай калонай. Працягваем. Бачым, што на плошчы, на ўваходзе на праспект Незалежнасці ўжо выстроены кардон міліцыі са шчытамі. Люди спыніліся тут, на плошчы Свабоды. Шлях далей перагароджаны, адрэзаны. Ну, будзем размаўляць з людзьмі, пакуль ёсць шанец такі. Добрый дзень, дазвольце вам пытанне, калі ласачка. Ведаеце, часта кажуць, што там моладзь незадаволена, яшчэ нешта там, беспрацоўныя, такія-сякія. Але вы людзі ўжо сталага веку, вас не звінаваціш, што вы беспрацоўныя, так? Не звінаваціш, што вы там, не знаю, там... Я не знаю, хто мы, ці проституткі, ці наркоманы, але ж 26 год, ну, я ні разу ніколі за яго не галасавала. І мне так хочацца, каб гэта все стало чыстым, светлым, свабодным. Ну што пагляньце, якія у нас прыгожыя людзі, а моладзь якая. Ну, молю кожны дзень пана Бога, каб нас зволіла ад гэтага напасці, ад гэтага д'ябла, каб мы сталі годнымі, сумленнымі, прыгожымі. Ну, я не ведаю. Я хочу, каб гэтыя дзеці засталіся тут, на гэтай зямлі. Я не хочу, каб яны з'язджалі, бо многа маіх знаёмых і маіх племяннікаў ўжо паз'ехала з гэтай краіны. Гэта ж
генофонд нации, они же умные, разумные, адукованные. Я буду ходить каждую неделю, бо я не минская. Тем более вы приехали. Ну, я в Заслав'я приехала, а лишь я не могу по-другому, інакше не могу. Дякую вам. Скажите вы два слова. Ці ви бачили, что сегодня на улицах отбывается? Вот як вы сюда потрапили сами? Я всегда вижу красивых, молодых, вижу, что образованных людей, которые не хотят быть рабами, потому что мы уже стали бесправны. За 26 лет у нас никакого нет права. Мне приходилось обратиться один раз в суд, я поняла, что мы бесправны, мы моль и пыль. Поэтому мы восстали. Скажите, ці можно сказать, что это вот тут люди? Коллегаў, дякуем Ігору Кулею і Юліі Лабанавай. Цяпер для вас будзе працаваць Алена Коўшык. Сергей Пацасон, і мы, спадарства, працягваем наш жывы эфір, але, на жаль, не надта прыемныя навіны спадарства даходзяць з розных гарадоў Беларусі, але таксама і са сталіцы. Затрыманні фактычна ва ўсіх раёнах у цэнтры адбываюцца ў Менску спадарства. Паводле праваабаронцаў вясны затрыманы больш за 100 чалавек, але гэта лічба ўвесь час павялічваецца. Сярод затрыманых кіраўніца таварыства «Экадом» Ірына Сухі. Яе забралі проста з кватэры, адвезлі ў савецкі раус. Таксама даходзіць інфармацыя, што ў кватэры спадарыні Ірыны адбываецца ператрус. Магчыма, ужо скончыўся да гэтага часу. Дзякуем, спадарства, што вы пішаце смс-паведамленні. Почему белорусское общество не обратится ко всем мировым державам и к международным сообществам с требованием не признавать, кроме фальсифицированных выборов, также новые законы нелегитимного бывшего президента Беларуси Лукашенко. Он же просто сдаст сейчас Беларусь Путину. Живе Беларусь, пише глядач з Украины. Сапраўды, тут няма спадарства, што прызнаваць. Галоўны голас належыць хіба беларусам усё ж таки. Гэта, безумоўна, галоўны голас беларусаў, але пакуль рэакцыя аб'яднанай Еўропы вельмі сціплая, скажам шчыра. Вось, тым не менш, мы ведаем, што санкцыйны спіс рыхтуецца. Калі ён будзе гатовы, невядома. Будзем, напэўна, пра гэта інфармаваць. Таксама вы дзякуеце нам за працу, гэта прыемна. Тут адзін з нашых гледачоў піша, што ваша праца як палёгка для душы, вы все красавцы. Гэта парафраз Александра Лукашэнкі да сілавікоў, якіх ён гэтакім чынам называў. Таксама адна з гледачак піша: нашла новы эпітет ОМОН, овцы, ОМОНаўцы. А я яшчэ хацела б паведаміць спіс вядомых людзей з шэрагу затрыманых сёння на акцыі пратэсту. Гэта Дзюбкачоў Владзімір, Бекеш Сергей, Белавокі Сергей, Бічаль Валеры, Будніцкі Александр, Жумака Александр, Кудзік Андрэй, Лагун Яўген, Мажайка Александр, Мельнік Юры, Прышчэпа Дмітрый, Сізенцаў Артём, якога, здаецца, ўжо адпусцілі, гэта карэспандэнт радыёрацыі, і Цуркана Андрэй. Затрыманні акурат зараз працягваюцца, і гэтых людзей, якіх у гэты час затрымліваюць, натуральна, мы яшчэ не ведаем, але вось як перадаюць тэлеграм-каналы, літаральна зараз ідзе зачышчэнне каля рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі. Таксама вядома пра затрыманні на Нямізе. Там гэта адбываецца, і ёсць такія паведамленні, што ў парку Перамогі адбываюцца затрыманні, і каб людзі змаглі уцекці ад сілавікоў, то ім дапамагаюць іншыя з лодкамі і перавозяць іх на іншы бераг. Ну і к затрыманню Менску пасля маршу адзінства мы бачылі, што затрымоўваюць нават жанчын, то бок сёння у чарговы раз улады паказваюць, што голас народа для іх не важна, ім важна проста зачысціць тэрыторыю для Александра Лукашэнка, які сёння, нагадаем, не выйшаў пакуль з рэзідэнцыі. Таксама людзі, якія выйшлі на марш адзінства і падышлі беспасярэдня да шчытоў сілавікоў на праспекце Пераможцаў паблізу палаца Незалежнасці, рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі, пакінулі свае плакаты і таксама балончыкамі на гэтых шчытах
напісалі пэўныя надпісы так званай народнай любові да узурпатара, і тады быў ужыты слезацечны газ з балончыка праз... Супраць хлопцы, які акурат маляваў праз гэтыя шчыліны ў рубежах, амапаўцы брызнули яму ў вочы слезацечным газам. Тым не менш, вось такая не карцінная галерэя, а плакатная галерэя сёння была створаная каля рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі, а таксама на подступах, там, дзе былі калючыя дроты, людзі пакідалі чырвона-белыя стужкі, а таксама свае плакаты. Таксама салідарныя з намі гледачы з Польшчы пішуць «Жыві Беларусь» і кажуць, што адраджаецца беларуская нацыя. Таксама, гаспадарства, зараз маем карцінку, можем паказваць, напэўна, тое, што у гэтыя хвіліны адбываецца. Бачым, што тут дастаткова пуста каля палацу спорту, гэта партызанскі праспект. Яшчэ некалькі гадзінаў таму ён быў запоўнены людзьмі. Вось гэтыя бусікі, якія цяпер мы бачым на кадры. Адзін з нумарамі, другі без. Гэта праспект пераможцаў. Едуць бусікі цёмнага колеру з цёмнымі шыбамі такімі, каб не было бачна, хто ў іх знаходзіцца. І такіх бусікаў сапраўды вельмі шмат. Паведамляюць, што на вуліцы Заслаўская, таксама на вуліцы Максіма Танка ідуць затрыманні. У двары стаяў таксама бусік на расійскіх транзітных намарах, а амапаўцы ходзяць па дварах і спрабуюць выхопліваць людзей. Вы пішаце нам, што з нашай дапамогай пераможам аграфюрера. Гэта цытата з смс-паведамлення код +1, Злучаныя Штаты альбо Канада у дадзеным выпадку. А таксама глядач з Наваполацку піша, што выйшла шмат людзей, міліцыя нікога не чапала і ўсё адбывалася мірна. Сапраўды, акцыі сёння, маршы адзінства адбываліся ў мностве населеных пунктаў Беларусі. Тым часам у Віцебску была распачатая крымінальная справа ў дачыненні аднаго з удзельнікаў акцыі пратэсту. Як паведамляе Міністэрства ўнутраных справаў, адзін удзельнік пратэснай акцыі аказаў актыўны супраціў і распыліў слезацечны газ у бок сілавікоў, пасля чаго спрабаваў збегчы. У міліцыі адзначаюць, што падчас затрымання ў дачыненні да пратэстоўцаў ужывалася фізічная сіла і спецсродкі. Па факце гвалту у дачыненні да супрацоўнікаў органаў унутраных справаў распачатая крымінальная справа. Усяго ў Віцебску затрыманы больш за 10 чалавек, паведамляюць нашыя карэспандэнты з Віцебску. Вось таксама, гаспадарства, на гэтай карцінцы, дзе падаецца, што нібыта нічога не адбываецца ўжо, дзе дзесяткі тысяч людзей маршыравалі па праспекце пераможцаў у Менску у кірунку палацу незалежнасці рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі, перасоўваюцца ад часу да часу, можна пабачыць вось гэтыя бусікі без нумароў, з якіх выскокваюць сілавікі у масках і захопліваюць людзей. Па-іншаму гэта называць нельга. Бачым таксама вось тут вайскоўцаў, якія будуць збіраць хіба агароджу, калючы дрот, які яны невядома навошта выстаўляюць штотыдзень вакол стэлы Менск горад-герой. Як адзначаюць відавочцы, сілы ўлады дачакаліся, калі большая частка людзей адыдзе і пачалі затрымліваць паводнаму чалавеку. Вось якая смеласць, пішуць у тэлеграм-канале. Тым часам затрыманні працягваюцца. Даходзіць інфармацыя з Віцебску. Затрыманы наш калега Зміцер Казакевіч. Калі ўжо акцыя скончылася і людзі пачалі разыходзіцца, то затрыманні адбываліся тады, калі не было шмат людзей. Гэтакім чынам сілавікі, уласна кажучы, дзейнічаюць ужо не ўпершыню. Калі людзі пачынаюць разыходзіцца, калі іх робіцца менш, то тады вось і з'яўляюцца гэтыя жудасныя бусікі, якімі звозяць у раусы затрыманых. Таксама смс-паведамленне. Спартоўцы сёння выйшлі, і вы пішаце: спортсмены хорошо, ВДВ где? Где тельняшки? Пытаецца наш глядач. Калёны спартоўцаў, то яны выйшлі з плакатам «Спартоўцы з народам». Там было таксама вядомых шмат людзей, і ім кручалі іншыя прадстаўнікі
пратэстоўцы, спартоўцы, малайцы, каго мы пабачылі ў гэтай калоне. Гэта баскетбалісты нацыянальнай зборнай Беларусі Ягор і Мікіта Мешчараковы, чэмпіён свету і Еўропы па самба Сцяпан Папоў, рэкардсменка свету ў кіданні ядра Надзея Стапчук, чалец зборнай краіны ў трыятлоне Валянціна Зеленкевіч, гандбаліст Канстанцін Яковлев, валейбаліст Артур Удрыс і іншыя. Каля 100 чалавек вось ішло ў гэтай калоне спартоўцаў. І спадарства, навіны, якія даходзяць да нас, няміга з'явіўся, як піша телеграм-канал «Нехта Лайф», неизвестные в спортивной одежде, которые толпой ходят в балаклавах, бронежилетах и с дубинками. Гэта сапраўды спадарства пачынае ўжо выглядаць, што узурпатара бароняць нейкія бандфармаванні, а ўжо нават не людзі ў форме, не АМАП, а гэта сапраўды тыя 90-е гады пачынае нагадваць спартыўныя нейкія касцюмы, балаклавы і узброеныя асобы. Сапраўды выглядае як бандытызм. А тым часам прапаную вам апытанку, бо мы запыталі тых людзей, якія прыйшлі на сённяшні пратэст у сталіцы, чаму яны гэта робяць. Навошта ім выходзіць з дому, ведаючы, што сапраўды пагроза жыцця і здароўя можа быць вельмі сур'ёзнай на гэтых маршах, і прапаную вам паслухаць іхныя адказы. А я хочу пройти в костел специально, по центру. А на стелу мне ходить тяжко уже, далеко. А и что там на стеле? Собственно, придуманный помник «Гонор города». Там, ну так, эстетически, нават не вельми добро оформленный. Но молодь подобается там ходить. Это как меня заглушить, яны включают вот эту гаванью. Буду стоять. Я невеста, я новая Беларусь. И я сегодня пришла для того, чтобы поддержать, безусловно, всех политвязней. Мы пришли высказать свое личное мнение, свою политическую позицию. Лукашенко не наш президент, Тихановская наш легитимный президент, и мы пытаемся добиться того, чтобы она могла вернуться в нашу страну и жила спокойно. Я пришел сюда, потому что наши голосы украли. 26 годов у нашей краины думают будущее. Мы не згодны с этим. Мы хотим перевернуть этот строй. Мы хотим новой Беларуси. Мы хотим проснуться уже у новой Беларуси. Живе Беларусь! Терпеть все, что здесь происходит, уже невозможно. И если мы не выйдем сейчас, то мы будем жить либо в полицейском государстве, либо не будем здесь жить вообще. Я думаю, что надо продолжать. Я мама 4 сыновей. Я хочу, чтобы они росли в свободной стране. У Украине отбывается неведомо что и неведомо як. Кто за это откажет? Откажет история. А история должна быть нашей историей. Наша история должна быть наша Беларусь. Мы пришли сюда, особенно в таких костюмах, чтобы показать, что независимо от того, кем мы себя считаем, какая у нас религия, какой мы народ и откуда мы все за то, чтобы в мире была демократия, справедливость и свобода слова. Даже если сейчас политических пока что у нас особо сдвигов нет, то уже очень большой сдвиг за последний месяц-полтора, именно социальный. Люди организуются, люди уже даже просто собираются во дворах. То есть вот это очень так позитивно, это мне нравится. И я рад, что живу в Беларуси, и надеюсь, у нас будут перемены очень. Вообще, изначально я хотел всегда быть оператором. Пытался попасть на Беларусь фильм. Но, к сожалению, не удалось, поэтому я связал свою жизнь с органами внутренних дел, работал там долгое время, фиксировал нарушения на видеокамеру, но
в какой-то момент понял, что так дальше нельзя, что творится беззаконие, что людей бьют, убивают, что относятся к народу своему цинично. И я решил перейти на сторону народа. Поэтому сегодня я здесь. Живи Беларусь! Гэтай здымкі, які вы зараз бачылі, літаральна некалькі гадзінаў таму знялі нашыя карэспандэнты ў Менску, а цяпер перанесемся ў горадні, дзе таксама быў разгон калоны, а мапаўцы разганялі калону, якая ішла з мікрараёну Вішневец, і ўсё гэта адбылося каля універсама Брест. Жорсткія затрыманні і ўжытыя таксама спецсродкі, у прыватнасці слезатечны газ. Вось мы бачым такі таймлапс, як кажуць нашыя гледачы, сам разгон гэтай калоны, якая ішла, заняў каля 5 хвілінаў. Бачым, як людзі хутка разгрупіраваліся з вуліцы і пайшлі тратуарамі, каб абысці вось гэты амап. І ведаем, што таксама ў гэтым месцы быў ужыты слезатечны газ. Калона пратэстоўцаў шла ў цэнтр з боку мікрараёну Вішневец. Вось. Затрыманні адбываліся і адбываюцца надалей. Таксама гаворка ідзе пра затрыманні ў сталіцы паблізу Камсамольскага возера. Спадарства, вы пішаце нам, што адзін з нашых гледачоў з Маладзечна, на жаль, я зараз не на плошчы, бо толькі нядаўна скончыўся суд нада мною ў Маладзечне. Крыху пазней ізноў пайду, жыве Беларусь. То бок не спыняе чалавек сачыць за тым, што адбываецца. І таксама адзін з гледачоў пытаецца, што наконт новай фоткі АГЛ з чымсьці ў руках. Што ў гэты раз будзе? РПГ, кулямёт ці яшчэ штосьці? Сёння мы ўжо жартавалі на гэты конт, і ў тэлеграм-каналах з'являліся такія ідэі. Можа, за шпіцам сёння выйдзе Александр Лукашенко, але пакуль яшчэ не выйшаў. А можа, паедзе на танку таксама? А можа, з'едзе? Слухай. А можа, з'едзе з краіны, няхай бы ўсіх здзівіў такой прыемнай навіны. Гэта сапраўды быў бы цікавы паварот, на які чакае шмат якія беларусы. А дарэчы, што тычыцца самалёта Александра Лукашэнкі, то ў аэрапорце Базелі, Швейцарыі, ужо тыдзень часу знаходзіцца самалёт Gulfstream G550, які выкарыстоўваецца Александром Лукашэнкам у якасці Air Force One, ну, беларускага адпаведніка, натуральна, і ягоным сынам Віктарам Лукашэнкам як бізнес-самалёт. Як паведамляюць у аэрапорце, падобна ён прыляцеў быццам бы на тэхнічнае абслугоўванне. Але вось так Швейцарія, тэхнічнае абслугоўванне ў мяне неяк не зусім зрастаецца. Некія рахункі, магчыма, ці яшчэ штосьці. Дзякую нашай глядачцы з Раўбічаў, спадарыня Інна, за добрыя словы ў наш адрас. Дзякуем, нам заўсёды прыемна чуць ад вас заваротны бок за нашу працу. А тым часам прапануем вам перанесціся ў Бабруйск, бо сёння пратэставала не толькі сталіца, не толькі абласныя гарады, але таксама і райцэнтры. І вось што сёння адбывалася ў Бабруйску, калі ласка, паглядзіце. Которые возле фонтана. Начали вдвоем мне руки за спину заламывать, пытаться тащить. В тот момент там милицейские машины стояли. То есть как бы
Я им в этот момент на эмоциях как бы уже на почту говорю, что вы делаете, как бы я такой же обычный человек, как и вы, я как бы живу в этой стране спокойно, ничего не нарушаю, вот. Опять я как бы, выкрутился от них, освободился, они оказались передо мной вдвоем, я с ними не дрался, то есть ничего не делал. Третий накинулся сзади и начали меня там избивать вот прямо на лужайке, то есть достаточно неплохо, дубинками по голове, то есть как бы по ногам. Такие действия, они не могут пройти просто так. Не может народ просто так это проглотить, хотя оно и не может и не решиться в одну секунду. Но я вот хочу со своими детками спокойно гулять. В любой майке, с незапрещенной символикой. Петь любые песни, которые я захочу. Говорить то, о чем захочу, не оскорбляя других людей. Почему я не могу жить в своей стране? Почему все должны уезжать для того, чтобы это делать? Почему? Почему все должны уехать, чтобы жилось, скажем так, одной семье и... У нашей краине робіцца зло, і на гэта нельга глядзець спакойна. Я нават не могу спаць, есці, калі я ведаю, што простых людзей прымушаюць к таму, што яны являюцца злачынцамі за тое, што яны гуляюць і маюць нейкае асобнае меркаванне, якое адрозніваецца от спадара Лукашенко. Я бы хотела сказать всем, кто пострадал, кто был на Окрестиной и в других тюрьмах. Ребят, я была там, я знаю, о чем говорю. Не бойтесь, не переживайте. Мы должны выходить. Если мы это сейчас будем делать, то мы добьемся победы. Страх надо преодолевать. И я с вами. Бабруйченко закликае не баяцца, якая сама была на Акрэсціна, і кажа, што мы не павінны апускаць рукі і перамагаць свой страх. А тым часам мы вам казалі пра тое, што зараз у Менску ў цэнтры з'явілася вельмі шмат бусікаў з такімі цёмнымі танаванымі шыбамі і вельмі часта без нумароў. І вось побач з палацам незалежнасці, так званым, з'явіліся людзі, якія вельмі падобныя на Наталью Эсмет і Дмітрия Паўлючэнку, якія так назіраюць з... Ці можна выходзіць Александру Лукашенко? Магчыма. І хіба што збіраюць матэрыял для пол-первага? Таксама спадарства новая з'ява, якая з'явілася упершыню на 29-м дні пратэстаў. Гэта людзі, якія апранутыя ў спартовую вопратку, якія таксама ў масках альбо ў балаклавах, якія з нейкімі палкамі, дубінкамі. Але ў бронекамізэльках. У бронекамізэльках і таксама і без іх, але гэтыя людзі гэтымі палкамі збіваюць проста мірных людзей на вуліцы. Гэтая з'ява на Нямізе назіралася сёння, назіраецца цяпер у гэтыя хвіліны. Адна з вітрынаў была разбітая на Нямізе, і таксама гэтыя незразумелыя людзі жорстка, як паведамляюць на тэлеграм-каналах, атакуюць і збіваюць людзей на Нямізе. І ўзнікае пытанне, ці гэта ўжо тыя самыя цітушкі з'явіліся ў Беларусі? Ну так, і паўстае сапраўды пытанне, чаму улады выкарыстоўваюць ужо людзей вось у такой спартовай форме, хіба што ім не хапае ресурсу, хто гэтыя людзі. Альбо таксама іншае пытанне. Владзімир Пуцін казаў пра тое, што гэтыя спецыяльныя атрады, якія ён сфармаваў на дапамогу, каб скіраваць у Беларусь для узурпатара, яны прыедуць тады, калі пачнуць біць шыбы, граміць, падпальваць і гэтак далей. Можа, гэта ўжо той этап, калі узурпатар гатовы правакаваць гэтую сітуацыю і, як піша адзін з нашых гледачоў, таксама здаваць краіну. Тым часам прапаную вам паглядзець, як выглядалі затрыманні літаральна некалькі хвілінаў назад на Нямізе і на плошчы Свабоды ў Менску. Так поздно уже, спирали не приехали. Смотри. По-моему, нам надо уходить наверх. Какая фамилия у тебя? Парень. Фамилия? Парень, скажи, какая фамилия, чтобы... Нельзя, мальчик, ты что?
Дарагі беларусы, застаецца вам сказаць, беражыце сябе, бо зараз АМАП, так званыя праваахоўныя органы, ціхары ці цітушкі працуюць вельмі жорстка, затрымліваюць людзей, якія ідуць у маленькіх групах, таму лепш групуйцеся і не давайце сябе затрымліваць, наколькі гэта магчыма. Быць вельмі асцярожнымі перадусім, бо з'явіліся вось тое, пра што мы кажам, новая з'ява з'явілася, людзі ў спартовай вопратцы з дубінкамі, якімі драўлянымі палкамі збіваюць мірных людзей, якія, магчыма, нават не былі і на маршы на гэтым, проста могуць вяртацца адкульсьці, стаць на прыпынку, проста гуляць, сапраўды, без усялякай іроніі, сапраўды так можа адбывацца. Глядач з Бабруйску піша нам, што з'явіўся такі тэлеграм-канал, на якім размяшчаюць усе, хто ходзі на пратэсты, і там гэтых людзей абгаживают всякими последними словами, и мы не можем их найти. Обратились в прокуратуру Бобруйска, но там никак не реагируют, где законы в этой стране не знаем, пишет наш глядач. Законы не выконваюцца ў нашай краіне, ну гэта ўжо хіба што большасць зразумела апошнімі днямі. Пра гэта казаў таксама і Павел Латушка, які з'ехаў з Беларусі, што ў Беларусі проста не працуюць законы, і зараз наша дзяржава, яна працуе, ну вось тыя людзі працуюць як рэальна бандыцкая дзяржава. Бандыцкая дзяржава, і вось апошняя навіна з Нямігі ў сталіцы, сапраўды гэта бандытызм у дзеянні. На Нямізе невядомыя ў масках б'юць шыбы ў кавярні і затрымліваюць людзей. Гэта выглядае як сапраўдная правакацыя. Тым часам сёння пратэстоўцы каля палацу Незалежнасці зрабілі сваю асаблівую галерэю з плакатаў, якія яны прынеслі адмыслова Александру Лукашэнку, і людзі пачалі размалёўваць вось гэтыя рубяжы. І ў выніку сілавікі пусцілі слезатечны газ, а вось апошняя інфармацыя, відавочцы паведамляюць пра жорсткія затрыманні ў розных кропках сталіцы, на Нямізе, праспекце Пераможцаў, на плошчы Свабоды і ў парку Перамогі. Агулам ад пачатку дня праваабаронцы ў Менску зафіксавалі затрымання 121 чалавека. Спіс пастаянна аднаўляецца. Безумоўна, мы бачым, што ён будзе пашырацца. Пашырацца будзе, напэўна, мы будзем за гэтым сачыць. Тым часам мы зараз гатовы вам паказаць гэты відэафрагмент, як хлопец на рубяжы пісаў Лукашенко ПНХ, і ў той момант у яго пусцілі слезатечны газ. Тым часам на праспекце Пераможцаў частка пратэстуючых уцякала з Адамапу і забегла ў кавярню. Гаспадары кавярні зачынілі ўваход, і тады невядомыя ў масках з палкамі разбілі шкляныя дзверы і пачалі адтуль выцягваць людзей. Гэта ўж сапраўдны беспредзел гаспадарства. Сапраўды няма ніякага права. Людзі ў нейкай спартовай вопратцы з палкамі збіваюць людзей, разбіваюць шыбы, і мы, гаспадарства, гатовыя паказаць гэтае відэа, калі ласка. Працягваюцца затрыманні ў сталіцы ў розных кропках. Гэта ў парку Перамогі, на праспекце Пераможцаў, на плошчы Свабоды, таксама на Нямізе.
Таксама станцыя метро «Маладзёжная» пішуць на нашым тэлеграм-канале. Людзі знялі маску аднаму з сілавікоў у цывільным. Вось тут таксама цікавы факт. Гэта ўжо не першы такі інцыдэнт, калі сілавіку сцягваюць маску, калі яны нападаюць на мірных дэманстрантаў. Яны, па сутнасці, нічога не робяць, не прадстаўляюцца перад людзьмі гэтыя сілавікі, пагэтаму людзі сцягваюць маску і тады рэагуюць такім чынам, што проста уцякаюць, закрываюць твар. Можа, гэта нейкі ратунак. Так, сапраўды падобны інцыдэнт быў сёння і таксама у Баранавічах, на што вось гэтыя людзі, з якіх здымаюць маскі, сапраўды рэагуюць вельмі нервова і хутчэй за ўсё уцякаюць. Вось, а таксама, дарэчы, быў такі заклік у тэлеграм-каналах, каб ўсё ж такі людзі падчас вось гэтых затрыманняў сцягвалі маскі з праваахоўнікаў. Таму бачым, вось адзінкавыя выпадкі былі, а мы можам зараз звязацца з нашай карэспандэнткай Любоўю Лунёвай, якая зараз знаходзіцца у самай гушчары падзеяў. Люба, добрый вечар. Што зараз адбываецца і дзе ты знаходзішся? Добрый вечер. Я адышла клубок. Я суправаджала гэтыя групы, якія разыходзяцца. Нам здавалася, што ўсё будзе мірна, хаця ўжо было зразумела, што калі нават людзі ішлі на стэлу, увогуле на месца, дзе будзе некае мерапрыемства, ўжо тады на вуліцы Кульман спрабавалі там некаторых людзей цягнуць у гэтыя мінібусы. Сумна вядома. А вось на гэты момант стала вядома, што расійскага блогера Алексея Романова, ён толькі паспеў сваёй дзяўчыне перадаць камеру і свой телефон. Нехта даў загад, калі ўжо было мала людзей, яны ўжо сыходзілі, вось у тым адчапленні, каля, якое стаяла там за гатэлем Вікторыя у бок гэтага палаца незалежнасці, нехта даў каманду нападаць на дэманстрантаў, і ўжо гэтыя салдаты, ці хто там у гэтай форме, так мы ж дагэтуль не высветлілі, хто там стаіць у гэтым адчапленні, яны накінуліся на людзей, бралі, як мне сказалі відавочцы гэтага, выключна мужчын, жанчыны, якія спрабавалі іх адбіць, іх адкідалі далёка на мокрыя гэтыя газоны, а мужчын кідалі ўсіх у гэтыя міліцэйскія мінібусы, а яшчэ падагналі 2 аўтазакі. Так што людзі, якія проста сышлі раней, яны нават і не ведаюць, што адбылося такое брутальнае затрыманне тых, якія былі ўжо апошнія удзельнікі гэтага шэсця, якія ўжо разыходзіліся па хатах. Цяпер такая інфармацыя ёсць, што людзі, якія, там 3 чалавекі, 2 чалавекі проста ўжо развіталіся са сваімі там сябрамі і пайшлі ў свае мікрараёны, іх таксама пачалося паляванне, раптам затрымліваюцца мінібусы, бачаць там 2-3 чалавекі, выскокваюць людзі ў чорнай форме, хапаюць, кідаюць у гэты мінібус і хутенька з'язджаюць. Кіроўцы сігналяць, і людзі кажуць цяпер, што гэта абсалютна трэба тады ўжо і сходзіць калонамі па дамах. То есть вот такая тактыка, якая просто ганебная, калі ўжо чалавек прайшоўся, выйшаў на вуліцу, і, дарэчы, такі добры настрой сёння ва ўсіх быў. Мы шлі ў калоне, з намі разам шлі і алімпійскія чэмпіёны, і вядомыя пісьменнікі мы бачылі, і блогераў. Я бачыла некалькі нават акадэмікаў, прафесароў, членаў карэспандэнтаў, што мяне вельмі здзівіла, бо раней яны ніколі не хадзілі на такія мерапрыемствы. Шмат пабачыла знаёмых твараў, і вось так сапсаваць настрой ужо напрыканцы гэтай акцыі. На гэты момант вядома, што блогер Алексей Романов хутчэй за ўсё знаходзіцца, як кажуць відавочцы, у міліцыі цэнтральнага раёну. Хутчэй за ўсё іх будуць развозіць на тыя пастарункі, дзе адбываліся падзеі, а гэта цэнтральны Фрунзенскі. Не выключана, што тых, хто ідзе ў Серабранку, таксама могуць даставіць у Ленінскі РУС. Відаць, толькі заўтра мы даведаемся сапраўдную колькасць і то, калі будуць суды і ў якім судзе,
і тым больш, што цяпер мы ведаем, што і нікога ў суды не прывозяць, а судзяць па скайпу, то ўвогуле цяпер вельмі цяжка даведацца, колькі ж людзей сёння вось патрапілі пад так званую зачыстку. Люба, калі вось мы зараз глядзім на тэлеграм-каналы, то бачым людзей, якія па сутнасці ўжо нават не ў чорнай вопратцы, не ў вайсковай нейкай вопратцы, а проста ў спартовых касцюмах, замаскаваныя і таксама з палкамі збіваюць людзей, якія, можа, і не былі нават на пратэстах. Ці вось гэтую з'яву ты таксама назірала? Ну, я просто ўвогуле сёння размаўляла з некаторымі і назіральнікамі, журналістамі. Мы ўвогуле цяпер уже заблыталіся, не можам зразумець, што гэта за людзі, што гэта за нейкія невядомыя падраздзяленні. Ці гэта салдаты тэрміновай службы, ці гэта проста нейкія там добраахвотнікі. Увогуле не зразумела. Ніякіх знакаў адрознення. У каго зялёная форма. Хто ўвогуле там, нібыта толькі што выйшаў невядома там у краму па цыгареты. Вот такі нейкі від абсолютно невядомыя. Шмат людзей з'явілася, нейкі такія вось, ну я бы сказала, падобныя на нейкіх такіх вось вулічных хуліганаў, як мы кажам гэта часам. Ну, абсолютно пакуль што невядома. Памятаеце інфармацыю, што Лукашенко тут ледзь не запрасіў да сябе гэтых тэрарыстаў з Донбаса. Хто яго ведае, што гэта за людзі, асабліва калі яны і не прадстаўляюцца, і не зразумела, хто гэта вайсковец, міліцыянт. Могуць быць аператыўныя там супрацоўнікі міліцыі, але яны мусяць прадстаўляцца. Бачыце, што сёння адбываецца? Увогуле ніякія законы, нават фармальныя нейкія такія рэчы абсалютна не выконваюцца. І людзі проста вымушаныя трымацца адзін за адным. Адзінае, што можна сказаць, што калі такія людзі кідаюцца на натоўп, там нейкія невялічкія, то з усіх бакоў сігналяць і крычаць «хунта, хунта». І абсалютна гэта пачынае нагадваць вось тыя падзеі ў Чылі, якія адбываліся ў 70-х гадах, калі людзей проста хапалі і везлі ў невядомым накірунку. Ну, але нагадаем, што ўсё ж такі гэта Еўропа, і тут трэба нешта з гэтым рабіць. Сілавікі маўчаць, ніякай рэакцыі, і нават людзі сёння падчас гэтай дэманстрацыі казалі, што запытваем, ніякая інфармацыя яшчэ, а калі нават і размаўляюць з намі, то могуць даваць ўжо такую наўмысна ілжывую інфармацыю. Вось у такой сітуацыі мы сёння апынуліся. Амаль месяц пратэстаў, і хто нас збівае, хто нападае, хто цябе можа схапіць, можаш пайсці, выйсці ў краму ці на працу і трапіць невядома куды, адзін аднаго все ходзяць і шукаюць. Нават гэтыя спісы, якія вось вісяць у жодзіне, цяпер ужо сёння ўжо людзі распавядалі, што і яны таксама недакладныя. Не факт, што ты туды прыедзеш і знойдзеш там сваіх сяброў, там сваякоў. І гэта абсалютна ўжо абуральна, і трэба нешта з гэтым рабіць, конечно. Нехта мусіць все ж таки ўмяшацца ў гэтую сітуацыю, хаця б неяк заклікаць улады прытрымлівацца хаця б нейкіх фармальных нормаў законных. Люба, скажы, калі ласка, ці вось людзі пасля гэтых брутальных затрыманняў выказваюць неяк свой страх, ці кажуць, што яшчэ пройдуць на пратэсты? Ну, па-першае, яшчэ мала хто ведае. Я сама толькі нядаўна даведалася, што яны все ж таки атрымалі каманду ФАС. Ведаеце, ніякага такога страху, канешне, любы нармальны чалавек разумее, што з ім можа адбыцца, асабліва пасля таго, як ён яшчэ і пабачыў, што там могуць зрабіць з табой. Але снежны Мінск гэта свята некае, гэта проста карнавал. Зноў абсалютна крэатыўныя, вельмі цікавыя плакаты. Проста кожны нешта сваё, і кожны раз на кожную акцыю з'яўляецца некая новая тэматыка. Сёння, як вы разумееце, працяг гэтай эпапеі, перахват і толькі Леонів ўжо не сцібаўся на гэтую тэму. І таму я б сказала, што і цяпер мы глядзім па вуліцах, яшчэ ідуць людзі са сцягам,
кіроўцы сігналяць, людзі вельмі такія, ну, добры настрой маюць, шмат усмешак з дзецьмі. Так што я не сказала, сёння якраз людзі паглядзелі, колькі нас шмат, дарэчы, расійскія і не толькі тэлеканалы, па-іншаму асвятляюць гэту акцыю. Вось яны сёння сказалі, што тут, магчыма, 15 тысяч. Ну, гэта абсалютна не адпавядае таму, што мы бачылі. Таму тут такая сітуацыя, што і ўсё роўна людзі пабачылі, што нягледзячы на гэтае папярэджанне, што будзе там вельмі кепскае надвор'е, вельмі шмат людзей. І ўсе ад гэтага вельмі шчаслівыя, як мне падаецца, таму што шмат жартуюць, і людзі ідуць, я гляджу тут групкі, такія дзяўчаты з хлопцамі, шмат людзей сталага ўзросту таксама нешта размаўляюць. Ведаеце, у нас у Менску наперадзе выбараў уже была такая сітуацыя напружаная, што, ну, нібыта нешта такое мусіць здарыцца, і мы нават вот адзначалі для сябе, журналісты, што у нас вельмі мала таких месцаў, где бы сидели люди, пили гарбату ці там піва. А сёння мы бачым, што людзі з задавальненнем садзяцца за гэтыя столікі на вуліцы. Ну, уже апошні. Але таксама, Люба, апроч задавальнення, про якое ты кажаш, мы бачым жахлівыя кадры, якія цяпер да нас сыходзяць з цэнтра беларускай сталіцы, нейкія бандыты з дубінкамі, як пішуць, жорстка збіваюць людзей у цэнтры Менску. І яны проста палююць на людзей і б'юць іх без усялякіх папярэджанняў. Нават людзей, які проста ляжаць, у якіх ужо там паклалі, альбо яны упалі, яны іх проста дубасяць гумовымі палкамі. Таксама супрацоўнік кавярні ў Менску гаворыць пра тое, што разбілі вось гэтую шыбу ў гэтай кавярні, а потым будуць гаварыць па тэлебачанні дзяржаўным, што гэта пратэстоўцы зрабілі. Дзякуем, Люба. Люба Лунёва з намі на сувязі з падрабязнасці ад сённяшняга пра сённяшні дзень. Таксама вядома, што ў Менску затрыманы палітолог Андрэй Ягораў, дзе ён цяпер знаходзіцца, пакуль невядома. Пра гэта паведаміў у Фейсбуку філосаф Уладзімір Міцкевіч. Таксама ў тэлеграм-каналах з'явілася інфармацыя, што, магчыма, гэтыя людзі ў спартовай форме альбо проста апранутыя па-цывільнаму у камізэльках з дручкамі. Гэта, магчыма, супрацоўнікі галоўнага ўпраўлення па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Ну, ёсць такое меркаванне, што, магчыма, гэта могуць быць яны. Таксама СМС-поведомление. Ребята, в пятницу ночью на меня напал человек с газовым баллончиком. Я видел только глаза. То бок, вось гэтыя бандыты ў масках, якія дзейнічаюць і нападаюць на беларусаў. А давайте уже цяпер паслухаем сведчанне відавочцы. Обалдеть, это просто люди в масках с дубинками налетели, повыбивали стекла, чтобы достать мужиков оттуда. Мрази какие! Просто беспредел! Люди просто в масках, в бронежилете с дубинками. Это просто реально бандиты! Кто защищает наш народ? Боже, как у меня руки трясутся, я не могу вообще. Эмацыйнае сведчанне жанчыны, якая запісала гэтае відэа. А зараз мы гатовы вам таксама паказаць відэа жорсткага затрымання жанчыны, таксама ў Менску. Давайте паглядзім разам. Гэта спадарства тыя кадры, якія мы маем цяпер з сённяшняга дня. Мірная акцыя, якая адбывалася, але зусім не мірна. Пачынаюць дзейнічаць і сілавікі, і невядомыя асобы з палкамі, якія збіваюць беларусаў. Вы пишете нам: банду Лукашенко сегодня можно сравнить с бандой Морозова, которая держала в страхе Гомель и Гомельскую область с 90-х по 2006 год. Только сейчас это в больших масштабах, плюс и узаконено. Памятаем таксама, что з бандой Морозова, чым гэта ўсё скончылася. Тым часам ціхары з дубінкамі разбіваюць дзверы кавярні, і кадры гэтыя мы вам ужо паказвалі. І вось, як ужо казалі, што гэтыя бандыты, вероятна, супрацоўнікі галоўнага барацьба па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй.
на чале з кіраўніком гэтага ўправлення Карпенкавым, якога побачили відавочцы. И зрабілі фотоздымак. И зрабілі фотоздымак, Вы так. пишете, господарство, что все эти штрейхбрехеры с палками напоминают 30-е годы прихода нацизма в Германии. Это ужасно. Неужели в центре Европы рождается фюрер со своими штрейхбрехерами? Давайте поглядим жорсткае затрыманне. Ёсць яшчэ адныя кадры. Покажи лицо! Лицо покажи! Открой! Держись, держись! Тым часам на мітынг прыходзілі не толькі моладзь, гэта былі людзі розных узростаў. І вось тэлеграм-каналы перадаюць фотаздымак жанчыны, бухгалтаркі на пенсіі, бабулі 4 унукаў, якая жыве ў Ратамцы і прыехала за сваім уласным гладыёласаў на вось гэты мітынг. Ёй 75 гадоў, яна нарадзілася ў 45 году, 2 месяца пасля перамогі і прыйшла сёння падтрымаць пратэстоўцаў. Пишет таксама глядач с Киева. Друзья белорусы, пока вы не поймете, что мирным путем усатый не уйдет, то будет вам и задержание, и менты в цивильном, которые как бандиты будут бить. Создавайте группы самообороны и защищайтесь, за вас весь мир. Але часами все ж таки удается и мирным белорусам отбить своих, як гэта выглядае. Маленькие перамоги нам потребны. Зараз праз момант гаспадарства абавязкова паглядзім і сапраўды вось у сеціве з'яўляецца вельмі часта такія заўвагі, што, напрыклад, беларусы маюць ажно 200 тысячаў адзінак зброі. І калі гэта ўсё не спыніцца, то невядома, як людзі пачнуць ужываць гэтую зброю. Але пакуль мы бачым, што пратэсты ў Беларусі выключна мірныя, і людзі ўсё ж такі настойваюць на тым, што хочуць дамагчыся свайго права паводле Канстытуцыі мірнымі пратэстамі. І вось як на гэтым мірным пратэсце ўдаецца адбіць свайго, давайте паглядзім відэа. Снимите маску, маску снимите! Маску снимите и все! Так, осторожно, там забор! Помогите! Уйдите по-хорошему, блин! Помогите! Ну, блин! Ой, что такие злые-то? Ух, какой! Отпустите парня! Отпустите! Отпустите парня! Ура! Кто такой, блядь? Да нет, давайте, блядь. Вас всех запомнили. Мы бачым, што так людзі здымалі маскі сёння. Былі такія выпадкі, калі атрымоўвалася зняць маскі з гэтых бандітаў фактычна ў цывільным, якія хаваюць свае твары пад чорнымі балаклавамі. Гаспадарства, затрыманні працягваюцца ў сталіцы, затрыманні таксама былі сёння і ў іншых гарадах, але абуджэнне адбылося ў шматлікіх населеных цэнтрах Беларусі. Сёння адбыўся марш адзінства, на якім тысячы, десяткі тысяч, сотні тысяч беларусаў. Пакуль мы не ведаем дакладнай лічбы, колькі чалавек сабралася ў Менску, але платформа «Голас» абяцала падлічыць. Спадзяемся, што хутка даведаемся. Тым не менш, лічба затрыманых ужо перасягнула 100 чалавек у Мінску, але таксама і затрыманыя ў іншых. Таксама гаворка ідзе, гаспадарства, на жаль, пра тое, што медыцынская дапамога будзе патрэбная людзям сёння, бо жорсткія дзеянні сілавікоў і не толькі сілавікоў, людзей у спартовай вопратцы з палкамі, якія збівалі людзей. Ну, трэба падкрэсліць, што сёння з'явіліся два прынцыпова новыя моманты ў разгоне гэтых дэманстрацыяў. Гэта, па-першае, ўжыванне слезатечнага газа супраць мірных пратэстоўцаў, а па-другое, з'явіліся людзі ў цывільным альбо ў спартовай вопратцы з бронекамізэлькамі, а таксама з гумовымі дручкамі, якія вельмі жорстка збівалі людзей, таксама цягнулі іх у бусікі без нумароў альбо ў аўтазакі.
На сёння спадарства мы у інфармацыйнай прасторы ставім пакуль што кропку, але Белсат будзе сачыць за падзеямі і ўжо заўтра вернемся да асвятлення тых падзеяў, якія яшчэ будуць адбывацца, напэўна, і цягам сённяшняга вечара, і уначы, і, безумоўна, раніцай, і на заўтрашні дзень мы вернемся ў эфір зноў. Нягледзячы на тое, што мы развітваемся, зараз наш тэлеграм-канал «Не спіць» будзе публікаваць усю самую актуальную інфармацыю, таму вы можаце сачыць за тэлеграм-каналам Белсата. Дзякую вам за ўвагу, беражыце сябе, гэта вельмі важна ў гэты момант. Для вас працавалі Сергей Пацасонны, Аліна Коўшык. Добрага і спакойнага перадусім вечара. Да сустрэчы ў эфірах. Хочу падтрымліваць пратэсты, таму што кожны пратэст дае структуры рэжыму ведаць, што вельмі шмат неабыякавых людзей. Хочу, чтобы изменилась власть, чтобы были какие-то реформы. Я лічу, што ўсё ж такі нас больш, чым сілавікоў, і гэта мы напалохаем сілавіком больш. Выходить до тех пор, пока наша страна не войдет в новую эпоху, не станет свободной. Провокации и задержание мирных людей.